рознымі назіральнікамі, экспертамі і увогуле тымі людзямі, якія актыўна цікавяцца палітычнай сітуацыяй у краіне. Гэта такі своеасаблівы сімвол цяперашняй беларускай палітычнай сітуацыі. Назіральнікі адзначаюць надзвычайную актыўнасць людзей на участках. Вы можете самі параўнаць, калі вы хадзілі сёння галасаваць. Я таксама хадзіла на маім такім невялікім участку. Людзей было дастаткова. Вельмі значныя лічбы ўжо датэрміновага галасавання. Яно пачалося ў аўторак. І Лідія Ярмошына, старшыня ЦВК, яна ўжо сказала, што 42% выбарцаў прагаласавалі паводле афіцыйных падлікаў датэрмінова. Цэнтральная выбарчая камісія рэгулярна абнаўляе лічбы па галасаванні. Лідія Ярмошына выходзіць у эфір. І на 18:00 мы ведаем, што прагаласавалі паводле афіцыйных падлікаў 79% выбарцаў. Вот мы былі на участках, ведаем, як гэта адбывалася, былі сведкамі, размаўлялі з людзьмі, якія сёння удзельнічаюць у выбарах. І таксама Лідія Ярмошына выходзіла ў эфір зусім нядаўна. У нас ёсць гэты відэазапіс, можам яго цяпер паглядзець. Прав как избирателя, то есть тогда, когда они приходят на избирательные участки и просто-напросто занимают избирательные кабины подолгу, не давая возможности другим избирателям войти. Но это приводит к очередям, естественно, к недовольству. Разумеется, это может привести к тому, что часть избирателей просто не успеют проголосовать. Поэтому я прошу с пониманием отнестись к тому, что, во-первых, члены наших участковых избирательных комиссий, вот мне пишут, примените дисциплинарную ответственность. Какая дисциплинарная ответственность? Это общественники. Ни дисциплинарную, ни материальную ответственность они не несут. А что касается административной ответственности, то она применяется только за нарушение избирательного законодательства и по составлению административного протокола, который могут составлять специальные уполномоченные лица местными исполнительными органами. Центральная комиссия таким правом не наделена. Мы не являемся карательным органом. Я прошу уважать права и избирателей, и членов избирательных комиссий. В конце концов, если мы живем в 21 веке, то мы должны демонстрировать повышение своей культуры и личной, и политической, а не понижение этой планки. Я благодарю за внимание. Могу сказать, что я выйду на связь с вами в 8 часов вечера, когда смогу проинформировать о голосовании на закрытых участках. Там уже подсчет голосов где-то завершен, где-то завершается, поэтому эти участки отчитаются перед Центральной комиссией до 20:00. И тогда мы увидим, какова тенденция, какова раскладка и каковы электоральные предпочтения в этих небольших коллективах, которые являются закрытыми участками. До скорой встречи. О 20-й гадзіне Лідія Ярмошына паабяцала наступны эфір і лічбы закрытых участкаў. А мы нагадаем, што дагэтуль людзі стаяць у чэргах на выбарчых участках. І вот у нашым рэпартажы з Новай Баравой і з мікрараёна Лебядзіны былі людзі, якія казалі нам, што яны па 3-4 гадзіны стаяць у чэргах, скардзяцца на тое, што вельмі мала кабінак і што не так шмат членаў выбарчай камісіі працуюць. І, у прынцыпе, абвінавачваюць арганізацыю выбараў у тым, што ім даводзіцца так доўга стаяць. Што найбольш здзіўляла, канешне, што людзі гатовыя. Сёння была спёка ў Мінску, гатовыя гэтыя гадзіны прастойваць. Александр Лукашенко сёння зранку таксама прагаласаваў, як і ўсе іншыя кандыдаты ў прэзідэнты. І закрануў пытанне пратэстаў, якія могуць адбыцца ў Мінску ў дзень выбараў ці пасля выбараў. І да гэтых пратэстаў паводле Александра Лукашенкі Беларусь гатовая, афіцыйная ўлада гатовая, сітуацыя пад кантролем, як ён заявіў. І мы маем фотаздымкі і відэа з Мінску
якія сведчаць аб тым, як менавіта беларуская ўлада рыхтуецца да магчымага выяўлення людзьмі сваёй магчымай нязгоды з вынікамі выбараў. Ведаем, што ў цэнтр Менску ўжо сцягнутая спецыяльная тэхніка, вельмі шмат людзей у вайсковай форме, гэта ўнутраныя войскі. Вот гэта здымкі з самага цэнтру Менску, гэта дом афіцэраў. І людзі, вот там знаходзіўся наш корэспандэнт, там вайскоўцы вот з сабакамі і так добра экіпіраваныя. Я як бы не спецыяліст, не ведаю, што гэта за экіпіроўка, але выглядае так пагражальна, я б сказала. І таксама вельмі шмат вайсковай спецыяльнай тэхнікі ў Менску. Я вот калі нават праехала пару кіламетраў па цэнтры Менску на таксі, бачыла некалькі аўтазакаў, вось такую пагражальную зноў жа аўтамабіль з такой штукай спераду, якая, напэўна, прызначаная для прыстрашэння, для разбурэння барыкадаў, ну, нейкая спецыяльная машына. З навінаў, якія тычацца палітычнай сітуацыі, як я ўжо сказала, усе кандыдаты прагаласавалі. Святлана Ціханаўская прагаласавала ў сярэдзіне дня, і на выбарчым участку, на якім яна была, шмат людзей яе віталі апладысментамі. Мы былі са стрымам на гэтым участку. Святлана выказала спадзеў на тое, што сітуацыя з выбарамі вырашыцца вельмі мірным чынам. Вераніка Цапкала, сяброўка аб'яднанага штабу, якая была разам з Марыяй Калеснікавай і з Святланай Ціханаўскай у такім адмысловым туры па Беларусі, агітацыйным туры. Сёння стала вядома, што яна выехала ў Расію следам за сваім мужам, які быў прэтэндэнтам у кандыдата ў прэзідэнты, Валерам Цапкалам. Ну, яна прагаласавала на участку і патлумачыла гэта тым, што яна хоча ў гэты важны для Беларусі дзень абрання новага прэзідэнта быць разам са сваімі дзецьмі. А наш корэспандэнт знаходзіцца ў штабе, у аб'яднаным штабе Святланы Ціханаўскай. І ён там з жывой трансляцыі. Алесь Пілецкі, вітаем, добрый вечар. Ці ёсць якая новая інфармацыя і што мы можам пабачыць, што мы можам даведацца са штабу ў бліжэйшы час? Мы знаходзімся ў штабе, аб'яднаным штабе, дзе знаходзіцца зараз таксама і Святлана Ціханаўская, і Марыя Калеснікава. Вось, і да нас ўжо падыходзіць Марыя Калеснікава. Мы з ёй пагаворым пра тое, што адбываецца цяпер у штабе, што адбывалася ў мінулыя дні, і таксама спытаем у Марыі, што будзе далей. Гэта самае галоўнае. Вось вы бачыце зараз штаб крыху, там можна паглядзець журналістаў. Нас прасілі не здымаць працу менавіта штаба, але вось это прэс-цэнтр, які зараз чакае навінаў разам з нами, навінаў з гэтага выбарчага дня. Вось можете бачыць. Марыя, прывітанне. Марыя таксама зараз у нас. Жывы эфір Радыё Свабода. Як у вас настрой, Марыя? Добрый вечар, усё вельмі добра, пазітыўна. Сёння бачыў вас на участку, дзе галасавала Святлана Ціханаўская. Прыйшло вельмі шмат людзей, былі такія авацыі. Я ўпершыню проста на выбарах бачыў такую сустрэчу кандыдата, і вас таксама. Які ўражанні у вас ад гэтага? Ну, мне кажется, что во всей Беларуси сегодня 9 августа это вообще какой-то необычайный праздник и возможность начала перемен. И люди чувствуют солидарность друг с другом и готовы, действительно готовы строить гражданское общество и свободную демократическую Беларусь. Хацеў таксама спытацца пра ўчарашні інцыдэнт. Крыху вы ўжо нам расказвалі таксама, але што гэта было на самой справе, на вашу думку? Я на самом деле до сих пор не знаю, что это было. Для меня это как приключение, какое-то участие в экшн-фильме, где меня выкрадают из машины, потом я каким-то образом общаюсь с ребятами, и они меня привозят к ресторану, в котором я ужинаю со своими друзьями. При этом открываются двери микроавтобуса, и люди, которые стоят на улицах, узнают меня и орут Колесникова, и аплодируют. И, конечно, это все как, вот реально как в каком-то голливудском фильме. Вось галівудскі фільм. На самой справе эта кампанія выглядае вельмі па-галівудску. 3 месяцы таму, я ведаў, хто вы, так, але краіна, напэўна, не ведала. Вось для вас гэтыя 3 месяцы яны прайшлі цяжка альбо больш натхняльна, так? Ну, наверное, это самые сложные и самые важные 3 месяца в моей жизни, вот лично в моей, как Марии Колесниковой, потому что я
столкнулась со многими проблемами, с которыми я не сталкивалась раньше. Мне приходилось и приходится ежедневно делать выбор. И я понимаю, какая ответственность на мне лежит. И этой ответственности, конечно же, у меня никогда раньше не было. Сейчас я отвечаю не только за себя, но и за нашу совместную работу и в нашем штабе, и в других штабах, в том числе и на настроение белорусов, которые нас поддерживают. И вот мне очень важно, чтобы все понимали, что как важно соблюдать спокойствие, как важно уважать друг друга и не допускать каких-то провокаций или какого-то насилия ни с той, ни с другой стороны. Вы не шкадуеце вось сёння апошні дзень этой выбарчай кампаніі, ну афіцыйна апошні дзень, не шкадуеце ўвогуле, што гэта ўвязаліся? Магчыма, былі моманты, калі вы шкадавалі пра гэта? Вы знаете, как только Виктор Дмитриевич мне сказал о своем желании, я в тот же момент приняла для себя решение, что я пойду с ним до конца. Я ни на секунду пожалела, хотя, конечно, если я вам скажу, что это очень легко, это будет не совсем правда. Иногда бывает очень тяжело, иногда бывает сложно, иногда бывает очень грустно, надо сказать и так, хотя я никогда не теряю оптимизма, но все-таки ситуация, естественно, сложная. Вот. Но я очень благодарна Виктору Бабарико за то, что у нас у всех есть возможность изменить впервые за 26 лет вот эту ситуацию в Беларуси. А еще у меня за последние 3 месяца образовалось какое-то невероятное количество новых друзей и ребят, с которыми, вот команда, с которой мы работаем, это реально все близкие мне люди. И я им очень благодарна, что они есть, и благодарна вот этим 3 сложным месяцам, что мы объединились тоже и подружились. Ваше жыццё заўтра это будзе новае жыццё. Увогуле гэта жыццё ваше пасля этой выбарчай кампаніі, оно будзе моцна адрознівацца ад жыцця да яе? Я не знаю, я только знаю одно, что уже 10 августа Беларусь не будет такой, какой была прежде, потому что впервые за 26 лет белорусы почувствовали себя свободными людьми. И мы точно знаем, что у нас большинство, мы точно знаем, что мы готовы к мирным переменам, мы точно знаем, что мы готовы выйти на этот путь и строить новую Беларусь. Это очень долгий процесс, не случается ничего одномоментно. Нам всем нужно будет прилагать огромные усилия для того, чтобы сохранить то хорошее, что есть, и строить то наше новое будущее с новым видением, которое мы хотим для себя построить и для своих детей. Хацеў спытаць таксама пра тое, ці ёсць нейкая сувязь з Віктарам Бабарыка, ці ведае ён пра тое, што адбываецца, магчыма, нейкія лісты вы атрымлівалі, пра што ён піша? Лично ко мне уже письма не доходят, так же, как и мои письма не доходят до Виктора, но мы получаем, естественно, информацию, потому что он с кем-то состоит в переписке. Мы знаем, что с ним физически все в порядке, что он в курсе ситуации. Он пишет нам подбадривающие какие-то комментарии и передает нам, что мы должны, естественно, держаться вместе, что мы действуем правильно, не сдаваться, что знать, что чувство собственного достоинства — это самое важное, что у нас есть, и любой человек из нас может очень сильно повлиять на эти изменения и перемены. Хацеў таксама абавязкова спытацца пра сітуацыю з ад'ездам Веранікі Цапкала. Сёння для журналістаў мы пра гэта даведаліся на выбарчым участку, калі чакалі Святлану. Гэта стала такім вялікай нечаканасцю. Ці быў яе ад'езд для вас нечаканасцю? Магчыма, нейкія прычыны ад'езду вы ведаеце? Вероника с нами это никак не обсуждала. Она нас предупредила уже вот непосредственно сегодня, что через несколько часов она будет в Москве и она будет голосовать. Со своей стороны и от имени штаба я хочу сказать, что мы уважаем ее выбор, потому что в этой сложной ситуации каждый человек решает для себя сам, каким образом обезопасить себя и свою семью. Если, естественно, она чувствует угрозу, то этот выбор правильный, потому что очень важно лично для себя находиться в безопасности или хотя бы чувствовать, что ты находишься в безопасности. Што зараз са Святланай? Яна адпачывае, наколькі мы ведаем, яна тут не выходзіць да нас. Які ў яе настрой? Магчыма, вы маглі з ёй паразмаўляць, мелі магчымасць? Да, со Светланой все в порядке. Сейчас действительно и Светлана, и я, на самом деле, мы отдыхали, потому что... Дякуем вам, что погодились поразмовлять. Да, потому что, тяжелые времена. У Светланы очень много людей сейчас задержано. Сейчас появляется какая-то новая информация. Мы хотим выяснить, что же происходит с ребятами, которые задержаны. Очень просто много всего происходит одномоментно. Наверное, даже в жизни каждого белоруса за последний месяц произошло столько событий, сколько не происходило за последние 5
5 лет. И поэтому, естественно, нам иногда требуется отдых или какая-то пауза. Ну, это абсолютно человеческие нормальные вещи. І абавязкова ще апошняе пытанне пра тое, ці будзе аб'яднаны штаб існаваць заўтра, ці ёсць нейкія у вас на гэты конт думкі? Вы знаете, мы точно будем продолжать поддерживать друг друга, и нам очень важно получить результаты выборов, которые будут. От этого будет очень многое зависеть не только на нашу работу влиять, но и на то, что будет происходить в обществе. И, естественно, мы как люди, которые взяли на себя ответственность, в том числе и за изменения, которые сейчас происходят, нам нужно будет принимать решения уже в соответствии с новыми ситуациями и с новыми какими-то результатами выборов. Так что поживем, посмотрим. Чакаем выніка выбараў, так? Да, конечно, да. Дзякую вам вялікі. Прабачаемся, што перашкаджаем вам адпачыць і чакаем вашай выніковай прэс-канферэнцыі. Да, добра, да, сустраемся. Дякую. Всего доброго. Марія Калеснікова. Мы зараз адсюль сыходзім. Мы сыходзім з памяшкання, дзе можна размаўляць з прадстаўнікамі штабоў. Зараз кіруемся да вугляў прэс-цэнтр. Вось пакажам вам, як гэта ў штабе тут выглядае. Вось такім чынам журналісты працуюць. Тут зараз на самой справе бачыце, што не вельмі шмат тут людзей, аднак частка з іх ужо выйшла, на самой справе некалькі дзесяткаў зарэгістравалася, і ўсе мы чакаем тут выніковай прэс-канферэнцыі. З атмасферы, якая тут зараз пануе, магу сказаць, што вельмі шмат жартаў наконт магчымага затрымання ўсіх нас, бо магчыма прыйдуць госці у чорнай форме сюды, так як было ў 2010 годзе, калі там штаб Владзіміра Някляева выбарчы быў неўзабаве пасля закрыцця выбарчых участкаў знішчаны, быўся там ператрусы. Вось, таму тут таксама такім жартуем мы на гэты конт. Дарэчы, Владзімір Някляеў тут быў літаральна некалькі дзесяткаў хвілін таму. Ён просто прыйшоў без нікога не папярэджваючы і хацеў сустрэцца са Святланай Ціханаўскай. Вось, аднак координатори штабу Ціханаўскай паведамілі яму, што Святлана адпачывае. Яна насамрэч не з'яўлялася тут з намі, калі Марыя Калеснікава і іншыя координатары штабоў яны выходзяць і размаўляюць з намі, з імі можна пагаварыць тут. То Святлану мы не бачылі, яна ў асобным пакоі цяпер. І вось нават з Владзімірам Някляевым яна не сустрэлася. Ён сышоў адсюль незадаволены гэтым. І таксама з намі ён не размаўляў. Працуюць тут таксама праваабаронцы. Вось зараз Ганну Красуліну мы зловім, прэс-сакратар. Ганна, добрый дзень. Некалькі пытанняў, ці можна вам в нашым эфіры. Раскажыце, будь ласка, што зараз са Святланай, як яна сябе адчувае, ці ёсць навіны ад затрыманых? Значит, чувствует себя спокойно, поспала как раз, отдыхает. Все хорошо. Она была воодушевлена и очень удивлена тем огромным количеством журналистов, которые пришли на ее голосование. И людей там вельмі шмат было. Я так само здивив. К людям немножко она привыкла, к такому количеству во время митингов. Но такого количества журналистов она не видела. А я не была удивлена, я вам честно скажу. Я понимала, что так и будет. Вот. Поэтому чуть-чуть вот так получилось. Но, конечно, это впечатляет. Вот. Сейчас отдыхает, все хорошо, спокойно. Сейчас узнали, что Олег, которого вчера задержали, находится на Крестина. И, к сожалению, адвокат ничего нам не сказал. У него подписка о неразглашении, что, в общем, не хороший знак. Вот, что еще вам сказать. Марию пока мы не нашли. Где находится Мария? Как раз собираемся уточнить. Мария Мороз, правильно. Так, кіраўнік штаба.
Начальник штаба, помощница Светланы, правая рука просто и подруга. И Лукашенко, который обещал, что это все будет как-то оперативно сделано, что-то мы не видим. И, конечно, не удивляет, честно говоря. Но, знаете, хотя бы просто вот для картинки бы это сделал, да? Святлана сёння на выбарчым участку сказала, што па ёй гэта моцна ударыла, ім ударылі гэтыя затрыманні. Як яна гэта перажывала? Действительно, это очень серьезно, потому что это два основных были человека в ее компании, которые с ней прошли вот от сбора подписей сюда полностью. Это Мария и Олег. Именно с ними она последнее время проводила, ну, когда уезжала из штаба, это они ее сопровождали, либо оставались с ней ночевать, там и охрана, или как-то вот это все это было организовано через них. Мы даже часто не знали, где они ночуют, ну вот они. И вдруг в субботу, получается, завтра день голосования, и оба этих человека сразу выбиты из обоймы, из нашей команды. Для нее было действительно сложно. Тем более, что Мария, ну, девочка вот в легком платьице, которую просто вот без каких-то вещей мы не смогли ничего передать. И как бы, ну, это совершенно такое... У нее дети маленькие, у Марии, девочке всего 2 годика. То есть, ну, понимаете, вот это чисто эмоционально, это довольно сложная такая вещь. Иногда, знаете, лучше тебя посадят, чем твоих друзей за тебя. Вот это сильно. Вот. Яшчэ вядома, што Святлана сама сёння не начавала ў сябе дома. Чым гэта было выклікана? І была інфармацыя, што ёсць нейкія пагрозы. Вот именно это и было, да, то есть у нас забрали людей, причем мы не могли понять, когда Олег ушел просто на профилактическую беседу, да, и не вернулся, понимаете, человек не вернулся, он ушел на полусловие, что я сейчас подойду, вот, и она была очень расстроена этим. Ну, конечно, на это и было рассчитано на самом деле. Поэтому, когда мы отвезли ее домой... Да. Ну, выключайте. Ничего страшного. Алло. Значит, отвезли ее домой. Она заперлась изнутри и сказала, что она вот отдохнет сама, одна. Но мы понимали, что она расстроена. Но, находясь внизу, мы видели, что начали скапливаться тихари вокруг ее дома. Они начали ходить, они начали, там 2 часа люди стояли. То есть мы понаблюдали, подъехал бусик, нас это напрягло. И мы все-таки вызвали журналистов и попросили сопроводить нас сюда в штаб. Мы приехали сюда в штаб, пообщались с командой, с Марией, с их командой. Вот, прикинули, как нам поступить лучше, и уехали в другое место, где нас ждала там прекрасный вечер. Опять же, наши волонтеры, которые уже приготовили долму. Мы чудно провели вечер. Вот. А Мария, которая следом за нами сразу выехала, вот она была задержана. И потом ей сказали, что ее с кем-то перепутали. То есть вот так складывались. Магчыма, переблыталі якраз са Святланы? Я вот как факты рассказываю. С кем перепутали, уж не знаю. Что это было, не знаю. Может быть, это какая-то военная хитрость была, их не знаю. Но получилось все равно очень хорошо, потому что мы оказались в таком, знаете, у нас была беседка, в которой мы посидели, знаете, послушали друг друга, послушали природу вокруг, вот, и прекрасно выспались, и сегодня утром были готовы к новому дню, и уже гораздо бодрее, как Светлана и сказала, что да, вчера было тяжело, но сегодня уже нет. Дзякую вялікі вам. Чакаем прэс-канферэнцыі 9 гадзіне, паміж 9 і 10 гадзінай. Так, насамрэч, вось на гэтым месцы, паміж 9 і 10 гадзінай сёння адбудзецца прэс-канферэнцыя па выніках выбараў. І Святлану Ціхановскую мы ўбачым. Я з вами развітаюся і перадаю голас у студыю. Дзякуй вялікі, Алесь. Вось такая цяпер сітуацыя ў аб'яднаным штабе, дзе знаходзіцца кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Ціхановская, а у наш корэспандэнт знаходзіцца ў цэнтры гораду. Мы ведаем, ужо і паведамлялі вам пра тое, што ў цэнтры гораду шмат спецыяльнай тэхнікі, шмат вайскоўцаў, унутраных войскаў, міліцыі. И вот по городу ездят вот такие адмысловые пагражальные автомобили. Все это ў цэнтры. Наши гледачы и слухачы поведомляют нам про то, что
перакрыты доступ да галоўных плошчаў Менску, гэта плошча Незалежнасці, плошча Кастрычніцкая. Людзей там спыняюць супрацоўнікі міліцыі, альбо не пускаюць, альбо пытаюцца, куды яны ідуць. Таксама цяжка даступныя станцыі метро, падземныя пераходы, дзе знаходзяцца ўваходы і выхады з метро на плошчы Леніна і на Кастрычніцкай, як кажуць нам нашыя чытачы, упускаюць выбарачна. І там знаходзіцца наша карэспандэнтка Інна Студзінская. Яна з намі на сувязі, і яна можа распавесці тое, што яна бачыла на ўласныя вочы. Інна, слухаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Так, мы с коллегой гадзіну таму прайшліся вакол Кастрычніцкай плошчы. Конечно, ситуация такая там устрашаючая, бо вельмі такая тэхніка грозная стаіць па перыметры адміністрацыі прэзідэнта, ад дома афіцэраў, сквер. Мы яшчэ прайшлі па скверу і бачылі гэтую тэхніку. Назад ужо перакрылі сквер каля Купалаўскага тэатру. Я потым пайшла каля цэнтральнага, у якім працуе толькі адзін выхад, і сказалі, хутка закрыецца, ён не працуе Макдональдс. Пайшла туды на плошчу Перамогі. Ужо на скрыжаванні з вуліцай Янкі Купалы 16 міліцыянтаў стаяла і не прапускала туды наверх на Кастрычніцкую плошчу. І вось зараз мой калега сказаў, што ўжо плошча пустая, туды практычна не прапускаюць. Я крыху так збочыла, што самае дзіўнае, цэнтр быццам бы вылезаны. Я збочыла сюды і пайшла, зараз вось на участак збіраюся адзін у школу, подойти на подлик голосов. И, конечно, не центр города не дочистили. Я дослала уже на фотоздымки, где на инфекционной шпитали на Кропоткина написано Лукашенко 3%, Таракан 3%. То был город, такие вот тихие центры так и не дочистили. Уже начинают сигналить. На скрыжаванні праспекта і Козлова вельмі шмат проезжала машин, высовывают с ленточками, со стужечками белыми руки. И идет молодь у вышивайках со стужками у центра. Вот такое уражение, что просто стягивается такая молодь, и она отметная тому, что все ж таки стужечка есть. Але зараз я зайшла ў кавярню і не могу не поделиться той, что я убачила вот только что у живым уключенні по СТВ интервью Лидии Михайловны Ермошиной. Дык вось, яе пытается корреспондентка СТВ Юлия, не запомнила прозвище, пробачьте, а чему черги утворилися? Бо у Новой Боровой шаленые черги. Я сегодня была на участку, где голосовал кандидат у президента Черычень. Это такие так само тихий центр, скрыжаванне вулицы Беды и вулицы Некрасова. Але там так само стояли черги. И вот что дивное сказала Лидия Михайловна, что как бы это все Польша так равномерно плынь людская у дні датэрміновага голосования была, то сегодня было меньше. А сегодня усе ринулись голосовать у основный день. Але статистика, якую дае Центр выбаркам, что каля 40% проголосовало датэрмінова, что рекорд. Не было такого у ранейшие годы, якраз супярэчыць гэтаму. И так это вельмі дзіўна. Так само яна паабяцала, что сегодня 10 у гадзіну ночи будут папярэднія вынікі голосования. Причем уключились навіны, хтосьці да переключите, а тут народ кажа не-не-не. И пошло интервью и под рогат, под такие вот здзеклівыя каментары прысутных. Лидия Михайловна тут вот распавядала, чаму чэргі на участках. Дзякуй вялікі, Інна. Падрабязная вельмі інфармацыя з цэнтра гораду ад нашай карэспандэнткі Інны Студзінскай. Сапраўды, мы, нашай карэспандэнты, і былі сведкамі такіх чэргаў на участках, і яшчэ рэпартажы адтуль мы вам пакажам. А 20-й гадзіне участкі закрываюцца. Нам цікава таксама даведацца, ці ўсе паспяваюць прагаласаваць, ці ўсе паспяваюць аддаць свой голас за таго кандыдата, якога яны абралі. Некалькі
навінаў. Цяпер мне паведамляюць, што затрыманы выканаўца абавязкаў старшыні аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Аб'яднаная грамадзянская партыя падтрымлівала Святлану Ціханаўскую у гэтай выбарчай кампаніі. Мікалай Казлоў таксама быў прэтэндэнтам у кандыдаты і збіраў подпісы падчас вот гэтага перыяду, калі працавалі ініцыятыўныя групы па зборы подпісаў, і актыўна працаваў у штабе Святланы Ціханаўскай. Гэта ўжо, напэўна, за апошнія толькі дні, гэта 8-е, 10-е, напэўна, затрыманне ў штабе. Пра гэта нам казала і Ганна Красуліна, прэс-сакратарка Святланы Ціханаўскай, калі мы мелі прамое ўключэнне з аб'яднанага штабу. А цяпер нашыя карэспандэнты знаходзяцца на выбарчым участку ў 32-й школе. Гэта мікрараён Лебедзіны у Менску. Там наш карэспандэнт Антон Трофімовіч. Антон, мы ведаем, што там людзі стаялі па 3-4 гадзіны на гэтых участках, каб трапіць да... Добрый дзень, шановні глядачі. Антон уже ў эфіры, слухаем, што там Добрый дзень, называе. шановні глядачі, Радыё Свабода. У нас ізноў включэнне з 32-го з участку нумар 2 у цэнтральным раёне у Менску, дзе, як вы, напэўна, ўжо глядзелі, бачылі, утварылася вельмі вялікая чарга, і людзі не паспяваюць, дакладна не паспяваюць прагаласаваць да 8 гадзіны, гэта час працы выбарчага участку. Зараз спытаем, што тут цяпер адбываецца. Добрый дзень. А скажите, ці ведаеце вы, што ці будзе працаваць далей участак? Говорят, что вот открыли двери, тут будут запускать, там выпускать. А у сэнсе выпускаць? Я не знаю, может, в автозак обратно будут запускать. Але тут люди, ну вось мы калі пачыналі, люди аплодировали, что гэта было? Закрыли двери, хотели уже закрывать почему-то. Ну, в итоге получается, что вот возмущаться начали люди. В ладоши хлопать, ну, получается, открыли. Сказали, что будут, да, 2 парня вышли, сказали, что до последнего человека будут работать сегодня, принимать. Дзякуй. Давайте, напэўна, падыдзем бліжэй і даведаемся людзей, якія непасрэдна ведаюць, што цяпер адбываецца. Чарга тут вельмі падобна да таго, як было 2 гадзіны таму, калі мы адсюль з'язджалі. Некалькі соцень метраў адсюль, і гэта таксама некалькі соцень, прынамсі, людзей, выбарцаў, якія стаялі па 5, некаторыя па 6 гадзінаў, каб проста трапіць на участак для галасавання і аддаць свой голас на прэзідэнцкіх выбарах. Добрый дзень. А скажыце, ці вядома, як будзе працаваць цяпер участак гэта? Ці ён будзе працаваць пасля 8 гадзіны? Сказали, до последнего человека будет. А хто сказаў? Люди впереди стоящие. Массово. Ага, что им передали? Еще не точно. Что? Информация не точная, еще сами не знаем. Пройдите, может, выше, они, может, лучше знают. Але, никому не казали, каб разыходзіліся, никто не выходил из официальных представников. Сами. Вы пройдите наверх, они, может, лучше владеют информацией. Добре, паспрабуем таксама туды прайсці, а вось адсюль можна побачыць, вось, можа, з прыступак паспрабуем падняцца і бачыць гэтую чаргу. Добрый дзень, скажите, ці будзе працаваць пасля 8 гадзіны, ці вядома? Выясняем сами сейчас. Ну, але не закрывали гэты двери, ці закрывали? Нет, пока что не закрыли, 6 минут, как я понимаю, еще, и мы проверим. А нехто з прадстаўнікоў выбарчай камісіі выходзіў сюды? Я у милиционера сейчас. Да нет. Сейчас у милиционера спросил, и он не может никого позвать, кто давал СУ, и поэтому... То бок зараз не зразумела, што будзе пасля 8 гадзіны. Мы пытаемся выяснить у кого-нибудь из представителей, но... А як вы даўно сюды прыйшлі? С 4 дня. 4 гадзіны уже отстояли? Да, и девушка вот чуть раньше в очереди стоит, она стоит с 12 дня. А якая? Брюнетка, я сейчас не найду взглядом ее в очереди. Но... Але вы бачили, стрельчак, яких 6 гадзін тут уже стоїть? Да? С 12 дня, да. А як ви її обігнали?
Покажите. А сколько тут человек? Это... Мало. Мы разделились на группы сейчас. И вот. Что это за заворот? Нагадайте, коли ласка. Это, получается, мы собираем подписи тех, кто конкретно не успел изъявить свое волеизъявление, так сказать. И что вы потребуете этими подписями, этим заворотом? Понимаю, мы потом все это соберем и наглядно покажем по каждому человеку паспортные данные, то, что не фейки, что стояли и не смогли. Однако один участок, как могло так получиться, вроде, как это перегружен. А что такое? Скажите еще раз. А что сказали? Сказали, что примут до последнего человека. То будет працевать, пока усе не пройдуть. Вось толькі што нехта выйшаў са школы і паведаміў, што будзе працаваць гэты участак да апошняга чалавека. Але колькі часу гэта можа заняць, цяжка сказаць, таму што, прынамсі, гэта яшчэ некалькі гадзінаў. Зараз 8, і адсюль я не бачу канца чаргі, і прыкладна па тым, як мы размаўлялі з людзьмі, вось ад таго канца, гэта прынамсі пару гадзінаў да таго, каб трапіць на участак галасавання і прагаласаваць. Гэта дакладна беспрэцэдэнтная ситуация для выборов. Вось з адным чалавекам пару гадзінаў таму размаўляў. Что? Порушение. У меня муж, який помер 2 года тому назад, был в списках. Еще раз скажите, будь ласка. У меня муж, який помер 2 года тому назад, знаходився у списках виборчиків. Вось тут зараз, на гэтым участку? Да. Номер 2? Да. Як гэта вы давели? Коли прийшли самі голосувати? Пішла голосувати, і я побачила на свої очі, що мой муж, який помер у листопаді 2018 року, знаходиться у списках, коли я сказала, видите, це морально це вельми тяжко. Ти бачиш мужа, який помер, і кажеш, і бачиш, що він там є у списках. Я кажу, як так він помер? Мені кажуть, ви напишіть, що він помер. Я написала своєю рукою, коли я запиталася, дайте мені сфотографувати цей лист, мені відмовили. Конечно, я написала заяву у прокуратуру, но насамрэч я лічу, што гэта морально нават цяжка бачыць. Але ці яго выключылі са спісу выбаршчыкаў? Паколькі там невядома, што тварыцца, там чарга допросіцца председателя выборчай комиссии немагчыма. Выключили ці нет, то я не ведаю. Я написала прокуратуру и у комиссию Центрального района города Минска заяву, каб ён был выключены. Всех принимать сегодня, пока все не пройдут. Скажите, добрый... Ага, вы сказали, что представник нават Центральной выборчей комиссии сюда приезжал, сказал, что будут принимать до апошняга человека. А вы в прокуратуру сегодня писали? Только что, я только вышла. Только вышла. Насамрэч, гэта же побачила моя дочка, яка так само побачила батьку, який помер 2 года тому назад у списах выборчиков. А скажите, вы як шмат простояли? 6 гадзін. 6 гадзінаў. Ці увогуле ў жыцці у якой-небудзь чарзе стаялі так шмат? Не, дакладна не. Дакладна не стаяла, но... А дык вы бачылі ўнутры, як гэта працуе? Чаму так марудна ўсё арганізавана? Насамрэч, я не разумею, чаму так марудна, таму што атрымаецца. Я не ведаю, чаму марудна, таму што калі мы падышлі, у маім доме пераможца 119, жанчына, яна просто сидела, там не было чаргі да яе. Просто было пусто, я подошла и все. Добре, дякую вам вялікі. Мы будем працягваць сачыць за сітуацыяй на гэтым участку, а цяпер мы завершаем і перадаю сваім калегам у студыі слова. Надзвычайная сітуацыя на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі. Людзі, якія прастаялі ў чаргу па 4 гадзіны, дагэтуль не змаглі прагаласаваць. Выбарчыя ўчасткі закрываюцца, літаральна ўжо закрыліся 20:00, і цяпер прамое ўключэнне з Цэнтральнай выбарчай камісіі старшыні Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідіі Ярмошынай.
прямой связи глава комиссии Лидия Ермошина и первая порция... Лідія Єрмошина абяцала напярэдадні вот у гэтым сваім прамым уключэнні абвесціць лічбы з закрытых участкаў. На 18:00 ЦВК даваў яўку выбарцаў у 79% і надзвычайныя лічбы да тэрміновага галасавання сёлета на прэзідэнцкіх выбарах 42% выбарцаў прагаласавалі датэрмінова паводле афіцыйных падлікаў. Так, ці маем мы прамое ўключэнне з ЦВК? Яшчэ пакуль не. Зусім нядаўна, каля 18 гадзіны, калі Лідія Ермошина была таксама ў жывым эфіры, яна казала пра тое, што выбарчыя участкі не будуць працаваць нават калі пасля 20 гадзіны, пасля афіцыйнага закрыцця, нават калі людзі будуць стаяць там у шэрагах. Але мы бачым па паведамленнях нашага карэспандэнта са школы нумар 32, дзе знаходзіцца выбарчы участак у Менску. Там людзям усё ж такі паабяцалі, што яны змогуць зайсці на выбарчы участках, на выбарчыя кабінкі і зрабіць свой выбар на карысць кандыдата. Лідія Ермошина таксама зазначала пра тое, што нават сёння была сітуацыя, калі не хапала выбарчых бюлетэняў. Яна таксама сказала, што ніхто не чакаў такога ажыятажу, і таму на пэўных участках сапраўды не хапіла гэтых бюлетэняў. Нам спачатку паведамлялі пра гэта самі выбарцы, казалі пра тое, што бюлетэняў не хапае. Мы правяралі гэтую інфармацыю, і вот сама Лідія Ермошина яе пацвердзіла. Паколькі вельмі мала нам даступна інфармацыі з-за таго, што вельмі кепска працуе інтэрнэт, я думаю, што і вы таксама маеце праблемы з доступам, асабліва да незалежных рэсурсаў. Ужо з самога ранку альбо з сярэдзіны дня былі недаступныя такія рэсурсы, як наша Ніва. З доступам да сайта Свабоды таксама былі праблемы. Ну, але вот я бачу, што, напрыклад, афіцыйнае інфармацыйнае агенцтва Белта вельмі добра працуе, нягледзячы на тое, што дзяржаўныя органы паведамлялі зранку, што праблемы з інтэрнэтам звязаныя з тым, што ідуць дос-атакі з-за мяжы. Ну вот гэтыя дос-атакі, яны тычацца найперш незалежных рэсурсаў. І вот на Белце цяпер прачытала такое меркаванне ад кіраўніка сацыялагічнай агенцыі ЭКО Мусіенка, Сергей Мусіенка, калі не памыляюся, зваць даследчыка. І ён лічыць, што вот гэтая беспрэцэдэнтная яўка на выбары, яна звязаная у тым ліку і з ціскам на грамадства. Ну, мы у стрымах Радыё Свабода, і вы таксама, нашы гледачы, былі сведкамі гэтай беспрэцэдэнтнай увагі беларускага грамадства да цяперашніх выбараў. Найперш былі ўражаныя тым, калі падчас збору подпісаў на Камароўскім рынку у нас быў стрым, і людзі сталі ў кіламетровую чаргу, каб пакінуць свой подпіс за альтэрнатыўных кандыдатаў. А цяпер у нас на сувязі наш карэспандэнт Олег Груздзіловіч. Ён таксама знаходзіцца ў цэнтры Менску і можа распавесці пра тое, што ён бачыць на ўласныя вочы. Спадар Олег? Так, чую тебя, Александра. Спадар Олег, дзе вы знаходзіцеся, што там вакол вас? Ну, я знаходзюся на каля чыгуначнага вакзала. Тут я просто сюда пришел, потому что вся площадь Незалежности отчеплена. Люди обходят это все странно. В принципе, в Гоголе нельзя зайти на площадь, навод кроку пройти. И вот я поспевал от улицы Берсона, там уже стоит кордон милицейский, не только не пускают автомобили, а и людей не пускают. Вот я вышел, пройшов далей, аж до Неміки дошел, там так само поднялся наверх, и там так само кордоны каля гостиницы отеля Менск. Вот, пройшов до главпоштамта, там кордон милиции. Перешел по Карла Маркса до Ленинградской улицы, и там так само кордон милиции каля факультета международных зносин. Вот я убачил людей в некой полувойсковой форме с рациями. И Бобруйская далее так само все проходы у дворы университета так само перекрытые. Вот я бачу про арки, что во дворах некие автобусы, некие таких желтых автобусов я бачу. То есть вся площадь Незалежности вельми сильно перекрытая, и люди уже
не ходять. Метро, ось метро. Цікаво, що вход у метро з площі був зачинений. Я поспробував по вулиці, коли вулиці Ленинградської пройти. Меня спинили инициации, сказали, что бессенсовно вести туди. Я кажу, чому? Оказывается, нам так сказали. Ось, і людей, які йшли з валізками, вони розворочували. Але от вниз я спустився в переход, подивились, чи працює другий вход у метро на площу, то люди йшли оттуда і туди. Тобто метро працювало, но виход на площу Незалежності був зачинений. Это было ось 20 хвилин тому, да, на полову приблизно. Ось ми. В данный момент то же самое, в принципе, отбывается. Площадь сильно закрыта, но тут все ведают про это. И никто не удивляется. Вот я зашел на Чугуночный вокзал, тут походил, поспрашивался людей, все, площадь, да, кажется, закрыта. Все ясно, выборы. Ну, вот так, такая ситуация. Дякую вялікі, спадар Олег. Олег Груздзіловіч, наш корэспандэнт з самага цэнтру Менску, чыгуначны вакзал, кажа пра тое, пацвярджае ту інфармацыю, якую нам раней казала наша корэспандэнтка Інна Студзінская, яна на іншай плошчы, Кастрычніцкай. Гэта дзве галоўныя плошчы сталіцы Беларусі, яны перакрытыя вайскоўцамі, перакрытыя міліцыяй, людзей туды не пускаюць. Ну вот можаце сабе уявіць, як выглядае сталіца Беларусі у день выборов президента. Вот такая зачышчаная, можно сказать, площа. Такой самой зачышчанной площей выглядае и белорусский интернет. С самого ранку люди уже стали скардзіцца на тое, что ён павольны, на тое, что няма доступу до пэўных ресурсах, якія яны хотели карыстацца, скардзіліся на тое, что губляецца мобильная сувязь, мобильный интернет. Я асабіста і мы таксама ў рэдакцыі маем гэтыя праблемы. Я думаю, что і вы таксама маеце. Яны звязаныя з рознымі прычынамі, але немагчыма не адзначыць тое, што гэтая кампанія, гэтая палітычная сітуацыя ў Беларусі адзначалася і прыкметным вельмі ціскам на прэсу, ціскам на журналістаў. І літаральна сёння былі таксама затрыманыя журналісты «Дажджу», 3 чалавекі, якія прыехалі з Расіі і рабілі рэпартажы пра выбары беларускія. У іх сёння у кватэры, у якой яны пражывалі ў Менску, адбыўся обшук. І вот недавно нам поступила інфармацыя, што іх таксама просяць пакінуць Беларусь. Вот гэта момант іх затрымання. Паглядзіце, калі ласка, як затрымліваюць у Беларусі журналістаў. Гэта таксама самы цэнтр Менску. Вот іх паклалі на асфальт. Відаць, можа, нават і ў наручніках яны, вот я не бачу, але выглядае, што гэта такое вельмі сур'ёзнае затрыманне. Пасля ў іх кватэры адбыўся обшук, і цяпер іх просяць, паводле нашай інфармацыі, іх просяць пакінуць тэрыторыю Беларусі. Раней такая самая сітуацыя адбылася з 3 корэспандэнтамі тэлеканала «Настоящее время». Да іх таксама прыйшлі ў гатэль, у іх знікла мабільная сувязь, якой яны карысталіся на Беларусі. Іх завезлі ў Раус, там яны былі апытаныя. Частку гэтага апытання паказалі пасля ў рэпартажах дзяржаўнага тэлебачання, і гэтыя журналісты таксама былі вымушаныя пакінуць тэрыторыю Беларусі. У нас у студыі палітычны аналітык, вядомы таксама блогер, я б сказала, вельмі папулярны Фейсбук Віталь Цыганкоў мае. Я сама з задавальненнем яго чытаю. Ягоны аналіз палітычны. Віталь, можна сказаць, напэўна, што гэта не простыя выбары для Александра Лукашэнкі, і не раз ён дазваляў сабе такія нервовыя выказванні у дачыненні і да сваіх апанентаў, і каментуючы гэтую сітуацыю. І вот цяпер мы бачылі, што адбываецца на вуліцах Менску. Ну, беспрэцэдэнтная сітуацыя, калі фактычна цэнтр беларускай сталіцы, ён зачышчаны ад людзей, не ад каго там, ні ад каго б не было, вот ад людзей, ад грамадзян, ад жыхароў горада Менску. Чыгуначны вакзал, куды госці прыязджаюць, напэўна, хоць і ў сувязі з эпідэміялагічнай сітуацыяй гэта не так проста, але ўсё адно у нас чыгунка працуе, і паводле афіцыйнай версіі у нас ужо пераможаны каранавірус. Вот яны прыязджаюць, бачуць вайскоўцаў, бачуць спецыяльную тэхніку, якая выглядае страшна. Вось, і людзей з сабакамі ў форме. Як па
палітычны аналітык глядзіць на гэтую сітуацыю, як улада рэагуе на гэтыя выбары? Добрый день, паважаныя гледачы і слухачы. Я думаю, то, што адбываецца сёння, гэта ёсць нейкім заканамерным працягам і фіналам всей гэтай выбарчай кампаніі, якую можна назваць нейкая вайсковая спецаперацыя альбо спецаперацыя спецслужбаў. І сённяшняя сапраўды вайсковая тэхніка на вуліцах Менска, яна ставіць такую, ну, на дадзены момант кропку менавіта в той кампаніі, якая называецца выбары прэзідэнта. І гэта менавіта спецаперацыя па перадачы ўлады, па працягненню ўлады Александра Лукашэнкі, яна пачалася ад самого пачатку, як спачатку пасадзілі патэнцыйных кандыдатаў прэзідэнты, потым не зарэгістравалі кандыдатаў прэзідэнта, якія і Бабарыка, і Сапкала набралі шмат болей неабходных 100 000 галасоў. Бабарыка набрал 450 000, все роўна яго не зарэгістравалі. І потым падчас затрымання, вот на дадзены момант ужо звыш 1400 человек от початку кампании с траўня были затрыманыя. Мы теперь маем не меньше, как 25 палітычных вязняў. Мы маем крымінальную справу наконт падзеяў 14 ліпеня, калі люди вышли в знак абурэння супраць таго, што не былі зарэгістраваныя кандыдаты. Вось. І ввогуле гэтыя выбары показалі, справді правильно сказали, якая гэта, ну, нервы для Александра Лукашэнкі, это вакханалія, як ён называе выбары. Але, ну, вот, нейкія умоўнасці трэба утрымліваць, трэба раз у 5 гадоў гэтыя выбары праводзіць скрозь зубы, там, не гледзячы на сваё нежаданне, ну, вот, все-таки живем нібыта в цывілізаваным свеце. І гэта вось такая кардынальная, скажем, разыходжанне паміж тым, што пішуцца законы, якія, ну, умоўна, скажем, нібыта там дастаткова прагрэсіўныя, дастаткова адэкватныя, і калі наступае перыяд палітычных нейкіх падзеяў, яны проста не выконваюцца, яны проста ігнаруюцца. І яны ігнаруюцца менавіта, калі вступае вот такая палітычная падзея. Ёсць адна сфера, дзе в Беларусі законы проста не працуюць тотальна, яны проста не заўважаюцца. Гэта сфера палітыка, ёсць катэгорыя людзей, для якіх законы не дзейнічаюць. Гэта катэгорыя тыя людзі, якія апаніруюць Александру Лукашенко, альтэрнатыва, апазіцыя і гэтак далей. Але адрозненне гэтых выбараў якраз ад ранейшых тым, што на гэты раз вот гэтай альтэрнатывы, ну, як перакананы многія, як перакананы больше самих беларусаў, гэта большасць. Послухаем, что кажа Лидия Ермошина. Потому что, да, они сегодня разъездными. И именно вот это даже характерно, что это Минская область, где особенно много больниц, и, очевидно, вот они в первую очередь обслуживали данную категорию лиц. И Брестская область. Остальные далее по всем общие, скажем так, участки закрытые. По этим данным лидирует Александр Лукашенко. Ему по результатам голосования опять-таки по закрытым участкам 5 регионов, 5, не 7, отдало предпочтение 82% голосов избирателей. Ну, насколько я помню, у Светланы Тихановской, она на втором месте, там где-то около 5 опять-таки процентов принадлежит ей по закрытым участкам больничным. Если взять армию, это немного, это меньше 7 000 человек, чисто закрытые участки, то есть там, где нет гражданского населения, поэтому этих участков немного. То среди вот этих 6380, по-моему, человек, там процент поддержки Лукашенко 93,7, у Тихановской где-то 3,8, вот такой вот процент. Ну, остальные там есть и 0,29 или 0,26, я имею в виду, у кандидатов. Ну, есть более 1%, по-моему, 2 кандидата. Более того, что поразительно, вот я говорю, еще раз подтверждаю то, что вот армия совершенно не такая, о которой говорили, как командир приказал, так и голосуют. Что вы думаете, там 2 человека отказались голосовать? Были такие исключительные. Да, 2 случая, ну 2, но отказались. Причины? Нет ну, я не знаю, это в отчетности так указано. И несколько бюллетеней тоже недействительных. Но это значит, что там не определились. Либо не поставили отметку ни в одном месте, либо поставили в 2 местах. Ну, бывает это. Да, такое бывает. Да. Только что вот в нашей программе были озвучены данные экзит-пола. Если я не ошибаюсь, почти 80% отдали предпочтение Александру Лукашенко, но я так понимаю, это ожидаемые цифры. Да, ну, видите, она совпадает, очень похожа на данные закрытых избирательных участков. Я имею в виду,
избирательных участков именно гражданских, где все слои населения и где люди, более того, не только лежащие в больнице, но и находящиеся на амбулаторном лечении в этот раз голосовали. Так что вы сами понимаете, тут разброд абсолютно разных мнений. Тем не менее, тенденцию они показывают достаточно явно. Ну, голосование это завершено. Если позволите, экспресс-анализ того, как прошел сегодняшний день, основной день выборов, как отработали избирательные комиссии. К сожалению, честно говоря, голосование не завершено. Впервые в жизни, в нарушение закона, несколько избирательных участков города Минска остались и работают, потому что там стоят те самые несколько сотен человек. Это было ваше решение? Нет, это было не мое, потому что у меня в этом плане жесткая позиция. Так решили прежде всего минские власти и решили, ну, я не знаю, территориальная комиссия, скорее всего, территориальные комиссии. Я, например, считаю, что разгильдяйство, такое вот, ну, знаете, отношение презрительное такое вот по отношению к властям, к тем, кто работает в избирательных комиссиях, нельзя поощрять. К сожалению, вот идя навстречу этим людям, мы это поощряем. Мы поощряем отнюдь не лучшие черты в людях, а худшие. В людях, как в гражданах, скажем так, ответственных гражданах, мы еще более воспитываем в них безответственность. Поэтому я, честно говоря, очень переживаю за своих коллег, потому что мы даже здесь у меня уже, зачастую я заговариваюсь, потому что такая усталость. Я представляю, каково им было пережить сегодняшний день, и он еще не завершен. А что в этой ситуации, ну, поскольку она такая исключительная, можно порекомендовать наблюдателям, в том числе и независимым наблюдателям, как относиться вот к этому процессу? Ну, знаете, как они захотят. Тут ничего наблюдателю не порекомендуешь. Вот. Одни скажут, что замечательно, так и надо. Другие скажут замечательно, а завтра жалобы напишут. Всякое может быть, да. Ну, процесс подсчета голосов уже начался. Ну, понятно, что будут и триумфаторы, будут и проигравшие. Но, тем не менее, жизнь-то продолжается. Нам жить в этой стране, нам строить ее будущее, строить страну в целом. Но что бы вы, Лидия Михайловна, хотели бы пожелать тем кандидатам, которые проиграют? Что бы вы хотели им сказать? Ну, я хотела, самое главное, это уметь принять поражение. Кстати, между прочим, в руководстве по наблюдению за выборами ОБСЕ прямо указано, что обязанность кандидата – это, в принципе, смириться с этим, принять, поздравить, то есть не волновать ту массу, которая его поддержала и которая может готова, если он будет ее будоражить, выйти на площадь. То есть демократический подход, да, то есть демократический подход. И поздравить победителя. Вот что нужно сделать кандидатам. Это так делается в европейских государствах, в Соединенных Штатах Америки. Поэтому наши кандидаты, если они считают себя европейцами, то они поступить должны таким образом. Если они считают себя, как Блок писал, доскифами, доазиатами, ну, в худшем смысле этого слова, людьми достаточно пещерными, то они, возможно, будут занимать иную позицию. Я думаю, что тут еще во многом зависит от воли кандидата, насколько он самостоятелен или он целиком зависит от своего окружения. Потому что зачастую окружение определяет все в кандидате, я имею в виду особенно вот на этих выборах, и он абсолютно ведомый идет за ним. Учитывая вот такую исключительную ситуацию, как будет складываться ваша дальнейшая работа, когда мы узнаем предварительные результаты, все ли по плану уже дальше будет складываться? Ну, я надеюсь. Я надеюсь, что завтра мы объявим предварительные итоги. Ну, сегодня ночью, завтра это будет более, так сказать, торжественной обстановке, а не просто ночью. И, конечно, избирательные комиссии территориальные завтра подведут итоги. Они по районам, по городам. Передадут это все в областные, Минскую городскую. 3-дневный срок для кандидатов в президенты для подачи жалобы в Центральную комиссию, то есть последний день среда. В пятницу, я надеюсь, мы подведем итоги выборов. Хорошо, на этой позитивной ноте мы закончим. Спасибо, Лидия Михайловна. Уважаемые коллеги, я тоже на этом заканчиваю. Лидия Ярмошина, старшыня Центральной выборчай комиссии, фактично уже прокомментовала
вынікі выбараў, а асабліва вынікі па закрытых участках. Гэтыя лічбы ўжо вядомыя, але перш чым абмеркаваць іх разам з нашым палітычным аналітыкам Віталём Цыганковым, скажу, што вельмі важная інфармацыя з вуснаў Лідзіі Ярмошынай прагучала. Тыя людзі, якія стаяць у чэргах, якія яшчэ не паспелі прагаласаваць некалькі участкаў, прынамсі ў Менску, ім паабяцалі, што кожны, хто хоча яшчэ выказаць сваю палітычную волю, можа гэта зрабіць. Участкі будуць працаваць да апошняга чалавека. І у нас на такім участку у школе нумар 32 у мікрараёне Лебедзіны знаходзіцца наш карэспандэнт. Як толькі з ім будзе сувязь, як толькі яму будзе што распавесці і паказаць, што там адбываецца на гэтым участку, мы будзем уключацца. На гэты настолькі прыцягвала да сябе ўвагу гэтая сітуацыя, на сапраўды незвычайная, што туды нават прыязджаў АМАП, бо людзі там реально сотні чалавек сабраліся, стаяць па 4 гадзіны. Вельмі так ветліва, дысцыплінавана, як і ўсе чэргі, якія стаялі, якія мы назіралі падчас выбарчай кампаніі. А вот лічбы, якія агучыла Лідзія Ярмошына, якія тычацца закрытых участкаў. Што такое закрытыя участкі? Гэта шпіталі, гэта вайсковыя часткі, гэта таксама установы, дзе знаходзяцца зняволеныя людзі. Лічбы вельмі добрыя для дзеючага прэзідэнта і, напэўна, нікога не здзівілі, асабліва не здзівілі Віталя Цыганкова, які ў нашым папярэднім эфіры ўжо просто з мінімальнай пагрэшнасцю. Ці яна ўвогуле была, Віталь? Ну, я сказал, что Лукашенко напишет 75-80%, зараз Ярмошына сказала, что 82%, но гэта лічбы закрытых участкаў, не заўсёды трошки больше. Можно сказать, что выніку по всей краіне будзе якраз в районе 77-78. Чаму я так казаў? Бо, ведаеце, практика крытэрый ісціны, і вот уже не першы раз падчас выбарчых кампаніяў за некалькі дзён да дня галасавання так званыя афіцыйныя сацыёлагі, прадзяржаўныя сацыёлагі даюць нейкую лічбу сваіх сацыялагічных нібыта вымярэнняў. І яна потым дзіўным чынам адзін да аднаго супадае з тым, што і выніку піша Цэнтрубаркам. Так вось, некалькі дзён таму афіцыйныя сацыёлагі давалі якраз лічбу 78. І нават такі журналіст ОНТ, вядучы размоваў на ОНТ Маркаў, ён выйшаў з такой в адной перадачы з майкай, дзе напісана мы 78, паказваючы гэтым, якую лічбу атрымае Лукашенко, і отсюд прыблізна тое ж самае будзе напісана выніку ў выніках Цэнтральнай выбарчай камісіі. Гэта такая адсылка да вядомага гэтага мема «Мы 97%», вот гэтага сімваля, які выкарыстоўваюць часта людзі, якія хочуць галасаваць за альтэрнатыўных кандыдатаў, якая вырасла з яшчэ аднаго мема, што ў Лукашэнкі насамрэч рэйтынг 3%. Гэтая лічба ўзялася з апытанняў на незалежных СМІ, якія паспрабавалі праводзіць. Тады чытачы, у прыватнасці Тутбая, онлайнера, яны галасавалі такім чынам, што у дзейнага прэзідэнта рэйтынг быў 3%, і пасля гэтага забаранілі праводзіць СМІ такога кшталту апытанні, прыраўнялі гэта да сацыялагічных апытанняў. Думаю, больш важна, пра што кажуць гэтай лічбы, бо многія людзі чакалі, што все-таки на гэтых выбарах, убачыўшы такую актыўнасць, апазіцыйную актыўнасць грамадзян, убачыўшы, колькі дзесяткаў тысяч людзей прыходзіць на мітынгі, колькі стаіць у чэргах, а сёння яшчэ бачым в чэргах не толькі падпісацца за кандыдатаў, а в чэргах прагаласаваць за іх, колькі людзей з белымі стужкамі стаялі, што, магчыма, улады выберуць нейкія больш ліберальныя лічбы для таго, каб быць бліжэй да рэальнасці. Але не, тыя, хто гэта чакаў, чаканні не спраўдзіліся, не гледзячы на рэальнасць, улады трымаюцца свайго, Лукашенко не можа атрымліваць менш 77-78%, незалежны кандыдат, не гледзячы на яе рэальную папулярнасць, вось каля 7-8%, напэўна, альбо менш будзе у Святланы Ціхановскай. І гэтым можна сказаць, што калі казаць в паліталагічным сэнсе, вот вся гэта гісторыя з гэтымі выбарамі і вот вынікі, якія сёння дадуць в Цэнтрубаркамі, паказваюць, што рэжым беларускі нават ажыццяўляе, па мне, як мне здаецца, і іншым палітолагам, што некую такую пераход, некую трансфармацыю ад проста аўтарытарнага рэжыму да такога персаналіцкага
военно-аўтарытарнага. То, што мы сёння бачым вот, менавіта на вуліцах, то, што мы бачым все гэтыя масавыя рэпрэсіі, якіх не было раней до дня галасавання ні на всіх папярэдніх выбарах, то гэта вось такая трансфармацыя, якая, ну, скажем мякка, нічога добрага беларускаму грамадству не абяцае, калі грамадства не ўдасца з гэтым неяк змагацца разам з міжнароднай супольнасцю і внутры Беларусі. А вот калі сапраўды прааналізаваць гэтую адрознасць паміж Александром Лукашенком 82% і кандыдаткай, якую вы ўжо назвалі папулярнай, прынамсі, ў грамадскасці, што могуць пацвярджаць і колькасць людзей на агітацыйныя пікеты Святланы Ціханаўскай, якія прыходзілі. Напрыклад, у Менску на пікеце 30 ліпеня незалежныя назіральнікі налічылі 63 тысячы чалавек. І кажуць, што гэта адна з самых такіх найбуйнейшых па колькасці людзей акцый, якая адбылася ў Менску за апошнія дзесяцігоддзі. І вот тут мы бачым 63 тысячы чалавек, так, і ў Берасці 18 тысяч, у Гомлі на Святлану Ціханаўскую прыйшло каля 10 тысяч, а ЦВК кажа, што за яе, прынамсі, на закрытых участках прагаласавала каля 7% чалавек. Як гэта, пра што гэта кажа, што гэта за стаўленне да альтэрнатыўнага кандыдата? Ну, гэта стаўленне як заўсёды. В прынцыпе, заўсёды альтэрнатыўныя кандыдаты атрымлівалі афіцыйных вынікаў намнога менш, чым паказвала незалежная сталогія, калі яна яшчэ была ў Беларусі. Нагадаю, што нават дастаткова спакойным, ну, для Александра Лукашэнкі в 2015 годзе апошнія выбары, калі Тацяна Караткевіч паводле афіцыйных дадзеных, я боюсь памыліцца, каля 4%, здаецца, атрымала, але паводле незалежнай сацыялогіі НСПД тады праводзіла апытанне, яна атрымала каля 22%. Вот прыблізна такая розніца, заніжаць лічбы альтэрнатыўнага апазіцыйнага кандыдата разы в 3-4, гэта выходзіць у традыцыю беларускай улады. Галоўнае для таго, каб паказаць, што не маюць яны грамадскай падтрымкі, не маюць, нават калі даць, умоўна, скажем, там 20-25% незалежнаму апазіцыйнаму кандыдату, то гэта, ну, на думку ўладу, будзе неяк падштурхоўваць людзей да нейкіх больш актыўных пратэстаў. Ну, такі чыста псіхалагічны момант, калі людзі павінны не верыцца ім вачам. Яны паўсюль бачаць, што прыхільнікаў альтэрнатыўных кандыдатаў шмат, прыхільнікаў Ціханаўскай шмат, яны прыходзяць, яны паўсюль бачаць іх на вуліцах з белымі стужкамі, яны бачаць іх галасаванне, але ўлада кажа, што не верце сваім вачам. У нас ёсць афіцыйныя вынікі, і раней, як паказвала сацыялогія, там 40% яшчэ ў Беларусі верылі ў тое, што выбары Беларусі, ну, справядлівыя і паказваюць справядлівыя вынікі. 45-50% не верыла, астатнія сумняваліся. Я думаю, галоўны першы адзін з галоўных вынікаў гэтых выбараў тое, што цяпер такіх, хто верыць, што ў Беларусі выбары справядлівыя, будзе намнога менш. І гэта, в прынцыпе, была адна з мэтаў кампаніі Бабарыкі, а потым і Святлана Ціханаўская, аб'яднанага штабу. Гэта каб як мага больш людзей, якія раней не былі далучаныя да палітыкі, яны пайшлі яе і сутыкнуліся з гэтай несправядлівасцю на свае вочы, на свае, каб яны пісалі заявы, каб яны стаялі перад выбаркамі мясцовымі і бачылі, што там на іх вачах адбываецца нешта, ну, абсалютна непраўдзівае, абсалютна несправядлівае. І гэтыя людзі такім чынам прымуць удзел у нейкім палітычным жыцці, яны застануцца, магчыма, яны не расчаруюцца, а яны будуць дабівацца справядлівасці. Віталь, але ці магла Святлана Ціханаўская вот за некалькі тыдняў фактычна сваёй публічнасці сапраўды набраць нейкую заўважную колькасць галасоў і стаць, ну, рэальным канкурэнтам такому чалавеку, як Александр Лукашенко, якога людзі бачаць па тэлевізары, у газетах, ды паўсюль. Зранку да вечара 26 гадоў. І тут з'яўляецца жанчына, якая сама пра сябе кажа, што яна хатняя гаспадыня, што яна не палітык, што яна не хоча быць прэзідэнтам. Ці рэалістычна, што яна магла быць канкурэнтам? Можа быць, вот гэтыя 7%, ці прынамсі вот гэтая, як гэта сказаць, працэнтныя суадносіны, якія ёсць паміж рэйтынгам Александра Лукашэнкі і Святланы Ціханаўскай, яны, в прынцыпе, рацыянальныя, не?
Я думаю, не разумею як бы правакацыйнасць ваше пытанне, але перш за ўсё, конечно, Беларусі няма незалежнасцалогіі, якая можа зараз пацвердзіць нейкі нашы адчуванні, нейкі наш палітычны аналіз, але скажу, ёсць такая сярод палітычных аналітыкаў, ну таксама можна сказаць, ну формула ці нават паліталагічны мем называецца жонка Никулюка. Калісьці адзін з беларускіх палітолагаў Сергей Николюк сказал, што ёсць такі эфект, што нават калі маю жонку завтра вылучыць у кандыдаты ў прэзідэнты, яна збере тыя ж самыя приблизно 25% апозіцыйнага электарату, які збірае любы апозіцыйны кандыдат. І гэта той мінімум, які на любых выбарах людзі падтрымаюць альтэрнатыўнага кандыдата для Лукашэнкі. Але гэтыя выбары сітуацыя незвычайная. На фоне эканамічнага крызіса, на фоне ковіда мы бачым і апытанні на сайтах, і мы бачым нейкі асабісты ўражанне, іх таксама нельга адкідваць, калі людзі прыязджаюць свае маленькія гарады ці вёскі і просто прызнаюцца, што раней там все былі за Лукашэнку, а зараз большасць альбо все супраць. Мы разумеем, што рэйтынг Лукашэнкі намного меньше. І мы ведаем тая інфармацыя, якая прасачылася недзе ў траўні, калі Інстытут сацыялогіі Акадэміі навук прасачылася лічба, што 24% было ў Лукашэнкі ў Менску. Это можна арыентавацца, што каля 27-30% па ўсёй краіне. І нават фактычна там тая ж Эйсмонт признала, што вось, да, у Лукашэнкі вясной быў рэйтынг падзення, то бок яны не маглі адхрысціцца ад этой лічбы, яны сталі яе інтэрпрэтаваць, што вот было падзенне, але потым ён стаў расці. Але ён не мог вырасці да такіх лічбаў. Рэйтынг Лукашэнкі негатыўны, абсалютна высокі. Паводле некаторых дадзеных 55-60%, таксама мы не можам называць, што часам гэтыя дадзеныя яны не публічныя, яны распаўсюджваюцца сярод аналітыкаў, палітыкаў. І ён максімум, што можа набраць 35-40% пры любой накачцы. Так што вось той эфект, што Светлана Тихановская, акрамя таго, што яна, вот этот эфект, што любы апозіцыйны кандыдат збірае свой працэнт, а яшчэ яна был вельмі спрыяльны кандыдат была для таго, каб сабраць народную падтрымку. Бо яна якраз не выказвала ніякіх там геапалітычных перавагаў, нейкіх эканамічных строгіх там сваіх падыходаў. Яна якраз была прымальная для ўсіх. Трошкі вот як Зеленскі, які таксама старался в Украіне не казаць тыя рэчы, якія камусьці не спадабаюцца. Тихановская гэтага пазбегала, і таму на пэўны момант нават людзі скептычныя, якія там былі за Бабарыку, ці былі за там яркого нацыянальна-дэмакратычнага кандыдата, якога не было на гэтых выбараў, яны, ну і в сацыяльных сетках, і на апытаннях прызнаваліся, што цяпер будуць галасаваць за Тихановскую. Мне здаецца, сваім такім нейтральным стаўленнем да самых такіх цяжкіх беларускіх праблемаў яна і сабрала всех тых людзей, якія на сёння уже не стаіць пытанне Лукашенко, калі не Лукашенко, то хто? Для сёння для многіх людзей стаіць якраз пытанне абы хто-небудзь, абы не Лукашенко. І вот всех этих людей відавочна сабрал электарат вакол Светланы Тихановскай. І я думаю, будуць нейкія сацыялагічныя рэальныя пытанні, якія пакажуць, што адбылося на самой справе. А зараз тэма гэтых выбараў она будзе вырашацца, ну, так бы сёння вечарам, заўтра вечарам, ці будзе пастаўлена кропка, ці нейкая падзея яшчэ працягнуцца. Дзякую вялікі, Віталій. Зробім невялікі перапынак у нашай такой высокай палітычнай аналітыцы. Раскажу трохі пра апошнія навіны. Паводле дзяржаўных экзіт-полаў Александр Лукашенко набірае на гэтых выбарах 79, больш нават за 79% галасоў. І таксама надзвычайная абсалютна сітуацыя здарылася ў 2020 годзе на прэзідэнцкіх выбарах. У 20:00 не закрыліся выбарчыя участкі, паколькі людзей, якія не паспелі за гэты час аддаць свой голас за свайго кандыдата, больш аказалася, чым выбарчыя участкі змаглі сёння прыняць. Мы ведаем ад нашых карэспандэнтаў, проста зранку людзі стаялі ў чэргах, стаялі па 3-4 гадзіны і дагэтуль застаюцца каля участкаў. Лідія Ермошына літаральна за гадзіну да закрыцця участкаў казала, што не, участкі закрыюцца, але ўсё ж такі колькасць людзей, напэўна, якая застаецца, хаця яна кажа, што насуперак ейнаму жаданню, гэта жаданне гарадскіх уладаў. Кожны, хто хоча яшчэ аддаць свой голас, мае такую магчымасць. У нас таксама ёсць карэспандэнт на выбарчым участку ў школе нумар 32 у Менску. Як толькі будзе яму будзе што паведаміць, будзе што паказаць, мы уключым яго. Таксама раскажу, што сёння
Сёння адзначыўся дзень затрыманнямі. Былі затрыманыя 3 карэспандэнты расійскага тэлеканала «Дождь», і ўжо вядома, што іх будуць прасіць пакінуць тэрыторыю Беларусі. Вот кадры з гэтага затрымання мы паказваем. Ужо звярталі ўвагу на тое, наколькі сур'ёзна паставіліся беларускія праваахоўныя органы да дзейнасці расійскіх журналістаў. Вот вы бачыце, нават, здаецца, кайданкі надзяваюць на гэтых людзей. Таксама недаўна стала вядома прыблізна гадзіну таму, што затрыманы выканаўца абавязкаў старшыні аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Ён, партыя АГП, на гэтых выбарах падтрымлівала Святлану Ціхановскую. Не ведаем абставіны гэтага затрымання, але Ганна Красуліна, у тым ліку, у нашым жывым эфіры ўжо казала пра тое, што толькі за апошнія дні затрыманыя каля 8 чалавек, якія працавалі са штабам кандыдаткі ў прэзідэнты Святланы Ціхановскай, у тым ліку кіраўніца ейнага штабу Марыя Мароз. Яна была затрыманая ў пятніцу. Вот Ганна... Там дайте договор передадим, если адвокат... Отойдите от машины. Так у нее договор с адвокатом, мы хотим ей передать договор. Куда вы забрали? У цэнтры изоляции правапарушальніку. У Марыі дома 2 малых дзяцей. Один хлапец-подлеток, по-моему, и зусім маленькая дзяўчынка. Прагаласавалі сёння ўсе кандыдаты ў прэзідэнты. Вот таксама можам абмеркаваць, каму найменш аддалі сваіх галасоў паводле афіцыйных падлікаў на закрытых участкаў. Гэта Андрэй Дзмітрыеў, наколькі я разумею, у яго 1,34% галасоў паводле афіцыйных падлікаў. Нагадаю, што лічбы з закрытых участкаў гэта шпіталі, гэта вайсковыя часткі, гэта установы, у якіх людзі знаходзяцца зняволенні. Лідія Ярмошына ўжо агучыла паводле гэтых лічбаў. У Лукашэнкі на закрытых участках 82% галасоў, і найменш у Андрэя Дзмітрыева 1,34%. И Чэрышень приблизно однолькова. Приблизно однолькова. Андрей Дмитриев, Сергей Чэрышень, 1,34 у Андрея Дмитриева и 1,44 у Сергея Чэрышеня. Канапатская дали почесное 3-е место, як так само прогнозовалось. У Ганны Канапатскай 2,38%. Вот наконт гэтых кандыдатаў і гэтых лічбаў было шмат, насамрэч яны шмат увагі да сябе прыцягвалі. Напрыклад, Ганна Канапатская сваімі досыць правакатыўнымі выказваннямі пра іншых альтэрнатыўных кандыдатаў. Напэўна, яна адзіная, хто дазваляў сабе так рэзка крытыкаваць сваіх супернікаў. Пры гэтым яна не так актыўна выказвалася ў бок Александра Лукашэнкі. Ну і Андрэй Дмітрыеў сабе узяў такі імідж апазіцыйнага кандыдата, які востра выступаў супраць і дзеючай улады, і таго, як праводзяцца гэтыя выбары, ўжо адзначыўся падчас моманту рэгістрацыі кандыдатаў. Выступіў з такой у прамым эфіры Цэнтральнай выбарчай камісіі. Чалавек выступіў з такой жорсткай прамовай, заклікаў праводзіць сумленныя выбары і распавёў пра ўсё, што яму не падабаецца. Можа быць, таму ён аказаўся на апошнім месцы. Ну, я думаю, так, сапраўды для многіх, магчыма, не для ўсіх, паводзіны Дмітрыева былі дастаткова сенсацыйнымі. Перш за ўсё, той даволі рэзкі і вельмі яркі, можна сказаць, выступ падчас рэгістрацыі в цэнтру Баркамі, калі ён абурился тым, што не зарэгістравалі Бабарыку і Цэпкалу, і выказался пра тое, што цяпер кампанія пераходзіць фактычна ад палітычнай кампаніі ў кампанію салідарнасці з тымі, хто зараз за кратамі, і з тымі, хто не быў зарэгістраваны. Я думаю, шмат каго ў дэмакратычнай грамадскасці да Дмітрыева нейкае негатыўнае стаўленне менавіта за 2010 года, калі ён, не адзін, дарэчы, а некалькі тады кандыдатаў у прэзідэнты, якія былі затрыманы альбо арыштаваны, выступілі з нейкімі такімі прамовамі в рознай ступені пакаяннымі. Ён тады заявіў, што вось то, што на іх напалі, это былі не міліцыянты, а нейкія невядомыя людзі. Вось гэта его грэх, дэмакратычная грамадскасць доўга не можа ему дараваць, але на гэтых выбарах, ён, можна сказаць, калі так выражацца, можа быць, дастаткова непаліталагічна, стараўся менавіта зняць себе сваімі такімі даволі дэмакратычнымі і дастаткова радыкальнымі заявамі супраць улады, такімі дзеяннямі, зняць себе гэты грэх 10-го году. Магчыма, гэта
ему в пэўнай ступені сапраўды атрымалася, што і паказваюць вынікі выбараў, дзе яго паставіць, напэўна, на апошняе альбо перадапошняе месца. Ну, калі вы ўжо закранулі іншых кандыдатаў, калі у нас ёсць хвілінка абмеркаваць іншых, Давайте спочатку я скажу, что каля 400 человек знаходзіцца на участку у 32-й школе. У Менску гэта людзі, якія не паспелі у прызначаны законам час прагаласаваць, аддаць свой голас. Дзеля гэтага фактычна выбары прэзідэнцкія падоўжаныя у Беларусі. Такая надзвычайная сітуацыя. Наколькі гэта неверагодна і колькі это незвычайна, бо я сам падыходзіў, ну, не стаял в черзе, як это милостиво прошло Бешваргит, сказал, что треба на працу, и люди меня пропустили, проголосовало, это было недзе в 13, тогда стояло человек 200 на моем участку. И за 26 гадоў вот, назірання за выборами не заўсёды я галасавала, але заўсёды прыходзіла на выбарчыя участкі, часам паглядзець, я ніколі не бачыў чэргаў. Это першы раз в гісторыі Беларусі. Дякую, Віталій. У нас ёсць уключэнне з штабу Віктора Бабарыкі. Там знаходзіцца з учорашняга дня кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Тихановская. І там наш корэспандэнт Алесь Пілецкі з пільнай інфармацыяй з гэтага штабу. Алесь? Знову вітаем вас з выбарчага штабу Віктора Бабарыкі, дзе таксама зараз знаходіцца Святлана Тихановская. Побач з намі Ольга Кавалькова, координатор штабу, даверная особа Святланы Тихановскай. Одна з тых нешматлікіх даверных асобаў, якая яшчэ застаецца на свабодзе. Што вядома пра затрыманне Мікалая Козлова зараз? Прывітанне ўсім. Вядома, што Мікалай Козлов пайшоў галасаваць на свой выбарчы участак, але там яго затрымалі ў бус. Іншай інфармацыі пакуль, на жаль, у нас няма. І я думаю, што мы не хутка ёй атрымаем, улічваючы тое, што мы ўжо другі дзень пытаемся расшукаць кіраўніка нашага штаба Марыю Мароз. Вось літаральна паўгадзіны таму мы шукалі яе зноў па Акрэсціна, ЦЫП і ўжо нават у Жодзіна, але нідзе з гэтых установаў па іх інфармацыі яна не знаходзіцца. Мы спрабавалі дазваніцца Эйсмент Натальі Мікалаевне, каб ўсё ж такі даведацца, як было выканана даручэнне Александра Лукашэнкі аб тым, каб яны паведамілі інфармацыю, дзе знаходзіцца кіраўнік штаба Святланы Тихановскай, але дагэтуль гэтай інфармацыі ў нас і мы лічым, што гэта абсалютнае беззаконне, бо калі чалавек затрыманы, у яго ёсць адвакат, і адвакат не можа нават высветліць, дзе знаходзіцца чалавек, якому трэба яго абарона і дамова, з якім ёсць у чалавека, які быў затрыманы. Што вы зараз адчуваеце сама, бо ёсць верагоднасць, што вас таксама затрымаюць, разумею, што ўжо 9 давереных асобаў. Ці вы гатовыя да гэтага? Послухайте, мы дзейнічаем у межах законодаўства. Мы не парушаем закон, і я не разумею, за што затрымліваюць зараз людзей, якія знаходзяцца зараз за кратамі, усіх давереных асобаў. Іх затрымліваюць толькі за іх палітычную пазіцыю. І гэта недапушчальна. Я лічу, што гэтыя людзі павінны быць зараз вызвалены. І, Александр Григорьевич, не палохайцеся. Гэта страх у чалавека, які баіцца людзей, якія сёння ствараюць яму канкурэнцыю. І мы хочам жыць у іншай краіне, мы хочам жыць у краіне вольнай, дзе за твае палітычныя перакананні, за твае думкі і словы, якія у межах заканадаўства гучаць, ты не будзеш пакараны, і ты не будзеш знаходзіцца пад гэтым ціскам. Таму у нас настрой бадзёры. Мы бачылі сёння, што адбывалася на выбарчых участках увесь дзень. Мы дзякуем кожнаму, хто прыйшоў аддаць свой голас за Святлану Тихановскую, за перамены, за чалавека, які сёння увасабляе ў сабе надзею ўсёй Беларусі. І мы верым у тое, што перамога беларусаў адбывалася ўсе гэта 2 месяцы, і мы бачылі колькасць людзей, якія прыходзілі на нашы мітынгі, мы бачылі колькасць людзей, якія сёння прыходзілі галасаваць. Я сама асабіста галасавала, чарга была каля 40 чалавек на мой выбарчы участак, такога не было ніколі. І гэта нас вельмі натхняе, радуе, што беларусы разумеюць, што ад іх шмат што залежыць, і напэўна гэта асноўнае, што мы хацелі дабіцца ў гэтай кампаніі, каб кожны адчуў, што ён уплывае на развіццё гэтай краіны, і ён павінен прыйсці, прагаласаваць і ўсімі законамі методамі абараняць свой голас асабіста. Не трэба чакаць, што хтосьці прыйдзе і абароне яго. Канешне, мы адчуваем крыху некамфорт з-за таго, што аказваецца ціск, але усе мы разумеем, у якой краіне мы жывем, і мы просім нашы праваахоўныя органы дзейнічаць толькі ў межах заканадаўства. Мы гатовыя падпарадкоўвацца законным патрабаванням супрацоўнікаў міліцыі, калі гэтыя патрабаванні законныя. Мы таксама ставімся з павагай да ўсіх людзей, які выконваюць свае службовыя абавязкі, і просім такой жа павагі да нас усіх,
усіх, да журналістаў, да давераных асоб і да кандыдатаў у тым ліку. Ось 45 хвілін таму скончылася галасаванне, выбары пакуль не скончаны, няма іх вынікаў, ідзе падлік галасоў зараз. Якія наступныя крокі дзейнасці штабу? Ведаем толькі пра хуткую прэс-канферэнцыю. Чакайце прэсавую канферэнцыю, паглядзець усё ж такі на нейкія вынікі, бо зараз ёсць укіды нейкія экзіт-полаў, пры арганізацыі, пра якія нам невядомыя, таму мы можам толькі смяяцца, бо відавочна, што ў гэту кампанію дзеючы кандыдат не паказаў такой падтрымкі, якую паказала падтрымка Святланы Ціханаўскай. Святлана, што з ёй зараз рыхтуецца прэс-канферэнцыя? Што? Ну, яна камунікуе па тэлефоне. Напружаны быў перыяд, і сёння, канешне ж, улічваючы тое, што я думаю, што не рана мы пакладземся спаць, таму трэба было крыху днём адпачыць, каб усё ж такі мець сілы, вось, святкаваць перамогу. Дзякуй вялікі. Вольга Кавалькова, даверная у нашым эфіры. Мы застаемся Віктора Бабарыкі. Тут пачынаецца ўжо рух, нам усталёўваюць манітор. Відавочна, будуць нам дэманстраваць нейкі. Ось, пакуль мы застаёмся тут, я перадаю слова ў студыю. Дякую, Алесь Пілецкі. Алесь, наш корэспандэнт, знаходзіцца ў штабе Віктора Бабарыкі. Там цяпер кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Ціханаўская. Размаўляў Алесь з ейнай даверанай асобай Вольгай Кавальковай. Вольга, дарэчы, распавяла пра абставіны затрымання Мікалая Казлова. Ён выканаўца абавязкаў старшыні аб'яднанай грамадзянскай партыі. АГП падтрымлівала Святлану Ціханаўскую на гэтых выбарах. Ён, паводле Вольгі Кавальковай, быў затрыманы на адным з выбарчых участкаў. Дарэчы, з Мікалаем Казловым цікавая гісторыя. Ён якраз такі стаў такім актыўным палітычным прыкметнай асобай пасля таго, як зафіксаваў нейкія парушэнні на Трэба падчас... сказаць, ён працаваў у сістэме МУЗ, ён быў следчым, вось, і як ўсіх дасылаюць міліцыянтаў, скажем, ахоўваць вось гэтыя урны з датэрміновага галасавання, ён сидзеў, ахоўвал гэта. Ну, шмат тады пісалі, але, я думаю, многія забылі, варта нагадаць гэтую гісторыю. І в нейкі момант там вечарам прыходзяць сябры выбарчай камісіі, збіраюць туды кінуць. Ён кажа, што вы робіце? Это нельга, это парушэнне закона. А яны на яго: а вы што, вы не ведаеце, для чого тут сидзіце? Што вы робіце? Вы што, не ведаеце, для чого вас сюды пасадзілі? Ён не ведае, ён быў сумленны, так сказать, міліцыянт, і ён этому барыўся. Ён потым пісаў прокуратуру, все гэта, як заўсёды, нічым не скончылася. Праз пэўны час яго зволілі з органаў. Зараз ён менавіта ўжо пенсіянер, паколькі рана на пенсію выходзіць. Ну і пэўны момант стаў выконваючым абавязкі старшыні аб'яднанай грамадзянскай партыі. Менавіта пасля гэтага ён пайшоў палітыку. Чалавек, які да гэтага не быў палітыцы, ён прыйшоў у аб'яднаную грамадзянскую партыю пасля той гісторыі, калі ён ускрыл фальсіфікацыі. Вось так апісвае свой прыход у палітыку Мікалай Казлоў, які цяпер затрыманы. Што адбываецца у нас у Менску? Мы ведаем, што на участку ў 32-й школе, дзе знаходзіцца наш корэспандэнт Антон Трафімовіч, яшчэ сотні чалавек стаяць, каб аддаць свой голас. Яны не паспелі зрабіць гэта ў вызначаны час, а тым часам цэнтр Менску ўжо некалькі гадзінаў як перакрыты. Там знаходзіцца спецтэхніка, вялікая колькасць спецтэхнікі, вайсковая тэхніка, вайскоўцы, салдаты ўнутраных войскаў, міліцыя, і закрытыя праходы, доступ закрыты да галоўных плошчаў беларускай сталіцы. Гэта плошча Незалежнасці, гэта Кастрычніцкая плошча. Таксама паведамляюць нашыя слухачы і чытачы пра тое, што закрытыя ўваходы і выхады на станцыі метро цэнтральныя. Гэта метро Кастрычніцкая, метро Купалаўская, і нібыта не спыняюцца таксама там цягнікі. І з 20:00 былі закрытыя станцыі метро Неміга, Маладзёжная, Фрунзенская. Цягнікі там таксама не спыняліся. Лідія Ярмошына мы паказвалі, яна старшыня ЦВК, мы паказвалі ейны каментар у жывым эфіры. Яна ўжо агучыла лічбы з закрытых участкаў і таксама дзяржаўных экзіт-полаў. Паводле дзяржаўных экзіт-полаў Александр Лукашенко набірае 79%.
У нас на сувязі Сергей Капанец. У нас на сувязі Сергей Капанец. Абарвалася пакуль сувязь з гэтым чалавекам. Вярнуся да Лідіі Ермошынай, якая агучыла лічбы дзяржаўнага экзит-полу 79%. Экзит-пол налічыў Александру Лукашенко, дзейнаму прэзідэнту. Таксама Александр Лукашенко лідзіруе на закрытых участках. Гэта шпіталі, гэта вайсковыя часткі, гэта установы, дзе людзі знаходзяцца ў зняволенні. Там у яго 82%. І у Святланы Ціхановскай на гэтых жа закрытых участках 6,98%. Карэспандэнт дзяржаўнага тэлебачання папрасіў Лідзію Ермошыну пракаментаваць вынікі выбараў, звярнуцца да прайграўшых кандыдатаў, і Лідзія Ермошына папрасіла кандыдатаў спакойна, тых кандыдатаў, якія прайгралі, спакойна прыняць сваё паражэнне і павіншаваць пераможцу, і таксама не хваляваць масы. Сергей Капанец у нас на сувязи. Что вы сами помогаете? Мы в Уручье, нас много, мы стоим, ждем, чтобы нас, скажем так, вы благословили поход. Мы собираемся идти на станцию метро «Восток», да, на МОЛ. Ни в коем случае не нарушаем законодательство. Дякую, великий, дякую. Сергей Капанец быў з намі на сувязі. На беларускіх выбарах звязаныя з тым, што выбары не скончыліся ў прызначаны час, людзі не паспелі аддаць свае галасы, і Лідзія Ермошына, старшыня ЦВК, насуперак нават сказала свайму жаданню па рашэнні гарадскіх уладаў, вырашылі, што выбары будуць працягнутыя, пакуль кожны чалавек не прагаласуе. У ініцыятывы, якая дамагалася справядлівых выбараў, сумленныя людзі, наколькі я разумею, заклікалі людзей быць сведкамі падліку галасоў, збірацца каля выбарчых участкаў. І мы адправілі корэспандэнту даведацца, як там сітуацыя, ці сапраўды людзі хочуць быць сведкамі гэтага падліку. Мы ведаем, што у адной гімназіі, на участку у гімназіі нумар 6, як мінімум некалькі сотень чалавек усё ж такі сабралася, 100-200 чалавек, як нам паведамляе чалавек, які там знаходзіцца. Ці гэта сапраўды можа мець нейкі ўплыў? Я скажу, што ў гэтай ідэі ёсць вялікі такі грунт, паколькі, напрыклад, пра гэта і гаварылі сябры каманды кандыдата Святланы Ціхановскай і тыя ж самыя сумленныя людзі, чэсныя людзі па-руску, ініцыятыва, як яна называецца, пра тое, што вось у дзень выбараў, і пра гэта казаў, дарэчы, і рэстаратар Пракоп'еў, які зараз даволі актыўна і вельмі папулярныя такія ролікі прадстаўляе для беларусаў, знаходзячыся ў Кіеве. І сярод гэтага было якраз ідэя, што людзі павінны ў дзень галасавання сёння прыйсці на свае выбарчыя участкі, дзе яны галасавалі, і проста каб гэтыя камісіі праводзілі падлік галасоў. Дарэчы, як гэта і напісана ў беларускім заканадаўстве, адкрыта для ўсіх. Ёсць там такі радок, што падлік галасоў павінен быць празрыстым і адкрытым. Але мы ведаем в беларускіх рэаліях, дзе заканадаўства не выконваецца, то нават назіральнікаў афіцыйна зарэгістраваных часам не пускаюць, альбо толькі паказваюць, скажем, спіны сябраў камісіі, якая падлічвае гэтыя галасы. Але вось такая ідэя, каб людзі, якая яна мае яшчэ, скажем, абгрунтаванне, што людзі, напрыклад, прыйдуць, там 200 чалавек стаіць каля гэтага канкрэтна выбарчага участку і заяўляе, што мы галасавалі за Ціхановскую, а, напрыклад, на гэтым участку скажа, што за Ціхановскую прагаласавала 100 чалавек. І все гэтыя 200 чалавек могуць напісаць свае, скажем, заявы в гэтую выбарчую камісію з пратэстам, заявіць, што на самой справе вашыя дадзеныя несапраўдныя, сфальсіфікаваныя, паколькі на самой справе за
гэтага кандыдата прагаласавала больш, і мы можам даць, мы выбаршчыкі гэтай акругі, мы можам даць паставіць свае подпісы, даказаць, што нас было больш, што ўсе мы сёння былі на выбарах. Вот такая ідэя. Наколькі гэта ідэя зараз будзе ажыццяўляцца на розных выбарчых участках горада Менску, мы пабачым, але мы скажу яшчэ таксама, што адзін з, ну, скажем, галоўных людзей у кампаніі Віктора Барыкі, гэта юрыст Максім Знак, ён юрыст Віктора Барыкі, які зараз у аб'яднаным штабе таксама даволі актыўную ролю грае. Ён сёння раніцай напісаў у Фейсбуку такі пост, дзе якраз абгрунтоўваў гэтую ідэю і заклікаў да таго, што вот менавіта яна павінна быць стрыжнем такога мірнага, не гвалтоўнага пратэсту, в адрозненні ад тых, скажем, тэлеграм-каналаў, як ён пісаў, якія заклікаюць да больш жорсткіх дзеянняў па супрацьстаянню органам правапарадку. Ён якраз лічыў, што вот калі мы все прыйдзем каля гэтых участкаў, калі мы будзем даказваць, што мы прагаласавалі не так, як нам паказваюць выбарчыя камісіі, то гэта можа мець нейкі эфект. Я прызнаюся, дастаткова скептычна ставлюся. Тое, што сёлетнія прэзідэнцкія выбары будуць адрознівацца ад папярэдніх, стала зразумела ўжо на першым этапе, калі на рэгістрацыю ініцыятыўных групаў падала дакументы рэкордная колькасць прэтэндэнтаў – 55 чалавек. Ранейший такі рэкорд, дарэчы, быў пастаўлены ў 2001. Мы не гвалтоўныя, мы з любоўю, як яны кажуць, ставімся да гэтай кампаніі і стараюцца якраз максімальна вытрымліваць менавіта все дзеянні ў рамках заканадаўства. Мы памятаем, як яны прыходзілі, падавалі свае заявы цэнтру Баркам, потым яны падавалі свае заявы ў КДБ. Все гэта было накіравана менавіта на выкарыстанне максімальна ўсіх юрыдычных магчымасцяў, каб даказаць несправядлівыя, незаконныя дзеянні ўлады. Все ж таки гэтая кампанія, яна таксама адзначаецца неверагоднай грамадскай актыўнасцю і такой незвычайнай. Мы звыкліся да таго, што ёсць незалежныя назіральнікі, што выбары яны арганізоўваюць гэтыя назіранні, фіксуюць нейкія парушэнні, там падаюць у суд, можа быць, але сёлета, і гэта, я так зразумела, у кампаніі Віктора Бабарыкі быў адзін з ягоных козыраў, што яны прыцягнуць вельмі шмат людзей да гэтага незалежнага назірання. Было некалькі ініцыятываў такіх. Вот, у прыватнасці спачатку людзі спрабавалі трапіць у незалежныя назіральнікі, і так атрымалася, паколькі у нас па заканадаўстве любы чалавек, сабраўшы подпісы, можа стаць незалежным назіральнікам, ўсё адно у выніку атрымалася такая сітуацыя, калі людзей, якія жадалі імі стаць, а раней не былі назіральнікамі ў выбарчых камісіях, ўсё адно не рэгістравалі. І людзі з-за гэтага таксама, ну, просто ўпадалі ў роспач, спрабавалі судзіцца, але гэта ні да чаго не прывяло. То бок адна ініцыятыва фактычна сутыкнулася з вялікімі праблемамі ў сваім выкананні. Другая гэта вот цяперашняя спроба аддаваць, фатаграфаваць гэтыя бюлетэні, адпраўляць іх на платформу «Голас» і такім чынам утварыць альтэрнатыўны падлік галасоў, які мог бы пацвердзіць уяўленні кандыдатаў альбо вот гэтых грамадскіх ініцыятыў пра колькасць людзей, якія прагаласавалі за іншых кандыдатаў, калі яны не давяраюць гэтым лічбам. Але, ізноў, прабач, Віталь, што я доўга, можа быць, гавару, ўсё адно гэта ініцыятыва сутыкнулася з вялікімі, у тым ліку, і тэхнічнымі праблемамі. Мы ведаем, што сёння «Голас» ужо абвясціў пра тое, што пры спробе зайсці на іхны сайт людзі заходзяць, насамрэч трапляюць на нейкую фейкавую старонку, трэба заходзіць на нейкую іншую. Плюс былі праблемы, асабліва ў людзей, якія не вельмі добра абазнаныя ў карыстанні кампутарамі. Цяжка было просто зразумець, як гэтым карыстацца. Хаця, калі я пыталася ў людзей падчас інтэрв'ю, падчас там стрымаў, агітацыйных пікетаў, Святланы Ціханаўскай і іншых кандыдатаў, ўсё ж такі яны збіраліся гэтым карыстацца. Наколькі гэта быў эфектыўна патрачаны чалавечы рэсурс у гэтай кампаніі? Кампанія рабіла, што магла. Менавіта в гэтым накірунку, што магла, в накірунку ўсіх максімальных юрыдычных і ўсіх законных, ўсіх легальных магчымасцяў ажыццявіць падчас гэтай кампаніі. Вы яшчэ не ўзгадалі, што раней десяткі, тысячи людзей паспрабавалі вайсці ў сябры выбарчых камісіяў. Прытым, калі раней не пускалі апозіцыянераў, то зараз гэта былі так званыя простыя людзі, якія не зарэгістраваны ў палітычных партыях, але выбарчыя камісіі неяк іх вылічвалі,
нават калі эти люди просто збіралі подпісы ў себе ў пад'езде, все роўно выбарчыя камісіі іх не рэгістравалі, і па ўсёй краіне, як мы ведаем, всяго літаральна некалькі чалавек толькі прайшлі, былі прапушчаны выбарчыя камісіі так з незалежнага асяроддзя. Все, в выборчых комиссиях уже расписано, кто там повинен быть. Люди годами уже знітаваныя агульным, скажем так, стаўленнем, агульным грехом, агульным стаўленнем да фальсифікацыяў. Таму нікога з іншых людзей туды не пусцілі. Другое, да, с назіраннем. Зараз третье, вот с гэтай ідэі наконт голасу. Яна, ну, сапраўды, ідэя сама по себе в нейкіх, ну, скажем, абстрактных, небеларускіх умовах цалкам нармальная, але ну вот што скажуць улады? Яны ўжо гавораць, па-першае, скажуць, што все там накручана, што все гэта не варта ніякай увагі і як бы нічога ім не дакажаш. Па-другое, ну, напрыклад, вот на голас зарэгістравалася каля 1 мільёна чалавек на момант, так сказать, сённяшні, до того, як пачаліся праблемы з гэтым антыголасам і фейкавым голасам. Ну, нават з 1 мільёна чалавек, ну, далёка не кожны все-таки настолькі грамадзянска свядомы, што дашлі сваю фатаграфію, дашлі фатаграфію свайго выбарчага бюлетэня. Напрыклад, гэта зробіць, ну, нейкая частка, там, 20-30%. И 200-300 тысяч людей з гэтага мільёна дашлюць фатаграфіі сваіх бюлетэняў. Гэта, мне здаецца, был бы даволі максімальны, напэўна, вынік, но максимум 400, может быть, тысяч. Але ўлада скажуць, вот Тихановская, 7% з тых, хто прагаласаваў, там 6 мільёнаў, гэта якраз ее 400 тысяч, гэта і ёсць. Ну, нават тыя, што вы даслалі на голас, гэта асабліва не супярэчыць нашым дадзеным. То бок, у дадзеным выпадку, ну, сапраўды, як не атрымліваецца, але гэтая кампанія чарговы раз доказала не толькі для старых апозіцыянераў, але і для тых новых людзей, якія прыйшлі ў палітыку менавіта ў гэтым годзе, што ўлада зробіць все, але не дасць перамагчы себе на выбарах. В Беларусі выбараў няма. В Беларусі ёсць выбарчая кампанія, якая заклікана проста зафіксаваць той факт, што Александр Лукашенко застаецца пры ўладзе. Выборы як з'ява, якую называюць гэтым словам, ну, заходніх дэмакратычных краінах, Беларусі не існуе. І просто сэнс вот можа ўсёй гэтай кампаніі ў тым, каб гэта зразумела не там 30-40% людзей як раней, якія не верылі, што Беларусі ёсць выбары, а цяпер гэта разумее процентаў, магчыма, 70-80 беларускага насельніцтва, і гэта будзе мець далейшыя наступствы, калі гэтая частка беларускага насельніцтва улічыць цяпер уже, убачыць, што ўлада захаваецца ва ўладзе нелегітымнымі фактычна сродкамі, што яна фактычна падманула народ і сама себе зноў прызначыла, это будзе мець далейшыя наступствы для далейшай там палітычнай і эканамічнай сітуацыі. Сёння Александр Лукашенко, калі галасаваў, яго спытала корэспандэнтка пра тое, ці можа сітуацыя выйсці з-пад кантроля. Ён вельмі рашуча сказаў, што не, з-пад кантроля выйсці не можа. Якім чынам ажыццяўляецца гэты кантроль, мы ўжо распавядалі і паказвалі. У цэнтры Менску перакрытыя галоўныя плошчы, ёсць шмат спецтэхнікі, вайскоўцы ўнутраных войскаў, міліцыя. Наша корэспандэнтка Інна Студзінская знаходзіцца ў цэнтры Менску, назірае за сітуацыяй, за тым, што там адбываецца, і яна з намі на сувязі. Спадарыня Інна? Добрый вечер. Добрый вечер, слухаем вас. Дело в том, что уже закрыли станции метро. Я выходила на Нямизе 10 хвилин 30 тому. Обвестили, что в 19:40 будут закрыты станции Нямига, Костричницкая, Фрунзенская и еще выход на вокзал только есть на площади Ленина Незалежности, а у города выхода нема. Ну, то бок центральные станции метро практично закрытые. Цягнікі ідуць у накірунках, не спыняются вот практично на 3 станциях по линии Автозаводской и на Костричницкой у центре города. Это с таких вот новинок. Ну, ясно, что позакрывали у центра и Макдональдсы, и там и центральные, вот это такие крамы по проспекте. Людей стараются не пропускать. Кажут, что громадский транспорт спыняется не паўсюль. И вот, ну, уже я только что тут доведалась, что казала Ермошина. Яна давала интервью на простовых эфирах ОНТ и БТ. И вот она сказала про закрытые участки.
У шпиталях на закрытых участках за Лукашенко проголосовали 82%, за Тихановскую 5%. И цікава, она распавяла про армию. Але толькі пра войска вот закрытыя участкі. Там ёсць не толькі закрытыя, дзе галасуюць і цывільныя і вайскоўцы, а вось яна казала менавіта пра тыя, якія знаходзяцца ў вайсковых частках. Там галасавала 6387 чалавек. І вот яна сказала, што 93,71 за Александра Лукашенко проголосовала, 3,8 за Тихановскую, остальные набирали 10 там по 1%, але два человека у войску на этих участках, правда, но в поравнании с лічбой 6387 это не так шмат, але два человека отмовились голосовать у войску, сказала Ермошина. Ну и дзіўныя лічбы зноў уже паўтаралі про моладзевы экзит-пол и про экзит-пол, які про социологичное доследование ЭКОМ. ЭКОМ – это такая дзіўная структура, якая з'яўляецца толькі перед выборами, раз на 5 гадоў актыўнасць сваю проявляе. И вот я просто отсочивала, что спочатку яны дзесьці тыдні 3 дали лічбу 76% за Александра Григоровича, потым яны дали лічбу 69%, а зараз вот сегодня зноў іх некае новое апытанне, як сказал Мусіенко, и там уже лічба 78,9% за Лукашенко. Ось такая ситуація. Дякую вялікі, Інна, наша корэспандэнтка з інфармацыяй з цэнтра Менску. А мы хочам паведаміць інфармацыю, якую атрымалі ад нашага корэспандэнта Антона Трофімовича. Ён едзе ў аўтамабілі, звяртаецца з участку, дзе людзі стаяць у чэргах, каб прагаласаваць, і паведамляе, што за ім рухаецца такі бус адмысловы, у якім часта перавозяць затрыманых людзей, і ён вот думае, што гэта можа быць адмысловае сачэнне менавіта за нашым корэспандэнтам. Я нагадаю, што сёння ўжо былі затрыманыя 3 корэспандэнты расійскага тэлеканала «Дождь» у Менску, затрымлівалі іх досыць жорстка, паклалі тварамі ў асфальт, надзелі кайданкі, і паведамляецца, што яны хутка пакінуць Беларусь, будуць фактычна будуць вымушаныя пакінуць Беларусь. Сёння таксама былі затрыманыя, нядаўна зусім з'явілася інфармацыя пра тое, што затрыманая супрацоўніца Белсат Ірына Слаўнікава. І таксама яшчэ раней была затрыманая рэдактарка Белсат Кацярына Ткаченка. Гэта тое, што мы ведаем па журналістах. Сёння я нагадаю, што ўся гэтая палітычная кампанія адзначаецца просто надзвычайнай колькасцю увагі да прэсы і затрыманнямі журналістаў, у тым ліку і журналістаў «Свабоды». Некалькі дзесяткаў журналістаў, якія былі абазначаныя бэджамі, мелі на сабе камізэлькі прэсы, былі затрыманыя на масавых мерапрыемствах, у тым ліку на легальных мерапрыемствах. Раскажу яшчэ, нам стала вядома, за што, у чым можа падазравацца Мікалай Казлоў. Раней мы паведамлялі пра тое, што ён быў затрыманы. Гэта выканаўца абавязкаў старшыні Аб'яднанай грамадзянскай партыі. Аб'яднаная грамадзянская партыя на гэтых выбарах падтрымлівала кандыдатку ў прэзідэнты Святлану Тихановскую. І па нашай інфармацыі падазраецца Мікалай Казлоў па артыкуле ў падрыхтоўцы да масавых непарадкаў. Гэта той самы артыкул, паводле якога цяпер знаходзіцца ў зняволенні Сергей Тихановскі. Сергей Тихановскі муж кандыдаткі, это фактычна ўся гісторыя прыходу Святланы Тихановскай у вялікую палітыку. Сергей Тихановскі вядомы блогер. Ён аўтар праекта «Краіна для жыцця». Спачатку гэта быў YouTube-канал. У нас на тэлефоне ёсць корэспандэнтка, на тэлефоннай сувязі ёсць корэспандэнтка агентства «Белапан». Пакуль што няма з ёю сувязі, абарвалася. Прабачце, мы сапраўды зазнаем тэхнічныя праблемы не толькі з інтэрнэтам, але і з сувязю і мабільнай, і з стацыянарнай. Думаю, вы ўсе гэта разумееце, таму што з гэтым сутыкаюцца ўсе жыхары Менску. Гэта адзін з такіх фактараў недапушчэння, трымання сітуацыі пад кантролем, як сказаў сёння Александр Лукашенко, адказваючы на пытанне, ці можа штосьці
ці можа штосьці адбыцца ў Менску. Мы маем таксама, абрыхтуем для вас відэа, як выглядае Менск у дзень прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня. Раней мы казалі пра вялікую колькасць спецтэхнікі. І вот карэспандэнтка Белапан Тацяна Каравенкова ёсць у нас на тэлефоннай сувязі з важнай інфармацыяй. Тацяна, слухаем вас. Мы сейчас едем я из Белопана Татьяна Коровенкова, наш нештатный фотограф Андрей Шавлюга, ваш корреспондент Антон Трофимович. Мы едем по МКАДу в сторону проспекта Независимости. Мы были на этом участке в Лебяжем, где продлили голосование. И сейчас едем в сторону вашей редакции. За нами прямо, вот как мы выехали на МКАД, плотно на хвосте висит синий бусик, который от нас не отстает, перестраивается за нами. Вот если вот перестраивается машина в другую полосу, он перестраивается за нами и плотно идет, вот, не отпуская нас, как бы, не отставая, не обгоняя за нами. Мы там в одном месте притормаживали на обочине, он тут же за нами остановился, и мы, собственно, поехали дальше, чтобы нас не задержали посреди МКАДа. Дякую, Тацяна. Дык вы мяркуеце, што гэта можа пагражаць вам затрыманнем ці просто мы предполагаем, что нас могут задержать, да. Я просто не вижу других причин, зачем за нами так долго и мучительно ехать, не отпуская нас, не отставая от нас. Тацяна, а якая апошняя інфармацыя з участку, ад якога вы едзеце? Колькі там застаецца людзей, можа быть, вы ведаеце? Там в очереди еще, наверное, я бы сказала, что 100-2 человек стоит, может быть, чуть меньше. И на участке там был глава Минской городской избирательной комиссии Дмитрий Шевцов. И он сказал, что принято решение, что на этом участке и еще на нескольких в Минске они будут открыты до тех пор, пока будут люди, которые хотят проголосовать. Якая обстановка там? Те люди спокойно чакают? Люди очень спокойно общаются между собой, улыбаются. То есть там вот как раз опубликовали, по-моему, в каком-то телеграм-канале опубликовали результат этого экзит-пола, который проводил, вот этот официальный, который разрешен, аккредитованный, узнав, что по экзит-полу у Александра Лукашенко 79%, а у Тихановской там, по-моему, 6,8%, люди очень смеялись. Тацяна, дзякую. А раскажыце, калі ласка, якая сітуацыя з інтэрнэтам і мабільнай сувяззю ў горадзе? Мы тут у студыі вельмі цікавімся, што там адбываецца, ці маюць людзі доступ да інфармацыі? Вот мобильная связь есть, интернет, у меня, по крайней мере, у меня Волком, сайты не открываются, но иногда пробивается Телеграм и падают какие-то сообщения из Телеграма. Что отбывается? Звонки, соответственно, мобильные проходят. Што адбываецца з доступам да сайтаў медыа? Ці, напрыклад, ваш сайт Агенцыі Белапан даступны цяпер, ці іншыя сайты даступныя, такія як Навіны Бай, Наша Нива, Тут Бай? Когда я уходила из редакции в 6:30, як толькі мы заговорили про... И Навины Бай тоже не были доступны. И пока я была вот тут на улице, у меня мобильный интернет не... Як толькі заговорили з Тацянай про сувязь і мобільную сувязь у прыватнасці, стала перерывацца з ёю контакт. Тацяна Каравенкова, карэспандэнтка Белапан, была ў нашым жывым эфіры, паведамляла якраз пра тое, што яны разам з карэспандэнтам Радыё Свабода Антонам Трофімовічам і яшчэ пазаштатным карэспандэнтам Белапан Андрэем Шаўлюга рухаюцца ў аўтамабілі якраз з участка, на якім працягнутае галасаванне, дзе застаюцца людзі, і кажа, што за імі таксама увесь час едзе сіні бус, прыкметны такі аўтамабіль, які часта выкарыстоўваюць праваахоўныя органы для затрымання. Я ўжо казала, што затрымлівалі сёння карэспандэнтаў «Дажджа», гэта расійскі тэлеканал, і таксама затрыманыя сёння як мінімум 2 журналісткі, прадстаўніцы тэлеканала «Белсат», Ірына Слаўнікава і Кацярына Ткаченка. Будзем сачыць за тым, што адбываецца з Тацянай Каравенковай, Антоном Трофімовічем і Андрэем Шаўлюга. Таксама нам паведамляюць пра затрыманні. На участках у Менску затрыманыя некалькі чалавек, прыватнасці каля школаў нумар 6 і каля школаў 105. Пра гэта паведамляюць нашы гледачы нашага стрыму. Мы пакуль не можам праверыць эту інфармацыю. Таксама затрыманыя былі
людзі на участках на праспекце Дзяржынскага. І вядома, што ў Магілёве былі затрыманыя больш за 20 чалавек, у тым ліку журналістка Тутбай Анжеліка Васілеўская. І ў горадні затрыманая журналістка Тутбай Вольга Камягіна. На жаль, пакуль не ведаем, што адбываецца ў іншых гарадах, як там праходзяць выбары і як праходзіць падлік галасоў, ці такая сітуацыя, калі людзі не паспелі прагаласаваць, яна тычыцца толькі Менску, паводле паведамленняў Цэнтральнай выбарчай камісіі. Так, это некалькі менскіх участкаў, для якіх выбары падоўжаныя, працягнутыя. Ну, тым не менш, затрыманні працягваюцца. І таксама паведамляюць, што каля стэлы ў Менску сабралося каля 100 чалавек. Яны пляскаюць у ладкі, крычаць ханьба, там сігналяць машыны. Сочым за тым, што будзе адбывацца там далей. Вот такімі поўнае затрыманняў гэты выбарчы дзень. І увогуле ўся гэтая кампанія таксама надзвычайная па колькасці затрыманняў. Кажуць, што паводле падлікаў праваабаронцаў 1500 чалавек, якія мелі дачыненне наўпроставыя да гэтай кампаніі. Это былі сябрамі ініцыятыўных групаў, былі валанцёрамі, былі наўпроставымі удзельнікамі гэтай кампаніі, як, напрыклад, Віктор Бабарыка, ягоны сын Эдуард, які быў кіраўніком выбарчага штабу Віктора Бабарыкі, альбо Сергей Ціхановскі, які быў кіраўніком выбарчага штабу Святланы Ціхановскай. Яны цяпер сядзяць у турме. Ці вот гэты ўзровень рэпрэсій. Александр Лукашенко, дарэчы, сёння абверг гэтае слово, сказаў, што ніякіх рэпрэсій у дачыненні да гэтых альтэрнатыўных кандыдатаў няма, таму што яны... Ён сказаў, што яны самі прайшлі турму добраахвотна, як ён калісьці казаў пра іншых кандыдатаў. Ніякіх рэпрэсій няма, таму што яны нічога не вартыя, гэта альтэрнатыўныя кандыдаты. Але ўсё ж такі, пра што гэта сведчыць? Вот такая менавіта жорсткая рэакцыя. І, дарэчы, з гэтага мы яшчэ можам вярнуцца да руху назіральнікаў, таму што ён фактычна таксама апынуўся пад пільнай увагай уладаў, і за некалькі апошніх дзён падчас датэрміновага галасавання не было такога дня, калі б не паведамлялі пра тое, што 2, 3, 5 назіральнікаў паехалі з выбарчага участка на Крэсціна, гэта цэнтр изоляцыі правапарушальнікаў, таму што вот праяўлялі сваю такую назіральніцкую актыўнасць. Ну, якраз-то вот пра што это сведчыць? Это сведчыць пра тое, што Александр Лукашенко, скажем, мягка хлусіць, гаворыць неправду, калі кажа, што гэтыя кандыдаты, маўляў, нічога не вартыя. Справа тым, калі б так было, ён бы правёл выбары абсалютна спакойна, якім-небудзь сказаць, элегантна, каб яны не прынеслі ніякіх будучых праблем і ў адносінах з Захадам, і ўнутры беларускага грамадства, і ў адносінах з Расіяй. Але ён, нават разумеючы, колькі праблемаў, колькі, ну, скажем, негатыўных наступстваў будуць вот гэтыя рэпрэсіі, якія на самой справе ёсць, якія прызнаны ўжо беларускімі міжнароднымі праваахоўнымі структурамі, вось, паколькі ўжо як мінімум 25 палітвязняў зарэгістраваны, гэтыя палітыкі і блогеры. Все гэта, відавочна, нанясе моцную палітычную шкоду Александру Лукашенко в адносінах з Захадам і стаўленні беларускага грамадства, але ён на все гэта вымушаны быў пайсці, то есть вырашыў на гэта пайсці. Чаму? Бо все гэтыя замежныя візіты, все гэтыя адносіны з Захадам, вся гэта залежнасць ад Расіі, все гэта адступае на другі план, калі на першы план выходзіць задача захавання ўлады любой цаной. І гэту задачу па меры магчымасці ён вырашае, пачынаючы з мая. І бачыце, чаму от я кажу, што няма такой стратэгіі там Александра Лукашэнкі, бо ён рэагуе на канкрэтныя дзеянні. Вот спачатку яму здавалася, і якраз, напэўна, здавалася, ну, скажем, абгрунтавана, што самы небяспечны супернік гэта менавіта Бабарыка. Ён на яго кінуў всю моц сваіх рэпрэсіўнай машыны, яго пасадзілі. І ён зарэгістраваў Ціхановскую, ну, так сказать, даў загад. Мы нават памятаем гэта паседжанне цэнтру Баркаму, калі
столькі парушэнняў там у Ціхановскай, в тым сэнсе, што не быў там паказаны дом, які ў ёй ёсць, і на гэтай падставе можна было не рэгістраваць, але я гляджу на гэта і ўжо бачу, які спектакль, паколькі ведаю, што тады на той момант быў перакананы, што іх была задача яе зарэгістраваць. Яны і рэгіструюць. Нам вядома, што на ўчастак у 32-й школе, гэта той участак для выбарцаў, якога былі працягнутыя выбары, якія стаяць па 4 гадзіны, каб аддаць свой голас за свайго кандыдата, прыехала Наталья Качанова, і мы маем жывое ўключэнне з гэтага участка. Одна з выборницаў у нас на сувязі. Добрый день, добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, як до вас звяртацца? Як ваше имя? Александр, меня зовут Юлия. Юлия? Я один из аккредитованных наблюдателей, ну и, соответственно, избиратель этого участка. Дякую, вялікі. Юлія, назіральнік і выбарніца у адной асобе. Калі ласка, Юлія, распавядзіце, што цяпер там адбываецца на гэтым прыкметным участку? На участке сейчас стоит очередь, порядка, наверное, 300 человек. Мы сегодня собирали коллективные жалобы, которые подписало 378 граждан. Обращались в ТИК, до этого многократно обращались в УРОД. Ну и вот все пришло к тому, что люди стоят ночью. У нас в гостях Наталья Качанова. В итоге обещают дать проголосовать до последнего избирателя, но мы считаем, что это очень серьезное нарушение, это практически преступная халатность тех, кто хотел это сделать по три кабинки на такую массу людей. Это полное неуважение, и люди выражают это открыто, не стесняясь. Наталья Ивановна рассказывает, поэтому... Так себе обстановка. Юлія, скажіть, калі ласка, що такого надзвичайного адбувається, каб аж старшиня Совєту Республіки до вас приїхала, до простих людей? Чому? Чим викликана така цікавість високої чиновниці? Александра, я думаю, это вызвано тем, что не знаю, более 50% населения Лебяжьего не смогло бы проголосовать. То есть мы простояли в очередях здесь, некоторые из 10. Наталья Ивановна попыталась все перевести на то, что мы тут бюллетени фотографируем, но люди открыто высказали свою позицию, что это неправда, это не так. Все равно даже те, кто фотографирует, занимают 30 секунд. Это просто полная безалаберность на местах. И вот это персональная ответственность должна быть председателей комиссии. Не говоря уже о том, что мы хотим знать результаты, мы будем за каждый голос сражаться. Много людей в белых браслетах. Очевидно, что те, кто стоят, это люди, которые хотят выразить свою поддержку альтернативным кандидатам. Юлія, мы ввялі стрым і ўвогуле назіралі за тым, што ўвесь дзень, за тым, што адбываецца на вашым участку, і паводле нашых назіранняў ведаем, што людзі вельмі дысцыплінавана сябе паводзяць, і там няма падставаў для таго, каб і праваахоўныя органы мелі ўвагу да гэтага выбарчага участку. Ці гэта так? Да, люди держатся просто потрясающе, очень сильная поддержка. Все дни досрочного голосования люди очень поддерживали наблюдателей, но сегодня люди поддерживали друг друга, наблюдатели поддерживали людей. В общем, это целая победа в масштабах страны, это победа такого маленького микрорайона. Это люди с невероятной волей, многие с детьми маленькими, грудными, потом, видимо, отправляли их куда-то. В общем, люди стоят, женщины, дети, инвалиды-колясочники. Вот. Это невероятно. Дякую. А можете распавесці, вы, напэўна ж, назіралі таксама на датэрміновым галасаванні. Як яно адбывалася? Раскажыце, калі ласка, у гэтыя папярэднія дні мы ведаем, што агульная лічба выбарцаў, якія прагаласавалі падчас датэрміновага галасавання 49% паводле афіцыйных падлікаў. І адна наша журналістка ўжо звярнула ўвагу на тое, што такая вялікая, это фактычна палова выбарцаў мусіла б тады прыйсці на участкі сёння, так? А мы бачым сёння такія вялікія чэргі, ці такія ж самыя чэргі былі падчас датэрміновага галасавання? Нет, очередей не было. Мы, как наблюдатели независимые, поскольку нас не допускали на каждый участок, ввели суммарный учет посещений 2-го и 3-го участка.
мы, независимые наблюдатели, насчитывали порядка 150 в среднем человек в день, каждый день досрочного голосования. У комиссии эта цифра в 2 раза отличалась, и мы отправили соответствующие жалобы в РУВД, пока ждем реакции правоохранительных органов. Мы верим, что наш закон может нас защитить. Поэтому пока все средства, все, что могли сделать независимые наблюдатели в правовом поле, было сделано, но мы не подтверждаем явку в 50% на нашем участке. Видно, что сегодня людей были тысячи, очереди были километровые, и сейчас они еще стоят. Я думаю, мы единственный участок в стране, который работает сейчас. Дякую, Юля. Сапраўды, вся краіна, якая мае хаця б нейкі доступ да інфармацыі, назірае менавіта за вашым участкам. І таксама і Лідія Ярмошына звяртала ўвагу на гэтую сітуацыю. А скажыце, калі ласка, вот вы з тых назіральнікаў, якіх дапускаюць на сам участак, ці вам таксама даводзіцца неяк дзяжурыць пад дзвярыма, заглядаць у вокны, як мы бачылі фотаздымкі і відэа з іншых назіральнікаў, якія ў гэтай чарзе стаяць на доступ да участка? К сожалению, я из тех, кто наблюдал со стороны, поскольку в определенной мере я юридически подкованный человек. Меня пускали несколько раз на участок, но это дальше надо разбирать в судах, все, что было сейчас, потому что элементарное незнание избирательного кодекса председателями комиссий, нежелание милиционеров брать на себя ответственность за ситуацию, оно, конечно, привело к тому, что наблюдатели были вынуждены вести учет снаружи. И самое главное, очень важный момент, сегодня в этой школе никаких санитарных требований, никакой эпидемиологической гигиены, назовем это так, не было. Люди часами торчали в душных помещениях с детьми, кто-то в масках, кто-то без. Это полный провал. Это так быть не должно. Люди, которые это сделали, должны нести ответственность, не перекидывать это на избирателей. Избирателям государство должно гарантировать голосование. Дякую. Мы видим, что здесь полный провал. Дякую вялікі, Юлія. Вельмі важныя сведчанні мы атрымалі ад назіральніцы і выбарцы з участку ў школе нумар 32 з Менску. Гэта участак, да якога прыкаваная ўвага ва ўсёй краіне. Там людзі сотнямі стаялі ў чаргу, каб пакінуць свой голас за кандыдата, якога яны абралі. І дзеля гэтага участку, не ўсе паспелі прагаласаваць, дзеля гэтага участку працягнулі прэзідэнцкія выбары ў Беларусі. Надзвычайнай сітуацыі ніколі такога не было. Гэта прызнала нават і старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідія Ярмошына. А цяпер у нас на сувязі нашыя пражскія калегі. Ганна Соусь, добрый вечар. Маем і інтэрв'ю з экспертам ад нашых пражскіх калегаў. Яго правядзе Ганна Соусь. Вітаю, Менск, тут Ганна Соусь у Празе, і на сувязі Сталіну расійскі журналіст і музыказнаўца Артемій Троіцкі, які вельмі уважліва сочыць за падзеямі ў Беларусі і рэгулярна дае ім ацэнку ў сваёй праграме на РУ-ТВ. Артемій, добрый день. Добрый день, спасибо за белорусский язык, очень приятно было его услышать. Я как раз вот вчера вашу программу слушала, и вы говорили о Беларуси уже вот, той, которая вот-вот готова вступить в Евросоюз, о том, как это важно для других стран в регионе, что в Беларуси сменится власть. Но фактически уже практически все тогда изменилось. Скажите, как вы думаете, почему события в Беларуси, то, что сейчас происходит, так важно для региона, так важно для России, так важно для других государств на постсоветском пространстве? Но дело в том, что агония Советского Союза, агония совка, она, как известно, сильно затянулась. Что там происходит в Средней Азии, меня, честно говоря, не слишком сильно волнует, но события в России, Украине, Беларуси, Балтийских странах и так далее, вот это очень важно. И я бы сказал, что
Беларусь, вот именно сегодня, 9 августа и в последующие дни, возможно, тоже, она станет вот этим ключиком, что ли, от шкатулки, где спрятана смерть этого отвратительного Кощея под названием «Совок». То есть Украина уже худо-бедно, но как-то из этих цепей вырвалась. Россия это вообще страна настолько же большая, насколько и сложная. Боюсь, что в России никогда все в порядке не будет. То есть очень хотелось бы, чтобы Россия стала нормальной страной, но поскольку она ненормальная изначально и по своим размерам, и по психологии своего населения, то, в общем, смотрю я на российские дела, надо сказать, с тихим ужасом, вот, и некоторым скепсисом. И с надеждой, что касается Беларуси. Я знаю, что ваша жена гражданка Беларуси, и что она голосовала сегодня, да? Стояла в очереди в посольстве. Расскажите. Да, вы знаете, моя жена гражданка Республики Беларусь. Более того, двое моих младших детей, Иван и Лидия, они тоже граждане Республики Беларусь. Жена моя голосовала сегодня в белорусском посольстве в Таллине. Вот, естественно, голосовала за Светлану Тихановскую. Надо сказать, что было там, по ее словам, достаточно безлюдно. Но вообще в белорусском посольстве в Таллине зарегистрировано всего, по-моему, 153... Да, вот Вера говорит, всего 354 человека там зарегистрировано. Вот, хотя белорусов в Эстонии, конечно, граждан Беларусь в Эстонии гораздо больше. Вот, но, в общем, контингент там официально зарегистрирован очень небольшой. Я думаю, что точно так же, как в белорусских посольствах во всех странах, и в консульствах, и в Петербурге, и в Москве, и в Киеве, и в Лондоне, и в Берлине, и так далее, я думаю, что голосование там, процентов, я думаю, 98-99 там голосуют против Лукашенко. Это совершенно очевидно. Те люди, которые Беларусь покинули, они ее покинули не просто так, а Лукашенко, в общем-то, стал для этого довольно-таки серьезным стимулятором. А думали ли вы с женой, что если произойдут перемены в Беларуси, что вы можете приехать и жить хотя бы временно в этой стране? Обсуждали ли вы это? Вы знаете, что приезжать и навещать, скажем, родственников, этим мы занимались и до сих пор. Если нынешний белорусский режим, который, я считаю лично чисто фашистским, вот, если этот режим скинут, очень может быть, что будем бывать в Беларуси чаще, хотя, честно говоря, планов переезжать туда на постоянное жительство как-то у нас пока не возникало. Вот когда мы с вами говорим, на улицах Минска военная техника, много милиционеров, военных, сотрудников специальных служб. Если мирный протест не достигнет своей цели, если власть, которая действовала жестко и сейчас будет действовать очень жестко, какой ваш прогноз, каким может быть шестое президентство Лукашенко? Насколько долгим и каким? Я думаю, что время Лукашенко в любом случае истекло. То есть, естественно, он нарисует сегодня, он и его там все эти ЦИКи, менты и так далее. Естественно, они нарисуют себе победу, и будет там 70 с чем-то процентов Лукашенко, остальные там все подлые отщепенцы. Но, в общем, это первая победа, потому что понятное дело, что Лукашенко уже потерпел в Беларуси полное моральное поражение. Более того, значит, он, помимо того, что лишился, скажем так, легитимности у себя дома в Республике Беларусь, поскольку всем очевидно, что он уже никому не нужен. И что если люди за него и голосовали, то 90% из них голосовали просто из-под палки, как подневольное. А когда тебя заставляют голосовать, когда происходит такое изнасилование избирателей, то это вовсе не означает, что эти избиратели диктатора поддержат. Нет.
даже если они за него проголосовали, они его ненавидят. И даже сильнее ненавидят из-за того, что произошло в процессе такого вот изнасилования гражданского. Помимо ситуации со своим народом в самой Беларуси, Лукашенко, естественно, в результате этих позорнейших выборов, которые, в общем-то, выборами даже нельзя назвать, разумеется, это будет позор и на всю Европу, и на весь мир. И, по-видимому, это будут дополнительные санкции, персональные санкции, экономические санкции, какие-то еще санкции. Кроме того, и это уж совсем такая вещь неожиданная, я думаю, что и в лице России, в которой тоже существует диктатура, и тоже существует крайне неприятный и несменяемый диктатор, вот, я думаю, что не будет больше великой дружбы между Путиным и Лукашенко, и никакой моральной поддержки, а также, естественно, там экономической, военной, что очень важно, и так далее, со стороны России Лукашенко тоже, по крайней мере, в прежнем объеме получать не будет. Я думаю, что это тоже очень важно. В такой ситуации такой полной изоляции, когда он может надеяться только на штыки, купленные им армией, КГБ, ментовни и так далее, я думаю, недолго Лукашенко протянет. Дзякуй вялікі за каментар. Гэта быў расійскі журналіст і музычны крытык, музыказнаўца Артём Троіцкі. Дзякуй вам вялікі, всяго найлепшага. Пожалуйста. До побачення. Ганна Соусь была ў нашым эфіры з Артёмам Троіцкім. Мы раней казалі пра тое, што грамадскія ініцыятывы, якія патрабавалі сумленных выбараў, заклікалі выбарцаў таксама прыходзіць да 20-й гадзіны на выбарчыя ўчасткі, прысутнічаць пры падліку галасоў. І цяпер ведаем пра тое, што людзей затрымліваюць каля выбарчых участкаў ужо пасля 20-й гадзіны. Так паступаюць паведамленні пра тое, што затрыманыя людзі каля гімназіі нумар 1, гэта участкі 80 і 81. І гэта гімназія, у якой вучыўся якраз такі прэтэндэнт у кандыдата ў прэзідэнты Віктор Бабарыка. Затрыманыя былі людзі, паводле паведамленняў нашых чытачоў, каля 142-й школы. Чаму каля школаў? Таму што ў Беларусі вельмі часта выбарчыя участкі якраз размяшчаюцца вот у навучальных установах. І таксама каля гатэлю «Планета» ў Менску паведамляюцца пра тое, што АМАП затрымлівае людзей, і такія затрыманні якраз такі могуць быць не адзінкавымі. Мы маем відэа затрыманняў, якія адбываліся сёння па ўсёй краіне і ў Менску, і таксама ў Магілёве. Гэтае відэа з сацыяльных сетак. Адзначаюцца гэтыя затрыманні, якія і журналісты, і проста вот людзі назіраюць ужо некалькі месяцаў падчас выбарчай кампаніі тым, што вельмі шмат супрацоўнікаў праваахоўных органаў у іх удзельнічаюць. Вот на аднаго фактычна чалавека, як мы бачылі ў папярэднім відэа, там ледзьве не 5-7 амапаўцаў. За Беларусь. І затрыманні гэтыя вельмі жорсткія. Учора увесь свет і пазаўчора у Менску затрымлівалі велопробегу солидарности. Без сопротивления, без... Это человек с белым стягом, он затрыманы в Менску на низе. Тыя кадры, якія вы бачыце цяпер на экране, гэта кадры з сённяшніх дня, дзе асветлі з розных гарадоў Беларусі. Мы ўжо казалі пра тое, што цэнтр Менску ачэплены, не прапускаюць людзей на галоўныя плошчы краіны. Гэта Кастрычніцкая плошча і гэта плошча Незалежнасці. Не працавалі станцыі метро, прынамсі некалькі гадзінаў таму, па паведамленні нашых карэспандэнтаў. І
Цяпер наш корэспандэнт Алесь Пілецкі знаходзіцца ў штабе Віктара Бабарыкі. Там з учорашняга дня таксама кандыдатка ў прэзідэнты Светлана Тихановская. У Алеся ёсць апошняя інфармацыя пра тое, што адбываецца ў штабе. Алесь? Так, Александра, на самой справе зараз я маю таку магчымасць назіраць праз шкло в сустрэчы, напэўна, апошняй перад выніковай прэс-канферэнцыяй, сустрэчы прадстаўнікоў штабу Бабарыкі і Светланы Тихановскай прысутнічаюць усе асноўныя людзі, адказныя за працу, кола 8 чалавек, пастаўленыя крэслі колам, і яны размаўляюць, вырашаюць, напэўна, можна меркаваць, што прымаюць рашэнне аб тым, што ж яны скажуць па выніках выбараў зараз нам, журналістам. Вось вельмі цікава выглядае, бачна напружана перамовы, напружаная дыскусія, і шкада, што мы не можам на відэа паказаць вам гэта, мы не маем сувязі, але гэта на самой справе вельмі драматычны момант таго, што цяпер адбываецца са Светланай Тихановскай, так само з іншымі людзьмі яе значэнне. Могу сказаць, што вялікая праблема з сувяззю, інфармацыя штабу аб'яднаных на дорогу журналістаў выходзіла з шкальнога боксу Марыя Калесніковай, просто просила нешта сказаць, зараз ёсць інтэрнэт, недавно у нас тут няма доступу до інтэрнэту, вельмі дрэнная сувязь, і мы таксама вельмі шмат зноў бачу, адмаўляецца перамова Марыя Калесніковай, выходзіла на некалькіх відео. Что будет далее, мы скоро сказать, а 10-й године чекается, что выйдут до нас Светлана Тихановская и Мария Колесникова и сделают спорную заяву. Правда, еще я в этот момент мы чекаем пресс-конференции и вельми напряжена так само ситуация, бо разновидность воспринимания доверенных особ Светланы Тихановской есть такое ощущение, что магчыма выкананне працягнуцца нават тут в штабе, як у 2010 годзе выбарчым штабе Каева. Вось такая інфармацыя на данный момент. Лесь, дзякую. Скажы, калі ласка, ці была магчымасць запытацца, ці ўвогуле ў штабе абмяркоўвалі лічбы экзіт-полаў, якія былі апублікаваны афіцыйна, паводле таго, што паводле іх у Александра Лукашэнкі 79% галасоў падтрымкі, а на закрытых участках 82% паводле афіцыйных падлікаў прагаласавалі за Александра Лукашэнку. Ці абмяркоўвалася гэта? Так, паміж сабой, паміж штабовых размовах гэта агучвалі, гэта вядома, калі шмат эмоцый і давежнымі асобамі Светланы Тихановскай размаўлялі, но жартуюць, конечно, вялікім недаверам, так, як лідару. Вось зараз мушу рассказать про то, что адбываецца в этом покое со шклом. Есть те невероятные позитивные эмоции у Марии Колесниковой и іншых людей. Мы чули такие довольные крики, но не ведаю, что это было. Мы, например, зараз можем спытать, как некое голосование зараз адбываецца. А лічбы экзит-полаў, так, тут і журналістаў, і таксама у людзей са штабом у нефармальных размовах было афіцыйна, пакуль не каментавалі гэтыя лічбы, але в нефармальных большага жарта гэта выклікае. Такое досканалага аналізу тут пакуль не было. Дзякуй вялікі. Алесь, чакаем, што скажа Светлана Тихановская, кандыдатка ў прэзідэнты падчас прэсавай канферэнцыі, якая прызначана на 22-ю гадзіну. Алесь Пілецкі знаходзіцца цяпер у штабе Віктара Бабарыкі, дзе якраз абмяркоўваецца, ён сведка таго, як абмяркоўваецца выступленне і Светланы Тихановскай, і, напэўна, прадстаўнікоў аб'яднанага штабу. У нас ёсць інтэрв'ю з
таким паслядоўным крытыкам сітуацыі ў краіне, вельмі папулярным блогерам, бізнесменам Вадзімам Пракоп'евым. Можам яго вам паказаць. Прывітанне, Менск. Тут ізноў Ганна Соусь у праскай студыі, а на відэасувязі з Кіеву з беларускай амбасады вядомы беларускі рэстаратар і крытык Александра Лукашэнкі Вадзім Пракоп'еў, які з'ехаў з Беларусі ва Ўкраіну і заявіў пра тое, што будзе спрабаваць з'яднаць пратэсны рух. Добрый вечер, Вадзім. Добрый вечер. Рад приветствовать всех, кто нас слышит. Расскажите, калі ласка, што цяпер адбываецца ля амбасады Беларусі ў Киеве? Вот что я вам скажу. Людей очень-очень много, но они ведут себя как прилежные белорусы. Проезжает машина, они уступают ей дорогу, они стоят молча в очереди, они, в общем, солидарные, но выражают это очень по-белорусски. Я бы сказал, что темперамента не хватало, тестостерона не хватало, несмотря на большую толпу. Татьяна Мартынова, ну и ваш покорный слуга, попытались каким-то образом это исправить, у нас получилось. И теперь атмосфера значительно веселее, играет музыка Цоя. И я привез столько плакатов, сколько смог привезти. Да. Наверное, в каких-то стримах они появятся, их можно будет узнать. Я потом попытаюсь с вами связаться еще. Я сейчас отошел от посольства, там немножко за угол, да, чтобы поговорить. На плакатах я попытался написать ровно то, что я думаю, и ровно то, что следует видеть ГБшникам из-за стеклянных дверей белорусского посольства в Киеве. Они, разумеется, делают то, что они должны делать, они издеваются, они пропускают очень медленно, да. Но среди людей наблюдается оживление и солидарность. Вадим, якая ваша папярэдняя ацэнка таго, што адбываецца цяпер у Беларусі, таго, што можа адбыцца ў бліжэйшыя гадзіны? Ну, давайте так. Лукашенко объявил совершенно беспардонный и теперь уже открытый террор собственному народу. Это очевидно, потому как вяжут журналистов. Это очевидно было вчера. Да. Особенно мне запомнился кадр, когда вот этот упитанный тихарь держит свою клешню на горле у невинной женщины на тротуаре. Я очень хочу этого тихаря, я хочу ему пошептать что-то в ушко, да. Я думаю, наступит такой момент, я хочу узнать его фамилию, номер жетона, да. Он мне особенно интересен, там все отличились, но этот мне особенно интересен. Редкая сволочь, да, извините за такой тон. Что еще мне видно? Но мы знали, что будут проблемы с интернетом, мы знали, что будет издевательство, мы знали, что будут фальсификации, мы знали, что будут фальсификации масштабные. Но знаете что? Это смешно, потому что их фальсификации, оказывается, чрезвычайно деревенские. Мы их словили за руку много-много-много раз. От пожарной лестницы со второго этажа школы до недостаточных количества бюллетеней, до уже проголосовавших на ваш паспорт. Это просто смешно и неудобно. Да? То есть я допускаю, что лукашенковский штаб подозревает, что он находится где-то между Шейманом и КГБ. Он тоже совершенно растерян и беспомощен, несмотря на то, что у них технологии отработаны давным-давно, и все у них шито-крыто. Я бы очень многое отдал за то, чтобы сейчас увидеть лицо Шеймана в прямом эфире. Я думаю, что мы имеем дело не с боевым офицером, а совершенно растерянным, истеричным человеком. Вадим, падчас вот этой выбарчай кампаніі вельмі шмат ініцыятываў была. Адна з іх это ваша з Валером Сапкалам. Вы стварылі фонд для дапамогі сябрам выбарчых камісій, якія раскажуць пра тое, як робяцца фальсіфікацыі выбараў і публічна раскажуць, пададуць рэальныя вынікі выбараў. Ці хто-небудзь хаця б ананімна звярнуўся, як вы можаце захвоціць людзей сябраў выбарчых камісій, якія цяпер знаходзяцца на выбарчых участках, каб яны пра гэта расказалі? Этими делами сейчас занимается Валерий Цепкало. Все последние 2 дня я провел в других делах. Я уверен, что фонд заработает. Он мне по телефону подтвердил позавчера, что он юридически зарегистрирован, что все хорошо. Да, потому что я его просил подтвердить, действительно ли это все работает, точно так же, как и вы. Да. Я подтверждение получил, но я не понимаю еще свою роль в этом фонде, кроме того, что я, конечно, готов помогать любым способом. Да. Думаю, что... Смотрите, отвлекаясь немножко от инициативы Цепкала Валерия по поводу этого фонда. Вот что нужно понимать людям интеллигентным и тонким. У них в голове не укладывается,
у людей просто нормально в голове не укладывается, насколько беспардонными, насколько беззастенчивыми могут быть фальсификации. То есть мы не просто имеем дело с интеллигентным карточным шулером. Мы имеем дело совершенно беспардонным, деревенским карточным шулером. Это просто не просто крапленые карты, это на показ. Это вообще, это даже не похоже, это не на Лас-Вегас похоже, это какая-то шкловская совершенный развод. Да? Это ужасно. Поэтому интеллигентным людям всегда кажется: ой, нет, это же не может быть, это же так заметно, это же прямо так, это же нам в лицо плевок. Да, крепитесь, интеллигентные люди. Крепитесь, все умные, образованные люди. Это и есть плевок. Этот плевок предполагался и раньше, его нужно было рассмотреть раньше, перестаньте удивляться. Это и есть то, как они крадут выборы. Спадар Вадим, дзякуй вялікі, што пагадзіліся пагаварыць з намі. Гэта быў рэстаратар Вадим Прокопьев, крытык Александр Лукашенко, які ў гэты момант знаходзіцца ля амбасады Беларусі ў Киеве. Я хотел бы, если позволите, просто последних 2 слова. Коли ласка, давайте. Конечно. Есть один ролик, который я намеренно не выпустил. Да? Это было обращение к интеллигенции. Я не выпустил его, потому что почувствовал, что люди стали высказываться. Владимир Мацкевич высказался очень хорошо. Светлана Алексеевич, к ней претензий 0, она высказалась очень много. Но в принципе у белорусской интеллигенции иногда срабатывает стокгольмский синдром больше, чем у остальных. Они непозволительно умеют предаваться фатализму и меланхолии. Ни в коем случае. Я умоляю, я всем передаю, всем умным, образованным, тонким, рафинированным людям. В этот момент только сплочение. Мой ролик журналистам пытался достучаться до главных редакторов. Я очень хочу, чтобы сейчас, когда интернет чуть-чуть включат, или когда мы этого дождемся, это же не будет вечно, да, чтобы каждая обложка каждого интернет-издания, от Тутбивай до Ку.ку.орг, понимаете, от Виллиш до онлайнера, до нашей Нивы, чтобы у них было только одно заглавие. Вы помните времена Шарли Абдо, вы помните московские первые страницы газет про Ивана Голунова. Дякую вялікі, Вадим. Ваш заклик пачуты, ваш заклик да адзінства пачуты. Гэта быў Вадим Прокопьев от амбасады Беларусі ў Киеве. Менск, перадаю вам слово. Дякую, Ганна. Вот Вадим тут сказал, что интернет трошки глючыць он не трошки. Мы маем вялікія праблемы з сувязю па ўсёй краіне і з доступам асабліва да сайтаў незалежных медыа. Але нам паведамляюць людзі ўсё ж таки пра тое, што працягваецца ў Менску затрыманні ў асноўным каля выбарчых участкаў. АМАП затрымлівае людзей по-рознаму, розныя сведчанні. 10 каля участкаў ёсць каля 200 чалавек, ці было некаторы час таму 10 па некалькі чалавек. І гэтыя затрыманні не толькі ў Менску. Ведаем, што затрыманыя людзі ў Магілёве. Зусім недавно, паводле інфармацыі партала Тутбай у Берасці, паведамляе партал, што сілавікі выстрэліліся ў лінію на тратуары, за німі стаяць мікрааўтобусы, аўтазакі, супрацоўнікі міліцыі. Людзі сталі на скрыжаванні вуліцы Машэрава і Савецкай, крычаць міліцыя з народам. Нават такая сцэпка ўтварылася там паводле паведамленняў журналістаў Тутбай, і затрымалі каля 10 чалавек. Паведамляецца, што гэта вельмі жорсткія затрыманні, людзі на іх рэагуюць крыкамі ганьба. Гэта таксама у Віцебску перакрытая плошча Перамогі, гэта таксама паведамляе Тутбай. Людзям дазваляюць праз яе хадзіць, але не дазваляюць на ёй спыняцца. Як толькі чалавек хоча на ёй спыніцца, падыходзіць міліцыянт і просіць пакінуць плошчу, аўтамабілі сігналяць. Вот, дарэчы, гэта аўтамабільны гудок таксама стаў такім сімвалам выказвання свайго меркавання у Беларусі. На плошчы, гэта плошча Перамогі ў Віцебску, былі таксама аўтазакі, і журналісты Тутбай у Віцебску бачылі, як туды заводзілі людзей.
І ў Менску працягваюцца затрыманні каля гатэлю «Планета». Там з некалькіх прыпаркаваных аўтобусаў выскачылі супрацоўнікі АМАП. Яны сталі разганяць людзей. Паводле нашай інфармацыі там было каля 100-150 чалавек. Это было недзе гадзіну таму. Некаторых людзей там затрымліваюць. Ну, людзі спрабуюць гэтай сітуацыі ўсёй пазбегнуць. І на другім, трэцім участку, гэта 32-я школа, яшчэ застаюцца людзі, дзеля якіх працягнулі галасаванне на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі. І яны не паспелі прагаласаваць за ўвесь гэты дзень 9 жніўня. Па 3-4 гадзіны стаялі ў чарзе. Мы мелі вельмі выразнае сведчанне па тэлефоне ад назіральніцы з гэтага выбарчага участку. А цяпер рыхтуемся атрымаць інфармацыю ад нашага журналіста Алесі Пілецкага, які знаходзіцца ў штабе Віктара Бабарыкі. Там о 22 гадзіне будзе прэсавая канферэнцыя кандыдаткі ў прэзідэнты Святланы Ціханаўскай. Яна, як нам перадаваў раней Алесь, рыхтуецца да свайго выступу, напэўна ж скажа штосьці важнае, а пакуль што ў чаканні гэтай прэсавай канферэнцыі інфармацыі адтуль можам даведацца, што думае пра ўсю гэтую сітуацыю журналіст Сергей Дарафеев. Прывітанне, Менск. Тут ізноў Ганна Соус з Прагі, а на відэасувязі журналіст, вядучы медыэксперт Сергей Дарафеев, які 10 гадоў таму ў дзень галасавання у жывым эфіры, у дзень выбараў задаваў нязручныя пытанні Ярмошынай, ну і быў звольнены за гэта. Цяпер ніхто такія пытанні не задасць, бо няма выбарчых шоу ў жывым эфіры, а Сергей з намі на відэасувязі. Прывітанне. Здравствуй, Анна, и приветствую всю аудиторию Радио Свобода. Сергей, нашай аўдыторыі вельмі важная твоя аналітычная ацэнка таго, што цяпер адбываецца ў Беларусі. Это даволі драматычны этап таго, што складана назваць класічнай выбарчай кампаніяй. Вот толькі-толькі завяршылася галасаванне. Як ты ацэньваеш тое, што цяпер адбываецца ў Беларусі? Да, я на самом деле с утра постоянно слежу за происходящими событиями и скажу честно, весь день меня не покидает ощущение, что я смотрю какой-то сериал, когда кажется, что сюжет понятен, но у сценаристов оказывается еще масса идей. Поэтому вот в таких условиях сложно заниматься какой-то аналитикой, но я постараюсь, и при этом постараюсь быть конструктивным. О том, что меня зацепило в этой новой серии, скажу, помимо ожидаемых проблем с интернетом, это военные автомобили на въезде в Минск. Если власти опасаются, что в столицу двинутся автобусы с боевиками, сбитыми, тогда это понятно. Однако, если эти автомобили способ припугнуть, то, судя по реакции в социальных сетях, которые вот я постоянно читаю, эти реакции вызвали обратный эффект. Далее, чего стоит видеоролик, где из окна второго этажа Минской школы по лестнице, которую придерживает сотрудник милиции, спускается женщина, а на веревке ей спускают пакет с чем-то неопределенным, по крайней мере, судя по этому видео, но тяжелым. Вот такой любопытный способ покинуть участок. Это, конечно, очень иллюстративно. Ну и, конечно, я не могу не сказать о высокой явке сегодня и о рекордной досрочной явке 41-42%. По мнению главы ЦИК, причина в том, что лето и сейчас выходные, поэтому люди старались проголосовать раньше. К сожалению, Лидия Ярмошина не сказала, как эти цифры могут коррелироваться с небывалыми протестами. Что еще? Еще глава ЦИК заявила, что у нее складывается впечатление, что жалобы в основном подают одни и те же наблюдатели. И, как я понимаю, видимо, имеются в виду независимые наблюдатели. Ярмошина предположила, что им за это могут платить. И вот это уже, надо сказать, серьезное заявление. Здесь стоит дождаться от ЦИК конкретных фактов, подтверждающих подобную, наверное, политическую коррупцию, будет правильно сказать. Потому что в стране, где стабильность победила, как мы понимаем, такого быть не может в принципе. Сергей, а калі вот паглядзець на прыроду пратэстаў з такого паліталагічнага пункту гледжання, якое можа быць іх развіццё у доўгатэрміновай перспектыве і ў кароткатэрміновай, вот бліжэйшы месяц ці бліжэйшы год? Я не знаю, прогнозы дело неблагодарное. Я скажу, апеллируя только к классике протестного движения в принципе в разных странах в последнее время, с учетом большого количества источников информации. И по своему составу начну с того, что протестное движение в Беларуси, оно
настолько неоднородное, что делает его малопрогнозируемым. То есть здесь не только многолетние оппоненты власти, но и, судя по ощущениям, вчерашние лоялисты Лукашенко. И вот этот факт может иметь кумулятивный эффект в контексте возможного недовольства результатами, когда появятся государственные экзит-полы. Поэтому наступающую ночь я, конечно, жду с опасением. Что касается дальнейшего будущего, то после гудящих улиц, клаксонов и звонков велосипедов и, в принципе, невиданной доселе самоорганизации белорусов, ждать, что протестный потенциал быстро пойдет на спад, не приходится. Поэтому, если предположить, что победу одержит Александр Лукашенко, то чтобы хотя бы сохранить элементарное функционирование государства, власти, скорее всего, придется идти на уступки. И рано или поздно мне видится неизбежными в этой связи хотя бы лайт-изменения в Конституцию, с учетом именно мнений сторонников альтернативных сил. Неизбежным будет и появление контуров конкурентного парламентаризма. Так что если не полноценного партийного строительства, то появление новых серьезных движений и гражданских инициатив стоит ожидать с уверенностью, я думаю. И если это произойдет, инициатива «Голос» кому-то может показаться просто игривым тиктоком. Говоря это, я не призываю нарушать закон. Я говорю о том, что история знает подобные примеры, и мы видели схожее развитие событий в других странах. Плюс, как мы понимаем, события в Беларуси крупными геополитическими игроками могут также и катализироваться. И вот сегодня, кстати, по мне так очень точную параллель провел политолог Станислав Белковский. Он вспомнил Украину и билборд тогда кандидата в президенты Виктора Федоровича Януковича, где было написано «Надежда хорошо, надежность лучше». И вот говорит, надежность это круто, но надежда нужна абсолютно. А надежда это, безусловно, то, что сейчас ощущается в воздухе в Беларуси. И хочется быть оптимистом, что эта надежда будет реализовываться через мир и реализовываться через здравый смысл, а не через столкновение. Хотя поводов... Дякую вялікі. Гэта была ацэнка медіаэксперта, журналіста, тэлеведучага Сергея Дарафеева. Дякую вялікі. Всяго найлепшага, Сергей. Спасибо. Наш корреспондент Алис Дашинский находится у районе проспекта Пераможца. У Менску там збіраюцца людзі і таксама адбываюцца затрыманні. Спадар Алесь. Добрый вечер. Я зараз знаходжуся каля палацу спорта. Вось тут рухаецца сотні людзей. Яны выгукваюць «Уходи», «Жыве Беларусь» і ідуць у бок цэнтра. Значит, сюды пад'ехалі некалькі аўтазакаў, ужо схапілі людзей, але людзі не разыходзяцца, і яны знаходзяцца па два бакі дарогі. Былі такія выпадкі, калі яны нават выбягалі на праездную участку. Вось, але не гледзячы на затрыманне былі даволі жорсткія, проста людзей выхоплівалі і закідвалі ў аўтазак. Зараз гэтыя аўтазакі некаторыя з'ехалі, прыехалі новыя. Што тут будзе далей, будзем глядзець, але людзі скандуюць, і я так разумею, што не збіраюцца пакуль што разыходзіцца. Спадар Алесь, ці можна хаця б... Пачуліся нейкія стрэлы, пакуль што нават не ведаю, што гэта такое. Не могу оценить, вось, але такое оживление. Вось, нешта чуюцца стрелы. Люди закрикують «Ганьба». А что там за стрелы? Магчыма, шумовые гранаты. Ну так, выказали люди, якія тут знаходзяцца, такое меркаванне. Какие гуки мы чуем, Выгуки довольно моцныя. Значит, з того боку люди пачалі бегчы ў цэнтр. Вот, пакуль цяжка зразумець, як тут будуць далей развівацца падзеі. Але пакуль што некаторыя стаяць каля палацу спорта, а некаторыя працягваюць рух наперад.
У нас ёсць відэа з сацыяльных сетак, гэта якраз такі прыблізна раён, у якім цяпер збіраюцца людзі і адбываюцца затрыманні. Спадар Алесь, скажыце, калі ласка, ці можна хаця б прыблізна ацаніць, колькі гэта людзей? Я выбачаюся, тут вельмі дрэнная адчутнасць, вельмі дрэнная. Я нават не магу нешта пачуць вашае пытанне. Дзякуй вялікі, спадар Алесь. Будзем далей выходзіць з вамі на сувязь. Вельмі дрэнная адсутнасць. Дякую вялікі, спадар Алесь. Алесь Дашынскі, наш корэспандэнт, знаходзіцца ў раёне праспекта Пераможцаў. І ён кажа, што ён каля палацу спорту знаходзіцца. Там людзі збіраюцца па абодва бакі праспекту, ідуць, рухаюцца ў бок цэнтру. І ён таксама быў сведкам жорсткіх затрыманняў. Таксама мы чулі такія дзіўныя гукі. Пакуль размаўлялі з нашым корэспандэнтам, ёсць меркаванне тых людзей, якія знаходзяцца побач, што гэта шумавыя гранаты, але мы не ведаем, што там адбываецца. Будзем далей трымаць сувязь з нашымі корэспандэнтамі, якія там знаходзяцца, але таксама маем інфармацыю ад корэспандэнтаў Тутбай, апублікаваную на партале. Гаворыцца пра тое, што некалькі сотняў чалавек паводле падлікаў назіранняў корэспандэнтаў Тутбай знаходзіцца на праспекце Пераможцаў. Людзі нават выходзяць на праезжную частку. Цяпер мы маем кадры, дзе гэты раён паказаны прыблізна гадзіну таму. Супрацоўнікі ДПС, яны спрабавалі людзей ізноў адсунуць на тратуар, але пляцоўкі вакол гатэлю «Юбілейнай», таксама вакол палацу спорта цалкам запоўненыя людзьмі. Пра гэта перадае партал Тутбай некалькі хвілінаў таму. На праспекце Пераможцаў жорсткія затрыманні, сведкам якіх быў таксама корэспандэнт радыё «Свабода». Яны адбываюцца па такім звыклым для меншукоў сцэнары. Сілавікі, яны выскокваюць з аўтазакаў, пад'язджае аўтазак, з яго выскокваюць амапаўцы альбо людзі ў цывільным і затрымліваюць людзей. Паводле паведамленняў журналістаў Тутбай, людзі па ўсім праспекце Пераможцаў, яны крычаць «Сыходзь, наш дом Беларусь», і гэта чуваць па ўсім праспекце. Мы ўжо казалі пра тое, што у ініцыятывах, якія патрабавалі сумленных выбараў, якія патрабавалі дапусціць да назірання за выбарамі, распаўсюджвалася інфармацыя і заклік да людзей збірацца пасля закрыцця ўчасткаў і прысутнічаць на падліку галасоў. Некаторыя людзі да гэтага закліку прыслухаліся, і паводле інфармацыі Тутбай каля 200 чалавек, напрыклад, цяпер знаходзяцца каля выбарчага ўчастку на вуліцы Плеханова, 68. Туды таксама прыбыў ОМОН, і мы раней казалі, што каля некаторых участкаў у Менску ўжо адбыліся затрыманні. У гэтыя хвіліны у штабе Віктара Бабарыкі адбываецца прэсавая канферэнцыя кандыдаткі ў прэзідэнты Святланы Ціханаўскай і іншых удзельнікаў аб'яднанага штабу. Там знаходзіцца наш корэспандэнт Алесь Пілецкі. На жаль, мы не маем адтуль відэасувязі, але трымаем сувязь з нашым корэспандэнтам. І як толькі будзе вядома, што Святлана Ціханаўская, кандыдатка ў прэзідэнты, хоча сказаць беларусам, адразу вам пра гэта паведамім. Надзвычайная сітуацыя склалася на прэзідэнцкіх выбарах сёлета. 9 жніўня 2020 году ў 6-й раз беларусы выбіраюць прэзідэнта, і сёння выбары былі падоўжаныя. Участкі меліся закрыцца о 20-й гадзіне, аднак яўка была настолькі надзвычайнай, гэта прызнае і старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідія Ярмошына. Людзі стаялі ў чэргах каля выбарчых участкаў па 3-4 гадзіны, не ўсе паспелі прагаласаваць. І дзеля гэтага, з гэтай прычыны, выбарчыя ўчасткі яшчэ дагэтуль працуюць. Гэта некалькі, прынамсі, участкаў у Менску. У школе нумар 32, самая гарачая кропка. Туды ўжо нават прыязджала старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова, каб паразмаўляць з тымі людзьмі, якія там знаходзяцца. Мы цэлы дзень сачылі за тым, што там адбываецца, і назіральніца і выбарца з гэтага участку распавяла нам, што там сітуацыя вельмі спакойная, людзі вельмі дысцыплінавана, нават з малымі дзецьмі стаялі ўсе гэтыя гадзіны ў гэтай чарзе.
Ну і вот гэтая такая увага надзвычайная да гэтага выбарчага участку. Туды наведваўся і АМАП, і вот старшыня Савета Рэспублікі Качанова тлумачыцца тым, што людзі ўсё ж такі упарта патрабуюць, каб ім далі магчымасць зрабіць свой выбар. Мы маем на сувязі нашага карэспандэнта Олега Груздзіловіча. Ён таксама знаходзіцца на вуліцах Менску. Спадар Олег, добрый вечер. Где вы находитесь? Вот что вы я бачите? Я как раз на Мизе, где вот под мост на проспект Перамоста подходит. Тут вельми шмат моладзі каля Бургер Кинга. Это то место, где затрымлівалі 14 числа шмат людей. Вельми момент. Зараз тихо атрымаўся, потому что перекрыли милицианты, даишники перекрыли рух по Нямизе и в один бок и в другие. Я когда шел по Нямизе, просто была какофония гуков. Шмат машинов ездила, причем они специально такие круги робили и сигналили людям, им оказывали подтримку. Ну и вот зараз уже люди на перекрыжании стоять. Шмат людей, сотни, и они начали скандировать, хлопать. Яны чуюць нейкія гукі по проспекту Перамостаў. Такое ўражанне, што там нехта ідзе ад палаца спорта. Ну, пакуль не зразумела адсюль, хто там і што это. Ну, вось людзі некаторыя пайшлі туды паглядзець. Кстати, тут вот такая атрымліваецца на Немезе вялікая движуха. Я разумею, што людзі з цэнтра цалкам изолированного, цалкам блокированного супрацоўнікамі рознымі праваахоўнымі органамі, структурами, и вот вычистили, сюда перешли, и основная содействие відбувається, до речі, на тим боку, каля ресторанів паби, тому що люди вже не чекають, бегуть, максимум не бачать, що хто затриманий. Я знаходжуся каля Бургер Кинга, не бачу, що там відбувається. Но некоторые таки побегли, остатняя масса застається, живе Беларусь, я чую. Да, вот здесь, каля Бургер Кинга. Вы чуете, певно? Спадар Олег, ці можна хоча б приблизно оценить, сколько там людей? Вельми шмат людей на лестнице, на проспекте Перамостов висають после гирлянды людей. Ну, вот так люди зазираються, що тут відбувається. Ну, я тут поки не бачу ніяких автозаков, ніяких таких мощных структур правоохоўных. Вот. А я рух по Нямезе вот мгновенно спынился. Я 6 хвилин тому вся Нямега гудела от клаксонов автомобильных. А ці можна меркаваць, што рух Александра? просто... Так, спадар Олег, дзякую. Ці можна меркаваць, што рух по Нямезе перакрыты, што там просто не рухаюцца аўтамабілі? Алло? Відаць, кепскую сувязь. Мы маем телефон, але ўсё пачулі, што... Максима. Я вот зараз находжусь каля кафедрального собора, на этом схиле, там, где были затрымані ситуации, и чую, як люди скандують на тим перекрыжуванні каля Бургер Кингу «Уходи, уходи». Вельми шмат гучно уже кричать люди. Про публику тут я могу сказать, что это в основном молодь. Шмат кто на роверах, шмат кто такими с рюкзачками, запрещниками, подрешеваны, максимум люди для неких выступов. Вот там на тумбе плакат приклеен. На тумбе плакат. Добре, я некий мужчина мне что-то кажется, на тумбе примацованы некий плакат. Вот такие подеи тут бывают. Конечно, назревая, вот соспевая, максима. Но тут пока еще никакой организации не бачно, все так стихийно отбывается. Шмат тих, хто просто глядить, шмат тих, хто виказує незгоду, уходи, живе Беларусь, кричать люди. Как-то люди вот збираються разом. Тільки що я чув, як у підтримку Мінаковича собралися тут, засигналив автобус. Тобто вот, рух автомобілів приватних спинений, але автобуси протягують ходити, а один з автобусів посигналив людям.
Дзякуй вялікі спадар Олег за інфармацыю, яна вельмі важная. Мы пакуль не маем ні фота, ні відэа з гэтых месцаў падзеяў з-за праблемаў з сувяззю. Таму, калі ласка, заставайцеся на сувязі, перадавайце нам далей тое, што там адбываецца. Олег Груздзіловіч, наш корэспандэнт, знаходзіцца на Нямізе. Літаральна там збіраюцца людзі, там яшчэ не адбываюцца затрыманні, але нядаўна мы размаўлялі з нашым корэспандэнтам іншым Алесем Дашчынскім. Ён знаходзіцца ў некалькіх сотнях метраў ад Олега Груздзіловіча, і там ужо людзей... Это санаторно-курортные учреждения и это воинские части. Воинских частей там немного, небольшой процент, потому что это целиком закрытые участки, это 6,5 тысяч, а вот, что называется, 29 тысяч, это вот чисто гражданские лечебные учреждения. Если говорить о процентном соотношении проголосовавших и в чью пользу они проголосовали, то оказывается, что самое большое количество голосов на первом месте набрал президент Республики Беларусь Лукашенко Александр Григорьевич. За него проголосовало 28 623 гражданина или 81,35. На втором месте Тихановская Светлана Георгиевна. За нее проголосовало тоже около 3000, 2848 или 8% избирателей. Вот. На третьем месте у нас Конопадская. За нее 688 человек проголосовало. Но я бы сказала, что вообще-то на третьем месте у нас кандидат против всех. 4%. 1422 человека проголосовало против всех. Вот это и есть третье место в нашем рейтинге. По крайней мере, по закрытым участкам. Что же касается сведений о ходе голосования, то нам их представили 5 регионов из 7. Ну, по понятным причинам город Минск не может представить, у них еще, ну, может быть, уже отголосовал, но у них вот еще последние минуты еще голосовал один участок оставался. Да, вот этот вопрос я хотел бы уточнить, да, там же вот прецедент такой случился, когда несколько участков продолжили работу 10, вопреки традиции. 10 это немало. 9 во Фрунзенском, а 1 в Центральном районе. Вы понимаете, Центральный район, это Лебяжий, это, в общем-то, престижный район. Я думаю, что просто-напросто там многие из граждан просто не зарегистрированы. То есть имеют жилье, зарегистрированы где угодно, и их не включили в списки избирателей. Там же списки, в общем-то, подают их собственные председатели кооперативов. И они, очевидно, не кооперативов, а этих вот товариществ. Их, судя по всему, просто не подали, потому что они там не зарегистрированы. Они собственники, кто же их тронет? Но пока ситуация сложная только на одном участке. Да, а она разрешается в их пользу. Что же касается Фрунзенского района, там все-таки более-менее стабильные, и я думаю, что это сознательная позиция граждан. Именно то, как призывали их альтернативные кандидаты в конце прийти, всем насолить. Как мы уже смеялись, анекдот, на злом, не одену шапку, на злом маме уши отморожу. Они в итоге наказали только себя, простояв вот в этой очереди. А если бы жесткое было принято решение, как я, например, настаивала, и были бы закрыты участки, ведь это решение это по закону, абсолютно.
Лідія Єрмошина тлумачыць, як утварылася сітуацыя, сваю версію таго, як утварылася сітуацыя, што не ўсе выбарцы ў Беларусі паспелі прагаласаваць. Паводле ейнага меркавання у гэтым вінаваты заклік прыходзіць на ўчасткі пазней, які сыходзіў ад некаторых грамадскіх ініцыятываў, але карэспандэнты Радыё Свабода былі на гэтым участку яшчэ ў абедзенны час, о 13-14 гадзіне. Там ужо стаялі сотні людзей у чэргах. Гэта было за шмат гадзінаў да закрыцця участкаў, і людзі там стаялі па 3-4 гадзіны, то бок мы самі былі сведкамі таго, што людзі якраз такі прыходзілі вельмі загадзя для таго, каб паспець пакінуць свой голас, і пры гэтым ўсё адно не паспелі. Як сказала Лідія Ярмошына, яшчэ дагэтуль працягваецца галасаванне на адным участку. Гэта, верагодна, участак у 32-й школе ў Менску. Тым часам каля выбарчых участкаў і ў Менску, і ў іншых гарадах збіраюцца людзі. Яны хацелі б прысутнічаць пры падліку галасоў. І каля участку на Акадэміі навук было некалькі сотняў чалавек, як нам паведамляюць 300. І адна з відавочцаў таго, што там адбывалася, там адбываліся затрыманні. З намі на сувязі. Добрый вечар. Добрый вечар. Добрый вечар. Скажите, калі ласка, дзе вы былі і сведкам якіх падзей вы сталі? На данный момент нахожусь на участке номер 8. Находится, на мой взгляд, порядка 200 человек. Да, все мирно, все хорошо. Вышел представитель, сообщил предварительные результаты. В пользу Светланы Тихановской, конечно же. Сейчас мы ожидаем официальный протокол. Дякую вялікі. Але чаму так шмат людзей сабралася там? Што гэта за 200 чалавек? Чаго яны патрабуюць, хочуць? Все собрались, соседи с домов. Ожидаем результатов. Всем интересно. У всех хорошее, веселое настроение, праздничное. Дякую вялікі. Вось такое сведчанне мы маем ад аднаго з участкаў. Гэта не той участак, пра які нам паведамлялі, што там адбываліся затрыманні. Паводле інфармацыі нашых карэспандэнтаў, якія знаходзяцца на праспекце Пераможцаў, там цяпер сотні людзей на тратуарах, запоўненая пляцоўка каля палацу спорту і каля стэлы, каля гатэлю «Планета», выбачаюся. І таксама адзін з нашых карэспандэнтаў быў сведкам жорсткіх затрыманняў. Другі карэспандэнт, які знаходзіцца вышэй па Нямізе, кажа, што пакуль што затрыманняў там няма. І там проста людзі пляскаюць у ладкі і выгукваюць лозунгі. А ў штабе Віктара Бабарыкі ў гэты момант адбываецца прэсавая канферэнцыя кандыдаткі ў прэзідэнты Святланы Тихановскай. Мы чакаем сувязі з нашым карэспандэнтам Алесем Пілецкім, які паведаміць пра тое, што там адбываецца. І некалькі паведамленняў ад нашых калег ад партала Тутбай. Іх журналісты паведамляюць, што праваахоўным органам на Нямізе, на праспекце Пераможцаў ужо дадзеная каманда пачынаць выштурхоўваць людзей. Людзей выштурхоўваюць з праезнай часткі. Верагодна, людзі ўжо выйшлі на праезную частку на праспекце Пераможцаў, і АМАП рухаецца далей у накірунку вуліцы Мельнікайты. Гэта значыць, выштурхоўвае людзей далей ад цэнтру гораду. Бо раней нашыя карэспандэнты казалі, што людзі рухаюцца ў цэнтр. Пакуль мы чакаем інфармацыі з праспекта Пераможцаў, чакаем, што ўсё ж такі мы атрымаем адтуль і відэа, і фотаздымкі. З-за праблемаў з сувязю не можам зрабіць гэта аператыўна. Ведаеце, у мяне нават перастаў адкрывацца сайт дзяржаўнага інфармацыйнага агенцтва Белта. Такія праблемы мы маем з інтэрнэтам. Раней увесь дзень працавала ўсё выдатна. Чакаем інфармацыі таксама ад нашага журналіста Алеся Пілецкага, які знаходзіцца ў штабе Віктара Бабарыкі, і там выступае Святлана Тихановская. Маем меркаванне Ірыны Халіп, журналісткі і жонкі былога кандыдата ў прэзідэнты Андрэя Саннікава, якія абодва былі зняволены ў 2010 годзе пасля прэзідэнцкіх выбараў.
І знову праскай студыі Ганна Соуця, на відэасувязі са мной Ірына Халіб, журналістка, жонка экс-кандыдата на прэзідэнта Андрэя Саннікава, была палітзняволеная. Вітаю, Ірына. Вітанне, Ганна. Што для вас ёсць станоўчым, а што ёсць адмоўным сімвалам гэтай кампаніі, напрыклад, чарга, аўтазак, белая лента, што? Для мяне безумоўны станоўчы сімвал – гэта чарга. Гэта такое беларускае ноу-хау, незвычайнае. Вы ведаеце, заўсёды і паўсюль чарга гэта штосьці дрэннае. Так? Гэта штосьці, што пазбаўляе нас часу, пазбаўляе нас свабоды. Мы павінны марнаваць свой час, каб стаяць немаведама за чым. А тут чарга гэта сімвал свабоды. Гэта проста гэта аналаг акцыі пратэсту. Ты стаіш у чарзе, і разам з тым ты ўдзельнічаеш у акцыі. Што можа быць больш цудоўна? Таму для мяне, безумоўна, сімвал станоўчы гэта чэргі. Я люблю гэтыя чэргі ў нашым горадзе, ў іншых гарадах. А адмоўны сімвал гэтай кампаніі для мяне гэта Лукашенка. Такі ўжо слабы, няеглы, ужо зусім не страшны. Ведаеце, узгадваю, здаецца, Леў Толстой пра Леаніда Андрэева пісаў: «Он пугает, а мне не страшно». Вось гэта Лукашенко ў гэтую кампанію. Каля месяца таму ў дыскусію перадачы «Толькі жанчыны» вы казалі, што змены аўтарытарнай улады без плошчы проста не бывае ў гісторыі. Як цяпер вы ацэньваеце патэнцыял мірнага пратэсту людзей, якія стаяць у чэргах, якія падаюць скаргі, якія проста спрабуюць все рабіць паводле закону? Можа быць гэта без плошчы? Не можа быць. І без плошчы ўсё роўна нічога не будзе. Разумееце, чэргі, скаргі, гэта цудоўна як складнік, як адзін са складнікаў барацьбы за свабоду, барацьбы за свае правы. Але без плошчы ўсё роўна нічога не будзе. І таму я проста спадзяюся на тое, што чэргі гэтыя ўсё роўна рана ці позна, вось яны сцякуцца ў цэнтр горада, і там ужо ўсё вырашыцца. Я спадзяюся на тое. Прадстаўнікі аб'яднанага штабу гавораць, што ў гэтай выбарчай кампаніі фактычна ўжо ўсё адбылося. Маецца на ўвазе настроі людзей, актыўнасць людзей, самаарганізацыя людзей. Ці вы згодныя? Абсалютна згодныя. Вы ведаеце, у гэтай кампаніі, дарэчы, галоўны герой гэта не аб'яднаны штаб, гэта не кандыдаты адзін, другі, трэці, гэта, безумоўна, проста беларускі народ, які прадэманстраваў нейкія цуды самаарганізацыі, салідарнасці, узаемадапамогі. Гэта цудоўна, разумееце, людзі выходзяць на вуліцу, і яны разумеюць, што яны ўжо не самотныя, яны не ў адзіноце. Разумеюць, што нас большасць. Калі нас большасць, дык мы пераможам, па-іншаму проста быць не можа. Дзякуй вялікі. Гэта была Ірына Халіб, журналістка, жонка экс-кандыдата на прэзідэнта Андрэя Саннікава, была палітзняволеная. Да пабачэння, дзякуй. Да пабачэння. Наши корреспонденты знаходзяцца ў раёне праспекта Пераможца. У Менску, паводле паведамленняў, там сабралася каля 1000 чалавек, якія нават выходзілі на праезную частку. Наши корреспонденты былі таксама сведкамі жорсткага затрымання. Алесь Дашчынскі каля палацу спорту. Спадар Алесь, што ў вас адбываецца, раскажыце? Тут працягваецца разгон дэманстрантаў. Тут вельмі шмат спецназаўцаў у форме прибегла, яны з сабакамі службовымі, перакрылі ўсю дарогу, са шчытамі сталі і пашлі. З гэтага боку, я не ведаю, відаць, быў такіх шэраг і з другога боку. То бок, я думаю, што там былі затрыманыя людзі, але яшчэ не ўсе разыходзяцца, і людзі выгукаюць ганьба, яны пляскаюць у далоні, крычаць, і з таго боку гучаць, чуваць, як сігналяць машыны. Ну, вось пакуль што працягваецца вось такая сітуацыя, працягваюць разганяць дэманстрантаў. Спадар Алесь, калі вы мяне чуеце, адкажыце, калі ласка, ці людзей становіцца больш-менш, ці з-за гэтых затрыманняў людзі стараюцца сысці з гэтага месца?
людей-то становится меней, чем вот я бачил на початку вот этой ситуации, але люди не разыходятся. Некоторые нават еще идут из боку с центру города сюда подтягиваются. И тут такий вот рух протягивается, и люди, я ж кажу, яны аплядуют, яны выгукивают ганьба, и покуль что так вот не разыходятся, не разбегаются. Спадар Алесь, была информация про то, что каля стэлы были выкарыстаны светошумовые гранаты. Ці вы можете это подтвердить? Яны былі выкарыстаны і вось тут, каля палацу спорту, некалькі хлопков было чуваць, вось якраз калі я быў у эфіры. Ну, пакуль што больш яны не выкарыстоўваліся, наколькі я гэта чуваць. Вось, але люди, я гляджу, зноў подтягиваются туды, идут до палацу спорта, там, где якраз гэтыя амапаўцы знаходзяцца. Вось, я думаю, что ситуация тут еще будет неким чином развиваться. А скажите, калі ласка, як бы вы описали дзеянні праваахоўных органаў? Гэта жорсткія затрыманні ці гэта больш такія стрымліваючыя меры, якія яны прымаюць? Я думаю, что это все-таки, ну, такие затрымания довольно жесткие, потому что людей просто выхопливали и закидывали у автозак. И автозак после этого съехал. Вот. То, что я бачил, то, что я могу сказать. Дякую вялікі, спадар Алесь. Наш корэспондэнт Алесь Дашынскі знаходзіцца на праспекце Пераможцаў каля палацу спорту. Там працягваюць знаходзіцца людзі, каля 1000 чалавек паводле падлікаў журналістаў. Людзі таксама прыходзяць і застаюцца на выбарчых участках. У нас ёсць відэа з выбарчага участку, які размешчана ў Менскай гімназіі нумар 23. Гэта беларускамоўная гімназія. Адна, напэўна, з адзіных, якая знаходзіцца ў цэнтры Менску, і там сабраліся выпускнікі гэтай гімназіі, а таксама іхныя бацькі. Як яны самі кажуць, яны прыйшлі, каб прыняць іспыт у членаў выбарчай камісіі. Часто те, кто готов какие-то дальнейшие действия предпринимать, чтобы все это закончить в пределах вот этой территории, этого участка? Хорошо, мы сейчас собираемся идти. Сейчас еще целая выбор. Так завершитесь, может, чтобы потом там какие-то организовывать. Одна охранник находит, снимает объект. Это где протокол? Почему? Тихо, да? Я ему показывал. Нет, минимально возможно. Голосовали и надеялись, что власть нам хотя бы скажет результат. Результаты мы видим сейчас на этих дверях. Здесь ровно ничего нету. Свет выключен. Вот эта вот группа людей, им не интересно. Они от нас уехали, похоже, тайно с черного хода. 3%.
Поэтому я предлагаю всем расходиться. Протокола сегодня нету. Будем пытаться подавать жалобы, ну, либо общаться. Что делать. Я вас благодарю всех. Давайте друг другу похлопаем за то, что мы здесь. Я предлагаю всем нам продолжать то, что у нас сегодня получилось, продолжать завтра, послезавтра и так далее до достижения нужного каждого из нас результата. Гэта кадры відэа, якія мы атрымалі з 23-й гімназіі, беларускамоўнай гімназіі, у якой таксама размешчаны выбарчы участак. Выпускнікі і бацькі выпускнікоў і вучняў гэтай гімназіі прыйшлі таксама быць сведкамі таго, як лічаць галасы на гэтым выбарчым участке. А у нас на сувязі карэспандэнт Алесь Пілецкі. Ён слухаў прэсавую канферэнцыю кандыдаткі ў прэзідэнты Светланы Тихановскай. Алесь? Привітання, Александра. Так, лічені хвилини тому скончилася прес-конференція. Коротко расскажу, что там было. Назвали на ее минимум 7 выборчих участков у Минску, в разных районах города, где Светлана Тихановская паводле официально вывешенных протоколов подлітых голосов, выніковых протоколов она перемогла с вялізным отрывом у Александра Лукашенки. Там гаворка ідзе ў 3-4 разы, калі Лукашенки там по 250-300 голосов, у Тихановской 800-900. Вось, як мінімум 6 таких участков было названо. Хутка информация об іх на нашем сайте з'явится, на запередадзеная. Светлана Тихановская пожертвовала членам выборчих комиссий, которые лічылі за гэтых участках голосы, и она поведомила, что колены будут звольнены за этот справедливый, правильный подлик. По ее словах, то она готова оказать им допомогу. Вот. Про дальнейшее деяние коротко, коли то штаб застает контактовать, сбирать звестки про телефоны выборчих комиссий по всей Украине. Ніякої ефективної інформації вони не мають, не працює інтернет, ніякої сувязі тут нема. И Тихановская так само сказала, оказывается, на Питание Свободы, где она выйдя зараз збирається вийти на вулиці города, поглядеть, что там відбувається на власні очі. Ось інформація прийшла після затримання і на сутички уже правоохоронців з демонстрантами. І вона сказала, що не буде цього робити. Її мета зараз збирати звістки про голосування і чекати офіційних виників, напевно, вже завтра. Раніше вони будуть озвучені Лідії Ярмошиної. Скептично Светлана Тихановская поставилася до виников экзит-полу, так само до виников голосования на закрытых участках, где Лукашенко набрал день президент около 80% голосов, и она только 6. Тихановская сказала, что в этом покоят только такие выники закрытых участков, их нельзя лечить основными, но и открытые участки, нагадаю, в этом специалисты, она тоже это само іншая подобная установа. Ну, калі коротко, то Тихановская застаецца ў штабе, зараніцца чакаць вынікаў і мяркуе, што мае шансы на перамогу. Алесь, я правильно зразумела, што Светлана Тихановская не плануе выходзіць на вуліцы цяпер? Нет. Не, я задав наўпростае пытанне пра такую магчымасць. Она сказала, што зараз яе статус з'яўляецца кандыдаткай ў прэзідэнты, і мне не дазваляе, і яна Дякую вялікі. Наш карэспандэнт Алесь Пілецкі слухаў прэсавую канферэнцыю кандыдаткі ў прэзідэнты Святланы Тихановскай. Паводле Святланы на 6 як мінімум участках у Менску яна перамагла ў Александра Лукашэнкі з вялікім адрывам у некалькі разоў. Яна таксама падзякавала кіраўнікам, членам гэтых выбарчых камісій на гэтых участках. А мы, найбольшая наша ўвага прыцягнутая да праспекта пераможцаў у Менску, там знаходзяцца нашыя карэспандэнты, там збіраюцца людзі, паводле падлікаў каля 1000 чалавек цяпер знаходзіцца там на вуліцах, там таксама ёсць праваахоўныя органы, ўжо адбыліся затрыманні, і мы таксама маем сведку, які знаходзіцца там на праспекце пераможцаў. Ці мы можам пагаварыць з гэтым чалавекам?
на жаль, ужо цяпер не можам. Нашы карэспандэнты накіроўваюцца таксама у бок стэлы. Ці хтосьці з іх цяпер на сувязі? Пакуль не, як толькі хтосьці будзе з іх даступны, мы адразу уключым яго ў эфір, каб распавялі пра тое, што адбываецца там. А паводле інфармацыі нашай Нівы у Баранавічах на плошчы Леніна, напэўна, гэта цэнтральная плошча Баранавіч, сабраліся, як паведамляе наша Ніва, 8-10 тысяч чалавек. Мы не маем пацверджання гэтай інфармацыі і не маем кадраў адтуль. І таксама чакаем, як толькі мы будзем мець візуальнае пацверджанне таго, што адбываецца на плошчы, на праспекце Пераможцаў, прабачце. Таксама ёсць сведчанні, што каля стэлы на праспекце Пераможцаў былі выкарыстаныя светашумавыя гранаты. Спачатку мы нават самі ў эфіры чулі выбухі гэтых гранат, не маглі зразумець, што гэта такое. Былі меркаванні, пасля з'явілася такая інфармацыя ў сацыяльных сетках, і ўрэшце наш карэспандэнт пацвердзіў, што так, гэта сапраўды было, аднак людзі ўсё яшчэ застаюцца там. І таксама людзі знаходзяцца каля участкаў. Мы мелі ў эфіры сведчанні аднаго з такіх назіральнікаў валанцёраў, да якіх нават выходзіў у Менскім участку, да якіх нават выходзіў старшыня камісіі і паведамляў ім пра тое, што цяпер адбываецца. Паводле афіцыйных падлікаў, лічбы, якія былі апублікаваныя і агучаныя старшынёй Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідіяй Ярмошынай на закрытых участках, гэта Александр Лукашенко мае 82% галасоў падтрымкі, і цяпер мы маем сведчанне ў эфіры аднаго са сведкаў таго, што цяпер адбываецца ў Менску на праспекце Пераможцаў. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, что там отбывается, что вы бачите? Много-много людей идут по противоположной стороне Кислочи от проспекта Победителей. И двигаются в сторону Стеллы. На той стороне минут 10 назад по мосту по Немиги примерно 150, я думаю, ОМОНовцев в полном мундировании побежали в сторону Стеллы. И тут байкеры, которые тоже, я так понимаю, поддерживают протест. Еще люди с флагами. Все направляются небольшими группками в сторону Стеллы. А скажите, калі ласка, колькі гэта чалавек? Ну, это сотни, тысячи человек, десятки. Я думаю, что на данный момент, я не знаю, по названию этой улицы, но вот так на ней сейчас, я думаю, находится 2000 как минимум. Скажите, калі ласка, а як вот праваахоўныя органы себе поводить, милиция? Пока не было у нас с ними встреч. Пока от Троицкого предместья мы дошли до вот тут перекресток, где много банков вокруг. Я просто не минчанин, ну, как бы бывший минчанин, давно не был. И поэтому и тут нету пока еще органов правопорядка. А скажите, калі ласка, что люди збираются робить? Вот яны дойдут до Стеллы, и что там будет? Никто толком не знает. Все жалуются на то, что нету никакой информации и нету доступа в интернет. И поэтому все пытаются сарафанным радио рассказать что-то на Стелле, но точно никто не понимает. И, в принципе, сейчас все идут посмотреть, наверное, обстановку и присоединиться, наверное. И там уже то, что происходит там, люди будут то же самое, мне кажется, делать. Люди хлопают в ладоши, люди размахивают флагами. Дякую. Вот у нас была информация, наш корреспондент был свидетелем того, что выкористовывались светошумовые гранаты. Вы бачили? Да, я слышал. Да, я бывший военный, я слышал несколько взрывов, которые я могу идентифицировать как шумозвуковые гранаты, да. А некалькі гэта колькі? 2, 3 ці больше? Я насчитал как минимум 3 хлопка, которые я точно уверен, что это были шумовые гранаты. А вот слухайте, вы як былы вайсковец, может быть, можете патлумачыць, для чаго выкарыстоўваюцца гэтыя гранаты, якое іхнае ўздзеянне? Обычно шумовые гранаты используются для устрашения
Таким образом, человек впадает в небольшую панику, и его легче тогда захватить, можно сказать так, как бы арестовать. И на других это имеет тоже сильное влияние, потому что, когда люди слышат такие взрывы, те, кто шел как бы с мыслью потусить, они уйдут. А те, кто шел с мыслью что-то сделать, они останутся. Дзякуй вялікі. Вот адзін з сведкаў таго, што адбываецца цяпер у Менску на праспекце Пераможцаў, быў у нашым эфіры. Таксама мы ведаем ад іншых карэспандэнтаў, паведамляе наша Ніва, што на вуліцы Кальварыйскай тысячы людзей ідуць у бок цэнтра ад станцыі метро Пушкінская. У іх таксама ў руках бел-чырвона-белыя сцягі. Паспрабуем у нашых карэспандэнтаў таксама пацвердзіць гэтую інфармацыю. Паводле інфармацыі Тутбай у Берасці людзі выйшлі на праезную частку на праспекце Машэрава, ідуць таксама са сцягамі, крычаць «Жыве Беларусь». Таксама там ёсць зафіксаванае выкарыстанне дымавых шашак. АМАП выкарыстоўвае такі ўстрашальны прыём, б'е ў свае шчыты. Карэспандэнт Тутбай перадае, што хтосьці разбіў вадкасць з нейкім хімічным рэчывам, людзям цяжка дыхаць, яны кашляюць. Гэта тое, што кажа карэспандэнт Тутбай, які, верагодна, знаходзіцца на месцы падзей. Усё гэта адбываецца ў Берасці. На стэле, гэта раён праспекта Пераможцаў, Тутбай таксама перадае, што шмат вельмі аўтазакаў і мікрааўтобусаў з танаваным шклом. Нагадуем, там знаходзяцца і нашы карэспандэнты, яны кажуць пра тое, што людзі ідуць у бок стэлы, і наша карэспандэнтка Інна Студзінская таксама з намі на сувязі. Інна? Алло, добрый вечер. Инна, добрый вечер, рассказывайте. Да? Добрый вечер. Я нахожусь зараз на скрыжаванні праспекта Пераможцаў и праспекта Машэрава. Тут некалькі таких очагоў. Тут народу даволі шмат, яны распарудзіліся по гэтаму скверу, тому что ўздоўж стаяць белы и этой самой такого колеру хаки и автобус. Вышли такие космонавты у полной амуниции со шлемами блескучими. Народ крыху адышоў, периодично кричит милиция с народом, армия с народом и великая концентрация людей по диагонали. Але пройти немагчыма, потому что перекрыты все гэтыя самые ходники, все переходы. И периодично по диагонали с того боку таксама вельмі гучные такие крики, таксама уходи, милиция с народом. Вот. Але тут было некалькі таких инцидентов. Я не ведаю, не могу сказать, что это были гарматы, гранаты. Были такие вспышки светла и 4 таких выбухи. И после этого вот гэтыя космонавты и вышли, оттеснили народ крыху вот у гэты сквер. И вот зараз уже хвилин 30 ніякага варушнюка нема, народ то периодично кричить не разыходится. Автозаки ездят, неяк вот так вот стоять, потом поедут, приедут. Вот. Зараз невеликая концентрация автозаков. Литерально 20 хвилин их было больше. Яны, може, а вот я бачу в іншому місці, далей. Яны просто розсяродилися. Вот зараз знову поехали автозаки. Выходят до хлопцы у повній амуніції з червоненького такого мазовського автобуса. Але вот народ стоит зараз на газоне. Вот знову некие выбухи пошли. И я так зрозумела, что чекают, разгоняют. Вот движуха знову выходит за автозаков у повній амуніції хлопцы. Але вельмі тяжко оценить, сколько тут народу. По-перше, тут довольно темно, и по скверику розсяродилися. И вот зараз знову яны оттесняют народ. Инна, вы можете гучно... Да. приблизно оценить, сколько там человек находится? Вот то, что вы бачите. Вельмі тяжко оценить, бо тут кусты, дрэвы, яны кубками стоять.
Плюс я абсолютно не бачу, колькі па дыаганалі там шмат народу на іншым баку, але перайсці немагчыма. Я бачу народ просто вот каля стэлы на ахоўніку гэтым, таксама на горачцы. І таму колькасць вельмі цяжка ацэніць, бо такая няроўная тут мясцовасць і просто кубкамі. Але калі я ішла по проспекту Машерова, то вот такая движуха, вельмі гучна сігналілі машыны, такое ўражанне, што народу ішло сюды шмат. А як яны расцяродзіліся, вот іншае пытанне. Але пакуль не разыходзяцца. Ёсць цяг... Ой, некія выбухі пайшлі сур'ёзныя ўжо. І сполахі, і шумавыя гарматы, бо там дым. На другім баку народ не разыходзіцца. Усе з цікавасцю глядзяць, што там. Некі такі пах пайшоў. Так што не ведаю, што, але выбухнула так добра. І дым і валіць. Вот все, что пакуль могу Наша сказать. корреспондентка Інна Студзінская перадае з праспекта Пераможцаў. Яна кажа, што яна сведка такіх светлавых выбухаў. Раней сведка гэтых падзеяў былы вайсковец, сказаў нам, што гэта дакладна па ягоным досведзе светашумавыя гранаты. Таксама паводле карэспандэнтаў Тутбай на праспект Машэрава прыехаў кіраўнік менскага МАПу Дмітрий Балаба. Ён стаіць пасярод дарогі на вуліцы на праспекце пераможцаў з двух бакоў выстрэлілі аўтазакі, каля пераходаў розныя ёсць людзі, яны абмяркоўваюць тое, што адбываюцца, і таксама выгукваюць міліцыя з народам. Таксама паведамляюць, што журналісты бачылі, як на дарозе сядзеў чалавек, у якога была на спіне надпіс, быў на спіне надпіс «Прэса», ён трымаўся за галаву, а вакол яго стаялі супрацоўнікі праваахоўных органаў. Пазней мужчына лёг на газон, потым яго ўзялі пад рукі і павялі за аўтазакі, бо ён не мог ісці сам. Гэта паведамляюць карэспандэнты Тутбай. У станцыі метро Міхалова на праспекце Дзяржынскага цяпер чуваць ганьба, і машыны, якія прыязджаюць, сігналяць. Праспект Дзяржынскага і метро Міхалова – гэта далёка ад праспекта Пераможцаў, ад цэнтра Менску. То бок можна меркаваць, што людзі збіраюцца не толькі ў цэнтры Менску. І самая такая трывожная інфармацыя з Берасця. Там сутычкі з міліцыяй прымаюць маштабны характар. Усё гэта перадаюць карэспандэнты Тутбай. Калону пратэстуючых выцеснілі на тратуары, бо ў пэўны момант яна расцягнулася па шырыні па ўсёй праезнай часткі праспекта Машэрава, гэта 150-200 метраў, таксама затрымліваюць людзей. Карэспандэнт таксама бачыў, карэспандэнт Тутбай, гэта ўсё паведамленне партала Тутбай, як пратэстуючыя, з боку пратэстуючых у міліцыю паляцела пластыкавая пляшка з вадой, і хтосьці за МАП падняў яе і кінуў назад у пратэстоўцаў. Вось такія звесткі мы маем з Берасця. Паводле інфармацыі розных выданняў, паводле інфармацыі, напрыклад, нашай Нівы у Баранавішах таксама збіраюцца тысячы чалавек, сабраліся на плошчы. Ёсць затрыманні ў розных гарадах у горадні і ў Віцебску. Пра гэта мы паведамлялі раней. Гэта адзінкавыя затрыманні, гэта тое, што мы ведаем на цяперашні момант. Дакладнай інфармацыі ў нас пра гэта няма. Тое, што вы бачыце цяпер на сваіх экранах, гэта людзі, якія сабраліся каля выбарчага участку ў Менску, які размяшчаецца ў гімназіі нумар 23. Самі яны кажуць пра сябе, што былыя выпускнікі гэтай гімназіі альбо бацькі выпускнікоў, і яны прыйшлі, каб прыняць іспыт у членаў выбарчай камісіі. Вот гэтыя кадры літаральна некалькі дзесяткаў хвілінаў былі знятыя. Цяпер у нас на сувязі наш карэспандэнт Олег Грудзіловіч. Ён знаходзіўся на Нямізе і на праспекце Пераможцаў, так якраз там, дзе збіраюцца людзі. Спадар Олег, слухаем вас. Што ў вас адбываецца? Ну, вось упершыню з 2010 года я зноў на месцы, дзе гучаць дубінкі об шчыты. Я знаходзіўся каля галерэі Мінск, это гандлёвы цэнтр. Напярэдадні
проспект Переможцев был перекрыт улицей милициантов от Палаца спорта до галереи, до кинотеатра «Москва». После этого пошло вытеснение людей. Я уже бачил первые затримания. Подъехало к центру 3 автозаки, людей стали хапать и затрымливать. Люди протягивают, кричать: «Живи Беларусь, уходи!» Вот. Ну, сутичек таких теперь нема. 10 хвилин тому, на 15 хвилин тому была одна сутичка, коли демонстранты прорвали возле фирменного магазина, прорвали ланцуг невеликий милициантов и оттиснули милициантов. Но теперь вот вертаются на обратный бок, ближе хоть до манежа старого, в предместе, люди будут сказать, шмат людей вместо бежит отсюда, вместо остается и протягивая скандировать: «Живи Беларусь, уходи». Вот. Некоторые люди прямо по милициантам идут, вертаются, как бы, да, но их никто не хапает, а некоторых уже схватили. Ну, вот тут такие події відбуваються скоречливые. Спадар Олег, скажите, калі ласка, вот дзеянні правоохоўных... Вы чуете: «Живи Беларусь, кричать и уходи». Зараз вот якраз ланцуг милицианта плотным таким, плотной такой массой, в 3 ряда проходят мимо галереи Минск, стучать у щиты, части милициантов, некие боевые выключи. Вот. А перед ними девчонка, Саша, 3% не боится. Вот. Я был не в мой телефон, сказал, я бы ее сфотографовал. Она не боится нигде, а за ней бачите его списать. Вы чуете, да? Вось гэты гук, які мы чуем... Ребята, по моим подлитам, тут не имеешь за 200 человек, я теперь бачу. Ранее было еще больше. Мистаска побегла туда до Стелы. Вот. А демонстрантов, да, люди отбегли отсюда, и уражение, что можно несколько сотен. Еще 10 хвилин тому было 2-3 тысячи. Люди вельми хутко, так сказать, отбегают, вертаются. Вот то, что тут отбывается, мне нагадывает вот эту нашу теперешнюю предвыборчую кампанию, когда один день был за оппозицией, другой день был за владой, и вот так и тут отбывается. Дякую вялікі, спадар Олег. Наш корэспандэнт Олег Груздзіловіч на праспекце Пераможцаў кажа, што цяпер там некалькі сотняў чалавек пратэстоўцаў, якія выйшлі, напэўна, каб паказаць сваю... Нават не будзем меркаваць, дзеля чаго выйшлі гэтыя людзі. Мы не ведаем, не размаўлялі з імі яшчэ, але людзі знаходзяцца ў цэнтры горада, на праспекце Пераможцаў. Там таксама сканцэнтраваныя праваахоўныя органы, там ёсць АМАП, і паводле апісанняў, якія даюць нашыя корэспандэнты, гэта падобна, ну, напрыклад, на 2017 год, калі 25 сакавіка таксама ў цэнтры горада былі шэрагі АМАПу, і мы нават, калі размаўлялі з нашым корэспандэнтам, чулі вот гэтыя гукі, калі АМАП б'е дубінкамі па шчытах. Такім чынам яны распалохваюць людзей. І Олег Груздзіловіч, наш корэспандэнт, пацвердзіў, што яшчэ некалькі хвілінаў таму людзей было каля 2-3 тысяч, цяпер там застаецца некалькі сотняў. І мы таксама маем аднаго са сведкаў гэтых падзеяў у нас на тэлефоннай сувязі. Нагадаю, што вялікія праблемы, не вялікія, а проста няма інтэрнета і няма доступа да іншых сайтаў, і мы не маем мобільнай сувязі па мабільным інтэрнэце з нашымі корэспандэнтамі, але адзін са сведкаў гэтых падзеяў у нас на тэлефоннай сувязі. Добрый вечар. Да, добрый вечер. Добрый вечер. Расскажите, коли ласка, где вы и что отбывается вокруг вас? Я сейчас нахожусь на Стеле, прямо на перекрестке. Здесь достаточно очень много людей, скандируют «Живи Беларусь». ОМОН периодически приезжает, использует светошумовые гранаты, пытается разогнать толпу. Очень много дыма, очень много автозаков. Народ стягивается от Немеги. Была колонна ОМОНовцев, которая отогнала всех от галереи в сторону Стеллы. Люди собираются наверху на Стелле, скандируют, появились флаги «Погоня». Я не могу, вот я сейчас спустился, просто не могу оценить количество людей, но стало намного больше. И самый большой
собрание людей, их сразу же используют светошумовые гранаты, какие-то взрывы дымовые и пытаются разогнать народ. Ну, то есть вот пока все, что я могу сейчас здесь сказать. А скажите, калі ласка, люди вот перасоўваюцца кудысьці, ці яны меркавана ішлі да стэлы? Я так понимаю, что люди подтягивают, так как было перекрыто очень много дорог и проспектов, то люди стали обходными путями сюда стягиваться, много ходят дворами, и это правильно. Вдоль проспекта сейчас идти достаточно опасно, потому что автозаки курируют проспект и сразу же могут выдергивать одиночек и небольшие группы. Поэтому народ старается как-то обойти к стелле с разных сторон. И я так понимаю, что сейчас все только продолжает стягиваться. Много-много людей выходят, особенно после использования светошумовых гранат. Я вижу, что с разных сторон, с 4 сторон идут толпы, и да, все стягиваются примерно сюда. А скажите, калі ласка, вот гэтай светошумовыя гранаты, як яны дзейнічаюць, як люди на іх рэагуюць? Я не вижу конкретно, как их закидывают, но слышны взрывы периодически, там 4-5 поочередно, большие толпы света, много дыма. Народ с этого места сразу же начинает разбегаться в стороны, отбегают, но достаточно действуют грамотно, мне кажется, потому что далеко не убегают, как только все стихает, возвращаются обратно. Ну и периодически пытаются отбегать, когда подъезжают к проспектам автозаки, либо какие-то затонированные микроавтобусы, откуда могут выскочить люди в штатском. А скажите, калі ласка, вот дзеянні праваахоўных органаў, гэта такая масштабная, выглядаюць як такая масштабная аперацыя, то бок там АМАП вот шэрагамі просто стаіць, ці гэта кропкавыя затрыманні? Простите, можете повторить, пожалуйста, сейчас все аплодируют, поддержку, подняли очень большой флаг погони на стелле, и тут просто безумствуют и радуются. Дякую. Расскажите, калі ласка, як дзейнічаюць праваахоўныя органы? Я не знаю, ну, мне кажется, с чрезмерной жестокостью, потому что нет никаких провокаций со стороны людей, никто не агрессивничает, народ просто стоит, в основном хлопает и просто скандирует, но вот применение светошумовых гранат, мне кажется, это по перебору, и друзья подходили прямо к перекрестку, вроде бы пытались общаться с представителями органов власти, говорили, что там вроде есть адекватные люди, которые просто говорят, уходите отсюда, сейчас будет плохо, но вот я не вижу, какие именно отдельные группы правоохранительных органов действуют достаточно жестоко. То есть я только слышу результаты взрывов, результаты там криков «убегаем» и как люди все бегут откуда-то. Скажите, калі ласка, як вы думаете, чаму люди собрались в этом месте? Ну, понятное дело, потому что это просто насмешка над нами, над нашим волеизлиянием, над народом Беларуси, потому что так нахально врать народу своему собственному, показывать такие цифры, как 80%, это просто издевательство. Поэтому мы хотим показать, что вот, как там сказали, что у нас там 6% только, но вот мы хотим показать, сколько 6% сегодня выйдет, и показать ему, сколько нас на самом деле. Скажите, а чему вы не доверяете этой лічбе 80%? Ну, явно ж на стеле теперь не собралось еще 80%. Нет, я точно этим не доверяю, потому что я верю в альтернативные способы подсчета. Очень много людей, которые поддерживают Светлану Тихановскую. Есть альтернативный способ подсчета «Голос». Там зарегистрировано 1 миллион человек, и это 20% от избирателей. И я уверен, что там намного больше, чем 6% будут Тихановскую. Как только получится нам отправить те фотографии, которые мы сделали на своих избирательных участках, и показать, сколько там на самом деле нас было. А еще сколько людей стояли в очереди, и их не пустили проголосовать. Там тоже стояло большинство с белыми лентами, которые просто за перемены и мирным, честным способом хотят просто сменить действующего президента на другого, и это абсолютно нормально. Это мировая практика, и мы просто хотим этого, и все.
Дзякуй вялікі. Адзін са сведкаў таго, што адбываецца цяпер на праспекце Пераможцаў, пацвярджае нам, што людзі сабраліся там, каб выказаць сваю незгоду з лічбамі, якія ўжо агучвае Цэнтральная выбарчая камісія. Паводле дзяржаўных экзіт-полаў у Александра Лукашэнкі 79% галасоў падтрымкі. Мы таксама атрымалі звесткі афіцыйныя паводле пратаколаў. Назіральнікі нам даслалі, колькі чалавек прагаласавала за Святлану Ціхановскую на выбарчых участках у Новай Баравой. Гэта такі новы раён, заселены ў асноўным маладымі людзьмі. Мы таксама мелі жывую трансляцыю сёння з гэтага раёна, дык там 2 участкі. І на адным з іх 90% выбарцаў прагаласавала за Святлану Ціхановскую, на другім 85%. Наш корэспандэнт Алесь Пелецкі з намі на сувязі. Питання, Олександра. Я знаходжуся зараз на мості Праздник Світла, на побаченні там до Галя, 35. Это ближайшие целые, да, уже Великой войны. И люди вертаются, зараз они приходят целые и идут назад к Поэтому людей бедные шмат, но находится несколько тысяч человек, как минимум. Мы скандуем за весь Беларусь, маленькие, и мы поговорили с некоторыми просто соусами, по их словах, целый вживался жесткий довольно людей правоохранительных органов, людей с щитами, заштурховывали стулья, нацолки, так само выпирисовывали какие-то шумовые гранаты. Мы этого не бачили, однако чули насамрэч выбухи, якія адбываліся в районе Стэлы. І зараз гэтых выбухаў няма. Так само я не бачу вялікай колькасці спецназу, лишь толькі машины міліцейскія, якія просто перекрываюць подъезды до Стэлы. Александра. Дзякуй вялікі, Алесь. Вось ты кажаш, што людзі ідуць ад Стэлы. Гэта значыць, што яны ўжо пакідаюць гэтае месца пратэстаў? Яны пакідаюць гэта месца, не змяшаюцца на ходніках. Ідуць, вось па Масці, я зараз Беларусь, я не знаходзіцца зараз па можа, чуеце, захід і так само затягиваются еще идти. Зараз я подойду к гостям протестующих, спитаю, что там было. Добрый день. Смотрите, Радио Свобода. Можете рассказать нам, что там было у Селестана университете? Щиты шли. И все щиты согнали к стеле, и потом народ полностью. Ну и там взрывали они. Ну кто разбивался через остров сюда, и вот сюда. Ну там остались тоже люди. Ну похватали многих. А пошли в открывание, так? Точно, конечно. Судовые потери этих выбухов? Нет, не видел. Видел только взрывы светом, но кто там был, честно не летит. Александр, это был один из участников протестов, який вертається зараз праз мост по Сіслачі, і він вертається від Стели. Ось він розказав нам коротко, що там бачив. Дзякуй вялікі, Алесь. Заставайся, калі ласка, з намі на сувязі. Калі гэта будзе магчыма, будзем чакаць новых уключэнняў са Стэлы у Менску на праспекце Пераможцаў. Па розных звестках некалькі сотняў да некалькіх тысяч чалавек сабраліся. Мы размаўлялі з адным са сведкаў гэтай акцыі, і ён кажа пра тое, што людзі ўсё ж такі выказваюць нязгоду з афіцыйным падлікам галасоў, з лічбамі, якія былі агучаныя паводле дзяржаўных экзіт-полаў. 79% мае Александр Лукашенко. У эфіры расійскага тэлеканала «Дождь» прэтэндэнту кандыдату ў прэзідэнты Валер Цапкала, які разам са сваімі дзецьмі падчас выбарчай кампаніі пакінуў Беларусь, апасаючыся пераследу. І сёння стала вядома, што ягоная жонка, удзельніца аб'яднанага штабу Вераніка Цапкала, таксама з'ехала з Беларусі, была ў Расіі. Яна прагаласавала на выбарчым участку ў Маскве. Адтуль выходзіла ў жывы эфір, патлумачыла, што яна хацела ў гэты важны для Беларусі дзень быць са сваімі дзецьмі. Дык вось цяпер Валер Цапкала заявіў, што ягоная
жонка Вераніка вяртаецца ў Беларусь, каб падтрымаць Калеснікаву і Ціхановскую, хаця сам Валер Цапкала быў супраць гэтага. Валер Цапкала доўгі час быў чалавекам з блізкага асяроддзя Александра Лукашэнкі. Ён стваральнік парку высокіх тэхналогій і быў першым такім нечаканым прэтэндэнтам у кандыдаты на гэтых прэзідэнцкіх выбарах. Аднак Цэнтральная выбарчая камісія яго не зарэгістравала. Паводле ягонай інфармацыі ад ягонага штабу ён лічыць, што яму не залічылі каля паловы галасоў аддадзеных у ягоную падтрымку. Ну, то бок, ён не згодны з тым, што ён не быў зарэгістраваны кандыдатам у прэзідэнты. Мы таксама маем відэазапіс звароту Святланы Ціхановскай. Ці ён яшчэ падрыхтаваны, ён яшчэ рыхтуецца, і як толькі ён будзе гатовы, мы пакажам вам, што кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Ціхановская сказала, з якім зваротам выступіла да людзей. На закрытых участках Лідія Ермошина, старшыня ЦВК, агучвала гэтыя лічбы ўжо пры канцы выбарчага дня. Закрытыя участкі — гэта шпіталі, гэта вайсковыя часткі і гэта месцы зняволення. І паводле гэтай афіцыйнай інфармацыі у Александра Лукашэнкі на закрытых участках 82% галасоў у ягоную падтрымку, і у Светланы Ціхановскай 6% 98 сотых. Гэтыя лічбы мы ўжо абмяркоўвалі з нашым палітычным аналітыкам Віталём Цыганковым. Віталь, вот гэтыя пратэсты, якія, як мы ўжо маем пацверджанне, ўсё ж такі ад саміх сведкаў гэтых падзеяў, людзі выйшлі, каб выказаць незгоду з афіцыйна агучанымі лічбамі. Ці яны могуць нейкім чынам паўплываць на хаду падзеяў у Беларусі, ці ўсё будзе так, як кажа Александр Лукашенко, што сітуацыя не выйдзе з-пад ягонага кантролю? Ну, конечно, на дадзены момант, я думаю, не варта рабіць такіх прагнозаў. Все будзе залежаць ад таго, наколькі гэтыя пратэсты разгарнуцца. Ну, і мы бачым, ва всякам разе, што можна дакладна сказаць, што ўлада, якая нібыта заяўляе, што ў яе 82%, на самой справе вельмі сур'ёзна баіцца гэтых пратэстаў, нарастання, і таму яна выбрала тактыку сённяшняга дня прыдушыць іх у зародку. То бок Менск быў перакрыты, па Менску ездзяць вайсковыя аўтамабілі ды і аўтазакі. Вось самыя все установы Менска абложаны проста неверагоднай колькасцю супрацоўнікаў сілавых структураў. І зараз мы бачым, што адбываецца там, каля стэлы, паколькі стэла гэта была аб'яўленая загадзя месца збора. У многіх тэлеграм-каналах людзі заявлялі, што прыйдуць туды, каб выказаць свой пратэст, выказаць сваё меркаванне. Вось, і натуральна, што незалежна ад таго, якія вынікі выбараў, значная частка людзей вырашыла туды прыйсці. Ну, але, напэўна, цяпер яшчэ многія людзі проста стаяць па-ранейшаму каля выбарчых участкаў. Гэта таксама была частка ідэя і частка плана, напрыклад, той жа каманды Ціхановскай ці каманды Бабарыкі. Так што гэтыя людзі не сканцэнтраваны ў адным месцы, таму нельга казаць, нельга ацэньваць колькасць удзельнікаў падзеяў зараз каля стэлы, паколькі многія патэнцыйныя удзельнікі пратэстаў проста сёння знаходзяцца ў іншых месцах, і вы вырашылі, што в стэлу трэба прыходзіць пазней альбо прыходзіць, можа быць, заўтра. Так што на гэты момант падзеі толькі разгортваюцца, не будзем даваць ім некую такую адназначную ацэнку. Ну так, паводле паведамленняў іншых карэспандэнтаў, таксама досыць вострыя падзеі разгортваюцца ў Берасці. Там некалькі соцень чалавек знаходзяцца на цэнтральнай вуліцы, і паведамлялася, карэспандэнты Тутбай паведамлялі пра пэўныя інцыдэнты з праваахоўнымі органамі, з АМАПам. Таксама у Баранавічах мы ведаем, што наша Ніва паведамляла пра некалькі тысячаў чалавек на плошчы Леніна. Віталь, скажыце, калі ласка, вот мы сёння былі з рэпартажам з Новай Баравой. Гэта такі незвычайны, у прынцыпе, раён, які лічыцца досыць заможным, і там жывуць
маладыя жыхары, з імі размаўлялі нашыя карэспандэнты і перадалі нам такія лічбы, што на 2 участках у гэтым раёне Святлана Ціхановская займела на адным 90, на другім 85% галасоў. Ці гэта сітуацыя вот на 2 гэтых участках можа нам праліць святло на іншыя, на тое, што адбывалася на іншых выбарчых участках? Ці можна неяк гэтыя лічбы праінтэрпрэтаваць агулам у дачыненні да ўсёй краіны? Ну, безумоўна, калі гэтыя лічбы праўдзівыя і афіцыйна будуць прызнаныя такія вынікі і на гэтых участках, і всего трэба паведаміць нашим гледачам, што сама Ціхановская заявіла, што на 7 участках Менску ёсць афіцыйна пацверджаныя дадзеныя, нібыта ёсць афіцыйна пацверджаныя дадзеныя, дзе Ціхановская перамагае Лукашэнку з значнай перавагай, то гэта якраз будзе адзін з тых момантаў, з тых кропкаў, якія ставяць пад сумнеў усю афіцыйную карціну галасавання. Як мы ўжо сапраўды абмяркоўвалі, у Беларусі выбараў няма, і гэтыя лічбы спісваюцца зверху, падаюцца зверху, і потым ужо канкрэтныя участковыя камісіі павінны проста выдаваць і пацвярджаць гэтыя лічбы нейкімі сваімі дзеяннямі. Але адбыўся недзе збой. У нас на сувязі карэспандэнт Алесь Пілецкі, ён на праспекце Пераможцаў, там, дзе збіраліся людзі. Алесь? Так, пан Александра, на самой справе мы зараз знаходимся з оператором на Вяликом Крыжаванні, ля стелы музея Великой Отечественной войны, и бачим, что тут отбывается перекрытый проход на эту шерагами спецназовцев, черным, схемах, там мандрованниками, не пускают людей, несмотря на казахов, собрались на мосте, и движение, да, походный парк, самое интересное, это с горку для музея Великой Отечественной войны, и остальные не могут просто пройти, не могут пройти так само вдруг проспекта, до Бедолей, до Викторины и до Палаца Незалежности. Зараз я не бачу супрацьстояння навколо демонстрантів з спецназом. Однак, коли вони підходили, то чули, бачили несколько вибухів, це шумові гранати, це на самой справі такі вельми робить ураження, вельми гучно, і просто велика кількість світла в цей момент відбувається. Зараз ми бачимо розстроєння спецназа, і вони довольно рисуються день по день. Я зараз прошу присутніх з нами поговорити, розказати, що відбувається. Добрий день. Мы живем на эфире, раз можете рассказать, что тут давно, что тут значит? Не очень давно, конечно. Вот. Я тут вижу очень много милиции. Вот. Она шла по проспекту, она оттесняла там. И в конце концов она всех оттеснила сюда к цели. Вот. Но очень много народу стоит, собственно, на стеле, на этом пригорке. А также очень много народу, я не знаю, как называется. Знаете, как называется, нет? Вот. А с других сторон милиция все прикрыла. Вот. Я думаю, что это будет продолжаться еще часа 4, наверное, 5. А хиба что вы тут разгоны, силовые деньги, выпуски светошумовых гранат. Да. То есть каждые 15 минут примерно 2-3 светошумовые гранаты звучат. Лично я не видел, как хватали людей. Я пришел в общем, просто да, вот сначала с проспекта полностью, в Лимиде там шли вместе, считали, вот дошли до сюда. То есть все, теперь на проспекте никаких лишних, как стаймер. Сейчас там все на сцене и за сценой. Могу сказать, что вы тут робите, что вы идете додому? Ну, мне кажется, что Александр Григорьевич нечестно выиграл эти выборы, нечестно выиграл предыдущие выборы. На самом деле, как бы видно по результатам, вот, например, предыдущих выборов, да, что все подделано, все рисуется подчистую, никакой связи с тем, что в урнах с подсчетом. Подсчет не имеет никакого отношения к тому, что вывешивается на УИКах утром. Причем это не этих выборов касается. Касается 15 до 10 года.
Вот. Ну, как бы, я думаю, что надо здесь постоять любому, кто любит Беларусь. одного з Олесь, дякую. Бачу, я як хутки під'їжджаю просто з заключеними мигалками, однак вони не спиняються тут, як подобрати когось із потерпілих, а приїжджають далеко. Їм просто тут треба проїхати, вони мають великі складності з проїздом, тому що весь проспект почти перекритий просто людьми у спецвопрат і міліціянти, які зараз тут знаходяться, не перекрили подъезды, проходы, немагчыма далей тут пройти. Люди протягивают скандовать лозунги, яны датычаць все сённяшніх выбораў, нягледзячы на то, што вынікі яшчэ сильно не абвешчаны, но пакуль тут бачна вельмі шмат людзей, якія напэўна мяркуюць, што гэтыя вынікі не будуць справядлівымі. Александра. Дзякую. Алесь Пілецкі знаходзіцца на праспекце Пераможцаў. Гэта наш карэспандэнт. А карэспандэнты Тутбай перадаюць, што на праспекце Пераможцаў у раёне Стэлы аўтазак збіў чалавека, які стаяў на праезнай частцы. Пра гэта карэспандэнтаў Тутбай паведаміў відавочца. Мы не маем пацверджання гэтай інфармацыі. Нібыта чалавек упаў, да яго падбеглі людзі, іх сталі закідваць светашумавымі гранатамі. Приехала хуткая дапамога. Такая информация передаецца порталам Тутбай. Таксама паведамляецца, што ў Менску на мосце ад вуліцы Богдановича да Немігі стаіць вялізны корак з аўтамабіляў. Аўтамабілі сігналяць, людзі выходзяць са сваіх аўтамабіляў, некаторыя забіраюцца на дахі машын і паўсюль гучыць песня «Перамен». Самыя такія цяпер трывожныя падзеі адбываюцца ў Баранавічах. Гэтую інфармацыю нам перадалі карэспандэнты мясцовага выдання «Інтэкспрэс». У іх таксама няма доступу да сайту. Яны паведамляюць, што некалькі тысяч чалавек сабраліся у цэнтры Баранавіч і рушылі да райвыканкамаў, і таксама для іх разгона выкарыстаныя светашумавыя гранаты. Журналісты Тутбай, як і нашыя журналісты Радыё Свабода, які знаходзяцца на праспекце Пераможцаў, паведамляюць, што гучаць гукі, якія падобныя да стрэлаў. Верагодна, гэта тыя самыя светашумавыя гранаты, сведкамі выкарыстання якіх былі нашыя карэспандэнты. На праспекце дым. З аднаго боку праспекта Пераможцаў ідзе вялікі ланцуг сілавікоў з жалезнымі шчытамі. Яны выстраіліся вакол праезнай часткі і шчытамі да праезнай часткі. Таксама Тутбай пацвярджае інфармацыю, якую мы раней атрымалі ад назіральнікаў наконт галасавання на ўчастку ў Новай Баравой. Там перамагла Святлана Ціхановская, у яе 1248 галасоў, а у Лукашенка нібыта 83. Мы, конечно, хотели б мець здымак гэтага протокола з-за таго, што такія вялікія праблемы з сувяззю. Мы не можам візуальна пацвердзіць гэтую інфармацыю. Цяпер у нас на сувязі наш карэспандэнт Олег Груздзіловіч. Ён знаходзіўся на праспекце Пераможцаў, якраз такі ў месцы акцыі пратэста. Спадар Олег. Я знаходжуся зараз ось на лестнице, якая везде до кафедрального собору. Тут сотні протестовців з білчоними стягами перекрили рух транспорту на Немізі побач з мостом Просвіслач. І стоять автомобілі, сотні автомобілів стоять на Немізі. Один бок і другий. І на проспект Пераможців, що ось підійматися мимо манежа. Так само рух спинений. Люди скандують «Уходи, живе Беларусь», і шмат оваций гучить і ходять по проспекте. Ось такий транспортний колапс учинили протестовці, які вийшли на вулиці Менська в цей момент. Силу правоохоронців тут увогуле не бачно. Ні справа, ні зліва, ні куди поділися ці ланцюги, з міліції не зрозуміло. Олег Груздзілович... Люди кричат «Живе Беларусь, живе Беларусь». В основном это молодь, шмат людей пришло с улицы Гандлёвой, шмат это тех, кто был вытеснут из проспекта Пераможцев. Долучаются те, кто идут от центра, мимо соборов.
Живе Беларусь, кричать усе запр, люди скандують бесперапынна. Рух автомобилей спынены. Спадар Олег, ці у вас была магчымасць пагаварыць? Александра? Ці у вас была магчымасць пагаварыць з людзьмі? Чаму яны там знаходзяцца? Олег Груздзіловіч з намі на сувязі. Ён у іншай трохі частцы праспекта Пераможцаў, і там зусім іншая сітуацыя, калі каля стэлы, гэта частка, якая далей ад цэнтру гораду, далей ад праспекта Незалежнасці, там ужо жорсткія затрыманні і выкарыстанне светашумавых гранат, і людзі ўжо нават пакідаюць гэтае месца, як казаў нам Алесь Пілецкі. То вот на гэтай частцы на Нямізе, там па сведчаннях нашага корэспандэнта Олега Груздзіловіча не так шмат праваахоўных органаў, няма затрымання, і людзі так знаходзяцца просто на месцы. Цяпер мы маем запісаны відэакаментар, запісанае на відэа выказванне кандыдаткі ў прэзідэнты Святланы Ціханаўскай. Я так разумею, што яно было запісанае ў штабе Віктара Пабарыкі, дзе Святлана Ціханаўская знаходзіцца з учорашняга дня. Яна прыехала туды, бо мела пэўныя апасенні наконт сваёй бяспекі. О 22-й гадзіне адбылася прэсавая канферэнцыя ў штабе, і мы можам паглядзець, як это было. Я хотела бы дать немножко цифр по подсчету голосов по протоколам, которые вывешены в некоторых участковых комиссиях в городе Минске. Участок для голосования номер 51 Октябрьского района Александр Лукашенко набрал 394 голоса, Светлана Тихановская 1226 голосов. Участок номер 70 Первомайского района Александр Лукашенко 686 голосов, Светлана Тихановская 1023 голоса. Участок номер 38 Первомайского района. Нет, подождите. Участок номер 37, прошу прощения, Первомайского района. Александр Лукашенко 297, Тихановская 848. Я дороже. Да? Это информация по тем участкам, где уже произошел подсчет голосов, вывешены протоколы подсчета голосов. Подсчет голосов продолжается. Мы будем информировать также дополнительно. И передаю слово кандидату в президенты Светлане Тихановской. Светлана. Спасибо. Ой, друзья, это вот только что новости такие пришли, конечно, неожиданно, но я в это верила на самом деле, потому что в этом году мы видим, какие просто беспрецедентные вещи происходят с нашими людьми, с нашим любимым белорусским народом. Вся избирательная кампания вообще показала огромную поддержку белорусского народа, начиная с сбора подписей в поддержку претендента, когда им приходилось выстраиваться в очереди, чтобы оставить свои подписи за меня, и за Виктора Бабарика, и за Валерия Цыпкала. И мы видели то огромное количество людей, которые приходили к нам на митинги объединенных штабов. И такого в Беларуси просто раньше никогда не было. И вот сейчас люди приходили голосовать. И мы видели огромное количество людей в белых браслетах. Да? Это был маленький шаг, но он был очень важный, потому что мы издалека видели людей, которые приходили голосовать за перемены. В этом году было невероятное количество наблюдателей, которые хотели видеть, как подсчитывают голоса. К сожалению, не все получилось у нас со стороны наблюдателей, но мы старались как могли. Несколько человек даже смогли зарегистрироваться в избирательной комиссии, что тоже подвиг. Поэтому то, что произошло сегодня, вот то, что озвучила Ольга, вы понимаете, это все закономерно. И вы знаете, наши люди просто проснулись. И я очень рада, что
они стали активно участвовать в политической жизни нашей страны. И я много говорила о том, что в этом году люди переступили свой страх наконец-то. Многие из них, многим еще это предстоит сделать, многие уже это сделали. Я волнуюсь немного, как обычно, да. Вот, и я хотела сказать спасибо большое всем людям. Хотела сказать большое спасибо, поблагодарить всех людей, которые были рядом с нами все это время, наши штабы, волонтеров, которые нам очень активно помогали. И вы знаете, я считаю, что мы уже победили, потому что мы победили свой страх, мы победили свою аполитичность, мы победили апатию и безразличие. А это, знаете, такие победы, которые важнее всех остальных побед очень важные победы, да, в жизни каждого человека. Поэтому спынілі відэазапіс прэсавай канферэнцыі са Святланай Ціхановскай. Вострыя падзеі разгортваюцца на праспекце Пераможцаў. На сувязі наш карэспандэнт Алесь Пілецкі. Туды сабраліся людзі, якія выказваюць нязгоду з афіцыйнымі лічбамі, якія ўжо былі агучаныя. Алесь? Так, Александра, мы знаходзімся, працягваем тут каля стэлы быць. І ось на наших очах адбываўся ўжо скончыўся старавы гон жорсткіх той часткі пратэстуючых, якія былі бліжэй да стэлы, на ўзгорку, бліжэй да ўваходу ў музей Вялікай Отечественной войны. Они были тут выцеснены людьми в форме, с щитами, и при этом закидывали демонстрантов светошумовыми гранатами, и это так выглядало доволі жорстко. Ми не бачимо адсюль ці великі терпіли, але зараз ще ця підготовка у зборах для будинку, заходу в будинок музею Великої Отечественної війни зачищений, там просто більше немає. Тепер 15 щитами часто війни вистрілюється просто на увесь проспект, у моста рассыпаться. Тут теперь основная группа людей, не 5000 человек, и, максимум, зараз почнется свой разгон участки демонстрантов. Ну и как мы тут находимся, зараз мы будем переместиться, как не тратить так само от Дякую, Алесь. Ці можна ацаніць, вот колькі чалавек ты бачыў удзельнічае? Гэта сотні, гэта тысячы чалавек? Это 1000 человек. И я могу бачить только тех, которые на 100% находятся тут, которые находятся в іншых буквах. Ну, это говорка про 1000 человек, их на самом деле вельмі шмат. Это протестантов, протестующих. Алесь Пілецкі, наш карэспандэнт, стаў сведкам разгону часткі дэманстрантаў, якія сабраліся на праспекце Пераможцаў. Алесь, мы слухаем. Перарвалася з ім сувязь, мы вернемся да Алеся. Як толькі гэтая сувязь узновіцца, Алесь распавёў пра тое, што частка з гэтых дэманстрантаў была жорстка разагнаная з выкарыстаннем светашумавых гранат. Апошні раз, калі выкарыстоўвалі светашумавыя гранаты вот на такіх масавых акцый, я асабіста памятаю 2006 год. Пазней вот не згадаю, але ў гэтым годзе вырашылі праваахоўныя органы менавіта такія спецсродкі прымяніць. І мы ведаем па паведамленнях нашых калег з Баранович, што там таксама яны выкарыстаныя. Па паведамленнях нашых карэспандэнтаў, які знаходзяцца ў раёне праспекта Пераможцаў, некалькі тысяч чалавек сабраліся там, каб выказаць незгоду з афіцыйнымі лічбамі падліку галасоў на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі. Наши карэспандэнты перадавалі, што людзі паводзілі сябе мірна, все былі са сцягамі, таксама збіраліся разам, крычалі лозунгі. І таксама мы маем на сувязі яшчэ аднаго карэспандэнта Антона Трофімовіча.
Антон, добрый вечер. Расскажи, калі ласка, что ты бачыў, что ты бачыш, что адбываецца там, где ты знаходзішся? Перакрытыя просто ўсе магчымыя пад'езды стэлы. Вось нам давялося ісці каля ішлі пешкі. І Антон, вельмі кепска цябе чуваць, вельмі кепская сувязь. Мы пачакаем, пакуль сувязь узновіцца. На сувязі наш калега з Баранович. Раней паведамлялася, што некалькі тысяч чалавек сабраліся там на цэнтральнай плошчы і рушылі ў бок райвыканкаму. І там таксама адбыўся разгон з выкарыстаннем светашумавых гранат. На жаль, таксама страцілі гэтую сувязь з журналістам, які знаходзіцца ў Барановичах і можа нам паведаміць, але мы не спыняем спробаў ізноў з ім звязацца. Некалькі нашых карэспандэнтаў на праспекце Пераможцаў ужо паводле сведчання аднаго з іх адбыўся разгон на той частцы праспекта, якая непасрэдна каля стэлы. Алесь Пілецкі паведаміў нам, што некалькі тысяч чалавек былі там і былі разагнаныя. Маем сувязь з нашым карэспандэнтам. Прабачце, не з нашым карэспандэнтам, з карэспандэнтам з Баранович. Добрый вечер. Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Расскажите, калі ласка, што ў Барановичах? Зусім не маем ніякай інфармацыі з-за адсутнасці інтэрнэта. Прывітанне, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. З вами празкі акцэнт. Я, Юрый Дракахруст, і мой калега Сергей Навумчык. Сергей, прывітанне. Вітаю. Тэма нашай гутаркі абсалютна відавочная. Вынікі выбараў. Центральная площа, яна цалкам ацеплена матаўцамі. Хутчэй усё это вайсковая частка нейкая ўнутраных войск, якая узброеная шчытамі. Тут на адным баку, на вуліцы Камсамольскай, перакрыжаванні Камсамольскай і Гагаріна, было некалькі сутычак з імі, і яны прымянілі шумавыя. Ужо абвешчана, што выбары скончыліся, што вельмі высокая яўка, а таксама агучаныя дадзеныя экзит-полаў. Агучаныя дадзеныя як афіцыйных экзит-полаў, так і розных даследаванняў экзит-полаў. Карацей, сутычкі былі. Схапілі хлопца аднаго, мы его адбілі там все. Потым яны адсунуліся да парка, нас адсунулі, але потым я бачу, што іх мала, і перыметр яны не могуць павялічваць. І таму яны адышлі зноў да падаркаў назад. Таксама даследаванне, якое зроблена на платформе «Голас». Нагадаю, лічбы афіцыйных экзит-полаў. Гэта каля 80%, 78-79 за Лукашенко, адпаведна. 6-8-7, каля 7%. Сотні машин ездят, сигналят со стягами, с погонями, махают. Живе Беларусь, просто летит по всему городу. Я зараз за Тихановскую. І дадзеныя на платформе «Голас», я нагадаю, што там было зарэгістравана каля 1 мільёна чалавек, это прыкладна 20% выбаршчыкаў. Так вот, там... Перахожу на другі бок площі, на другий бок площі, то есть не з вулиці Комсомольська, а з вулиці Леніна зараз зайду. Просто цікаво, бо говорили, що тут ще більше людей, чим там. Там между 1000-1500 того боку людей. Але от з этого... А скажите, калі ласка, чим викликано? 80% за Тихановскую і десь 13, здається, 14% за Лукашенко. Так само з'явилася інформація про некий альтернативний екзит-пол.
в якім нібито взяла удзел 85 тысяч чалавек, і там жорсткія дзеянні праваахоўных органаў. Там быў нейкі супраціў, былі інцыдэнты паміж людзьмі, якія сабраліся, і похожие вот на дадзеныя голаса по этих 20% тых, хто зарэгістраваўся. Таксама дадзеныя практычна па ўсіх замежных участках, чым, что называется, от Москвы. Вот людьми болеют, и люди не доходили, почали сопротивляться. Я говорю, что одного захопили, а потом отбили его, и они одразу все побегли. А потом уже высунулись со щитами, и некая команда вышла, человек 12, со стрельбами, и начали стрелять. Нью-Йорка абсолютная перевага Тихановской, 70-80%. Вот, Сергей, давай спочатку вот поговорим про вот эти, так бы мовить, арифметичные выники, официальные выники. Раз, а потом другие раз они где-то про полгодины снова стреляли, а зараз место стоять тихо пока, с того боку. А с этого боку, я зараз погляжу. Будут поздней, канчатковые выгули обещали в пятницу, попередние гэтай ночью, а на раніцу, гэтай ночью по Менску, а здаецца, вот як бы... Что тут? А скажите, калі ласка, вы кажете, со стрельбами вышли и стреляли, это что вы маете на увазе? Шумовые гранаты. По краине попередние будут завтра ранее. Ну вот давай поговорим про эту войну экзит-полов. Что из этого вынікае? Вынікае з гэтага тое, што у краіне, дзе ўжо 26 гадоў няма дэмакратыі, дзе фактычна выціснутыя шмат гадоў назад практычна все незалежныя сацыялагічныя службы. Я маю на ўвазе тыя пытанні, якія яны праводзілі і замеры рэйтынга Лукашэнкі, ўжо некалькі гадоў просто гэта не праводзіцца, тым, якія ёсць, так сказаць, нейкія падобія службаў забаронена гэта рабіць. Дык вот вынікае, што ў такой краіне экзит-полы могуць выкарыстоўвацца на кожным на свой манер. Скажем, улады прыводзяць одну лічбу, незалежныя арганізатары экзит-полаў прыводзяць іншую лічбу. Прычым лічбы, што цікава, абсалютна амаль што да працэнтаў супадаюць, просто в адным выпадку яны на карысць Ціхановскай, в другім выпадку яны на карысць Лукашэнкі. Але вось мне не трэба, як чалавеку, які ўжо больш за 30 гадоў сочыць за палітыкай і ў тым ліку за выбарамі, мне, скажем, не трэба ніякіх экзит-полаў, каб зразумець адну ісціну, чыста візуальна. Параўноўваючы, напрыклад, самую вялікую актыўнасць на выбарах, якую я бачу проста відавочна і ў Менску, і ў райцэнтрах, гэта выбары 94-го года, і параўноўваючы тое, што я бачым сёння, ні ў якае падабенства выбары 94-го года не ідуць, актыўнасць была вялікая, але такіх чэргаў, якія мы сёння бачылі, я прычым маю на ўвазе не толькі, вот ты прыгадаў, заходнія дыпламатычныя місіі, дзе былі ўчасткі, скажем, у Празе, у Чэхіі, па экзит-пулах вогуле Ціхановская набрала 93%, а здаецца, па назіральніках на участку, толькі што протакол не падпісаны, нават 95%, яшчэ не зацверджаны афіцыйны протакол. І па тым, што мы бачылі проста і ў Менску, і ў абласных, і ў раённых гарадах, на фотаздымках з паведамленнем нашых корэспандэнтаў, это просто сапраўды неверагодная актыўнасць людзей. І гэтыя людзі выстраиваліся ў чэргі, натуральна ж не аддаць свой голас за дзейнага прэзідэнта. Тыя, хто хацеў, відаць, аддаць голас, яны не сцярпелі і пайшлі гэта рабіць ледзь не ў першы дзень датэрміновага галасавання. А вось тыя, хто прыйшлі сёння, а гэта просто тысячы і тысячы, я бачу, это просто сотні тысяч людзей, гэта, конечно, прыйшлі аддаваць вот толькі нават сёння, не кажучы толькі тое, што мы бачылі за Ціхановскую. Таму вот маё адчуванне, я, конечно, зноў жа скажу, гэта выключна, вось як мы пішам у сваіх блогах, на сайце Рада Свабода даецца прыпіска, што меркаванне аўтара гэта яго прыватнае меркаванне і зусім не абавязкова адлюстроўвае пазіцыю рэдакцыі. Так я скажу сваё прыватнае меркаванне. На мой погляд, сёння Святлана Ціхановская набрала значна больш, чым палову галасоў
выбаршчыкаў. Не ведаю, якая лічба, але я абсалютна перакананы, што она набрала больш. Як і перакананы я ў тым, што афіцыйную лічбу ёй напішуць зусім іншую, ну а пераможцам назовуць таго, хто ўжо пераможцам выходзіць хранічна, ўжо 6-й раз. Ну, а я б звярнуў увагу вот, все-таки на гэтую новацыю цяперашняй сітуацыі, на з'яўленне альтэрнатыўных лічбаў. Все ж таки і в 6-м, і в 10-м годзе як бы з аднаго боку вот былі лічбы Ермошынай, а з другога боку ці вот этих афіцыйных казённых экзітполаў, якія дзіўным чынам супадалі з тымі лічбамі, якая Ермошына потым агучыць. Вот. А з другого боку гаварылася, што шмат было парушэнняў, што ўсё несправядліва, ўсё неправільна. Ну, вот як бы такое было. У дадзеным выпадку пэўныя лічбы прыводзяцца. Вот, скажем, правялі экзітполы за мяжой, практычна ва ўсіх амбасадах. І ну, некие лічбы, вот некая альтернатива, ну так, можно сказать, что за мяжой там особые какие-то белорусы живут, но тем не меньше, вот лічбы супраць лічбаў. Гэтакая программа, это платформа «Голос», ну так, можно сказать, я бы сказал так, вот платформа «Голос» сведчыць про тое, что ну, минимум, як бы там, вот, адпаведна 16% яна набрала, потому что мільён зарегістраваўся, это 10 порядка 20%, 80% из них проголосовало за Тихановскую. Ну, вот это 16, это уже никак не 7. Это амаль втрая больше. Вот. Что это за экзит-пол был проведен в Беларуси, я не ведаю, вот, которая 85 тысяч. Але, ну вот, еще одна лічба, еще одна. То есть в этом сенсе лічбы супраць лічбаў, война лічбаў, а не лічбы, и вот як бы как шкода, что все так несправедливо. Так что вот некая новая якость, вот як бы магчыма командами Бабарыкі и Цепкала, ну вот это команды айтишников, команды программистов, яны, ну, як бы нешта все ж таки як бы зрабілі. Можно этим лічбам верить, но в дадзеным выпадку, як бы я еще раз повторяю, есть альтернатива, якую можно, конечно, не верить, так, вот, но это альтернатива. Юра, вот ты сказал, что ты не ведаешь, ну, мы не ведаем, так сказать, вот, кто это подлічваў там з боку улады. А мне здаецца, что вот гэтыя экзит-пулы, во всякім разе так было абвешчана, дзе там Лукашенко набірае гэтыя свае там 80 з нечым адсоткаў, нібыта, яны арганізаваныя былі БРСМ, і дні 3-4 назад я бачыў па панараме, па беларускім тэлебачанні, пасадзілі круглы стол, там экспертаў на чале з сацыолагам Ротманам Давідам, і вось абмяркоўвалі гэтыя экзит-пулы. Ну, я лічу па яшчэ пачатку 90-х гадоў, калі я быў з ім знаёмым, Давіда Ротмана, ну, прафесіяналам, сацыолагам. Я не хочу, так сказать, подвергать сумненню тое, што он казаў пра экзит-пулы як пра мадэль апытання, але калі гэта было даверана толькі адной структуры БРСМ пра прэзідэнцкай структуры, то, прабачце, у мяне узнікаюць сумненні ў аб'ектыўнасці. Раз, а другое, калі гэта было не дазволена афіцыйна, фактычна, я маю на ўвазе, рабіць нейкім іншым, ну, альтэрнатыўным структурам, за выключэннем вось толькі амбасадаў, я маю на ўвазе замежных участкаў, дзе забараніць гэта проста, ну, за межамі амбасады, апытваць людзей ніхто не можа забараніць, ніякі амбасадар не можа гэтага зрабіць, так сказаць, то у такім сэнсе мой давер памнажаецца у геаметрычнай прагрэсіі. Ясна, што гэта было зроблена, безумоўна, на карысць уладзе. Да вот кожны, хто просто бачыў, ну не можа, ну, па вопыце просто прыгадаем, як тыя, каму пісалі яшчэ на выбарах, памятаеш, 2011 года, там Ганчар быў, хтось яшчэ, ну, яму нават напісалі 20%, але і тады за яго не было вот такой актыўнасці, так, хаця, зрэшты, гэта якога было? 9 верасня, это, так сказать, практычна такое ж самае надвор'е, там на якіх-небудзь 5-6 градусаў менш, таксама столькі людзей было. Таму я абсолютно не веру ў гэтым лічбам, якія былі названы, што Лукашенко набірае 80%. А вось чаму менавіта гэтая лічба напісаная, а не, скажем, 52,
чтобы ему хапіла для дапамогі, так? І чаму Ярмошына напіша вот тыя лічбы, якія напіша, гэта сапраўды тэма, якую можна абмеркаваць. Ну, тут можна шмат абмяркоўваць. Я памятаю інтэрв'ю з гаспадара Мусіенка, кіраўніка ЭКОМа, который вот таксама правялі тэлефоннае апытанне, як ён свой час расказваў, як ён праводзіў экзит-пол в 2004 годзе на реферэндуме. І потым з такім гонарам расказваў: вы знаете, к нам люди падыходзілі, самі прапаноўвалі адказаць, это смешно. Экзит-пол надо опытывать кожного там 20-го, кожного 10-го, а тут человек на блакитном воку так, знаете, люди толпой подходили. То есть, акрамя ў дадзеным выпадку сервільнасці, ёсць яшчэ і, прынамсі, у некаторых з гэтых сацыолагаў просто полная некампетэнтнасць. Это асобная тэма. А зараз, Сергей, пра больш як бы сур'ёзныя, напэўна, тэмы. Так жыццё падказвае, што называецца, што хутчэй за ўсё гаспадарыня Ярмошына заўтра абвесціць лічбы блізкія да лічбаў афіцыйных экзит-полаў. Як бы і што далей. Мы бачым, што зараз ужо людзі выходзяць на плошчы беларускіх гарадоў. Не толькі ў Менску. У Менску в асноўным людзі канцэнтруюцца ў раёне праспекта Пераможцаў, але і ў многіх іншых гарадах, скажем, Барановичах даволі шмат людзей выйшла на вуліцы. Супраць іх даволі жорсткія дзеянні, скажем, в Менску кідалі светлашумавыя гранаты, у Гародні перцовы газ пускалі, так што як бы весь арсенал, як Лукашенко казаў, мы ж того не ўжывалі, зараз ужываецца шырокі спектр гэтых сродкаў. Пакуль, я ведаю, скажем, паводле карэспандэнтаў нашых в Менску, где-то паўгадзіны таму сітуацыя была 10 3000 каля стэлы і каля 1000 міліцыі ОМОНа. Што будзе далей, Сергей? Сапраўды, Юра, Ярмошына напіша недзе 78-79%, у любым разе больш 75, больш 2/3, каб Лукашенко змог прыняць канстытуцыйныя папраўкі, якія ён хоча прыняць. Для гэтага трэба больш як чвэрці галасоў, калі б быў рэферэндум. Рэферэндум, відаць, не будзе, таму нават калі будзе, то тым больш трэба, так сказаць, каб не меншым гэтая лічба была. Лічба абсалютна, безумоўна, што нерэальная, як ужо выказваюцца, так сказаць, аналітыкі, але што будзе, ці прызнае гэта народ, ці не прызнае, гэта ввогуле адкрытае пытанне. Мы ўжо бачым, што пэўная частка грамадства гэтыя вынікі, нават папярэднія гэтыя вынікі экзит-пула не прызнала. Таго, што абвясціла Ярмошына, не прызнала. Таксама прыгадаем, што мы гаворым пра падзеі, якія адбываюцца ў Менску прыблізна амаль што апоўначы. У гэты момант зараз без 14 хвілінаў 12 ночы, калі я гэта кажу, так? Значыць, гэта, напрыклад, не 7 гадзін вечара, не 8 гадзін вечара, калі б людзей сабралося значна болей. І нават супраць гэтых 3 ці 4 ці 5 тысяч, якія выйшлі там у бок стэлы, прыменена тое, што ўжо, наколькі я памятаю, нават не прымянялася ў такой вялізнай, так сказаць, колькасці. Гэта ўжо сапраўды спецыяльныя сродкі для падаўлення. Але мне падаецца, што сённяшні дзень, я маю на ўвазе сённяшні дзень, бяру таксама і ноч, так сказаць, хоць сённяшні дзень скончыцца праз 12 хвілінаў ужо. Відаць, больш вырашальным гэта будзе дзень 10 жніўня, калі ўжо да раніцы будуць абвешчаныя афіцыйныя папярэднія, не канчатковыя, а папярэднія вынікі. І за некалькі гадзінаў людзі мусяць прыняць рашэнне, што яны будуць рабіць. Ці яны пагаджаюцца з тым, што абвяшчае старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі гаспадарыня Ярмошына, ці яны з гэтым не пагаджаюцца. Калі яны з гэтым не пагаджаюцца, значыць, ёсць таксама два варыянты дзеянняў. Адзін варыянт той, які ўжо, так сказаць, з невялікімі перапынкамі ажыццяўляўся все гэтыя 26 гадоў, гэта абмеркаванне на кухнях,
як это было ў канцы 90-х, а потым за з'яўленнем інтэрнэта гэта стала, так сказать, уже перанеслася ў сацыяльныя сеткі і так далей. Ну, паговорили тыдзень-два і на гэтым спынілася. Другі варыянт... А другі варыянт, гэта, конечно, ну, тое, што адбывалася і ў папярэднія выбарчыя кампаніі, гэта выхад людзей на вуліцы. Але тут таксама, як кажуць, залежыць. Ну, вядомыя проста паліталагічна-матэматычныя разлікі. Ёсць такая, так сказать, тэорыя, якая працуе, што выхад 3,5% насельніцтва на вуліцу, і калі яны стаяць там некалькі дзён, ён проста мяняе сітуацыю, у сэнсе не грамадскую сітуацыю, а ён проста, ну, прымушае ўладу сысці. Для Беларусі гэта 350 тысяч чалавек. Будзе 350 тысяч чалавек на вуліцах Менску, ну, значыць, праз 5 гадоў, прабачце, праз 5 дзён у Беларусі будзе новы кіраўніца, больш правільна сказаць. Не будзе, то не будзе. Ну, Сергей, я, во-первых, скажу, что все-таки вот это правило, там 3%, оно все-таки эмпиричное. Оно как бы выведено с того, что коли в разных краинах вот, как бы 3,5 выходило, то, как правило, это приводило до неких зменаў. Але я думаю, что тут как бы вот некого универсального закона такого нема. Это залежит от жорсткасці системы, от целого шэрага чыннікаў. Так что мне здаецца, что казаць про некую вот такую чароўную лічбу, что вот вы калі дасягнеце, тады да, а калі не, то не. Юра, я абсолютно згодны. Я кажу як прыклад, і тут жа, дзе мы знаходзімся ў Чэхіі, можам прывесці прыклад аксамітнай рэвалюцыі, што ў прынцыпе паліцыя такой, ну, моцнай ужо сілы супраць... Там быў момант, ну, забойства, хаця гэта аспрэчваюць, так сказаць, у той ці іншы бок. Але вось калі ўжо выйшла на вуліцу там некалькі сотняў тысяч людзей, полиция силы не применяла зусім. Вот тут было по-іншаму. Это правда, але тому, что это уже была в СССР была перабудова, и все эти кіраўнікі краін Усходняй Европы бачили, что справа, как той казаў, пахнет керосином. И она для их уже пахла керосином. А вот в этом senсе для Лукашенко ці пахне она керосином, это не факт. Але вот я вот так само бы яшчэ, дарэчы, звярнуў увагу на один такі фактик, что вот які позначила Тихановская, что на некаторых округах, прынамсі на некаторых округах в Менску, нават паводле афіцыйных дадзеных яна перамагла. І, дарэчы, я вот глядзеў анализ ассоциации, организации «Сумленные люди», «Честные люди». Вот. И у них высветлялось, но они довольно широко вели назирание, так их выгоняли, их переследовали, але не всех. То ладная частка по ладной частке округах, дарэчы, в принципе, дадзеныя назиральников по папярэднім назіранні супали с дадзенымі комиссией. То есть это значит, что все ж таки, ну вот не все несумленные это старшыні комиссия все ж таки у розных месцах розныя. І магчыма гэта ну неким чынам паўплывае, тому что як бы специфичность, вот скажем, белорусского протесту, не глядячи на все эти там крики Лукашенко, пропагандистов, там Майдан, кроў, так, вот як бы все назиральники, на вот сегодня вот я размаўляў с украинскими коллегами, например, они здзіўляліся, наколькі белорусы мирные на вот в этой ситуации, в критичной ситуации. Ну вот это просто гандыцкий протест, это натуральный гандыцкий протест. Вот, так что ну и важный, конечно, вот фактор, накольки вот этой альтернативной лічбы, накольки вот этот вот импульс, который, ну вот, закранул он частку гэтых, скажем, и старшыняў комиссии, которые, ну вот, не стали маляваць лічбы, не стали маляваць там в 2 разы, в сярэднім, дарэчы, в 2 разы вот завышэнне яўкі, якія у некаторых округах Менску вот сегодня показали перамогу Тихановской. Так что вот все-таки далейшее развіццё падзеяў, ну, для мяне, например, пакуль не відавочна. А для тебе, как вот паводле твоих адчуванняў? Ну,
сапраўды самі могуць быць розныя варыянты, сапраўды невідавочна. Конечно, все будзе залежаць ад актыўнасці людзей, ад іх рашучасці, здольнасці абараняць свой выбор. Все ж таки я згодны з табой, што вот гэты прынцып 3-3,5%, ён магчыма не універсальны, але вось на еўрапейскай частцы, скажем, у нашым рэгіёне, я маю на увазе вот ад Воршы да, может быть, до Лиссабона, так? Калі выходзіла на вуліцы там больш за 200, 300, 400 чалавек, прымяненне сілы, я вот такой сілы, каб разагнаць, я вот не могу просто узгадаць. Супраць 10, 20, 50 тысяч у Менску прымянялася, у 2010 годзе, мы памятаем, прымянялася і раней, а вось калі выйдзе 300-350 тысяч, прымяненне сілы просто азначае вельмі вялікую кроў, вельмі вялікую. І гэта ўжо зусім іншая адказнасць тых, хто даў загад на гэта, тых, хто гэта выконваў, і гэта ўжо зусім стварае іншую сітуацыю. І все можна чакаць, конечно, ад генералаў, але вот у такія моманты думаецца, што все ж таки, так сказаць, людзей хапае разумення, хапае адказнасці, вось зразумець, што супраць народа ісці нельга. Але зноў жа скажу, што тут залежыць як бы ад самога народа, наколькі вось ты заўважыў гэту ацэнку украінскіх калег, сапраўды вот нельга казаць пра тое, вот часам журналісты, нашы калегі ўжываюць там сілавое супрацьстаянне, во всякім разе у дачыненні да Беларусі, вот да цяперашняй сітуацыі гэта абсолютна недакладная формулёўка, тому што супрацьстаянне мае на увазе, што вот в адной руцэ сіла і в другой сіла. Тут аўтамат і тут аўтамат, тут дубінка, тут дубінка. Якая дубінка, які аўтамат, там ці аўтазакі у сённяшніх менскіх, віцебскіх, там жодзінскіх пратэстоўцаў? Нічога, у іх абсолютно голыя рукі і сцягі яны трымаюць. Сергей, і дух. І дух, так, але мы кажам пра сілу, у паліталагічным сэнсе, маецца на увазе, што прымяняецца сіла. Справа ў тым, што это заўсёды насамрэч это праблема духу. Бо як бы людзі, которые выходят на плошчу, они вельмі рэдка маюць такую вайсковую умоўна сілу, чтобы они просто як на вайне разгромили міліцыю, паліцыю, там, армію. Так не бывае. Яны заўсёды, калі яны перамагаюць толькі духам. Безумоўна, калі людзі в пагонах, людзі в форме, ад вялікай колькасці, ад каких-то лічбаў, ад чаго заўгодна, просто прыходзяць к выснове для себе, что там народ, вот это народ. А яны не з космоса прилетели, они не замежные наемники, они частка этого народа. И коли людей столько, что яны приходят до высновы, что это и ёсць яны сами, то тады як бы справа не ў тым, что их там кто-то будет бить, резать, стрелять там. І тут, Юра, так, і тут яшчэ один момент, што вось одна справа, вот гэтыя ОМОНовцы, ці там генералы, які аддавалі загад, збівалі там дэманстрантаў, там на сутки садзілі, вот он, скажем, прыходзіць домой, ці там сын, лейтенант, прыязджае, там які-нибудь Пуховичы до хаты, і бацька кажа, што ж ты там вот помесили этих оппозиционеров, там, папа, так им надавали там по ушах, так, надавали, дрэнна, а вот калі, что, вы забили, ты забил, а ты стрелял, гэта уже зусім іншая ситуация. Вот это уже абсолютно. Одна справа там надавали, там по шее, тут яшчэ так. А вось калі кроў, это вот абсолютно просто іншая ситуация. Это просто и між іншым, і калі мы уже кажем про протесты, то вот спрагназаваць, як бы тады разгарнулась ситуация, вот тут сапраўды было б вельмі цяжка. Вот мне здаецца, что наколькі беларусы рахманыя людзі, але вось пасля крыві не стали бы на докладным сидеть по домах. И я думаю, что тыя аналітыкі ў спецслужбах, якія ёсць, так сказать, во всякім разе частка, якая думае головой, яны гэта таксама разумеюць.
Добра, на гэтым мы сёння скончым. За працягам падзеяў сачыце на сайце свобода.org і ў нашых наступных выпусках. Да пабачэння. Всего доброго.